Для слухачоў, старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Тамаш нічога не адказаў, прадзьмухаў вішнёвы свой папяроснік і закурыў. Што ты Тамаша чапаеш? Тамаш у камуністы сам думае зараз падавацца. Ён нанова зараз гаспадарыць пачне. О, яшчэ і ажаніцца гатоў. Ай, што мне, колькі там мне засталося пажыць? Ты ведаеш, колькі мне ўжо гадоў? Можна тымчасове дагадацца. Ну, отжа. То што ты маеш да мяне? А нічога. Што мне да цябе мець? Жыві сабе на здароўе. А я і жыву. Добра робіш. Адно не баламуць лішне светам. О! А што я, дзе баламучу? За лесем разам баламуціце. Таварышы тымчасове знайшліся. Можна сказаць, аднаму жаніцца пара, а другому уміраць. Фацеця! Да і годзе! Тымчасове усялякія перарэзкі, перамеркі, гэта ж з вас усё свет гарыць. От ты папытайся, што Мацвей на гэта скажа. Ха, дык Мацвею гэта можа і выгадна. Што ён згубіць? У яго ўсё роўна не родзіць і радзіць ніколі не будзе, бо ён это такі гаспадар. А які ж ён гаспадар? Нядбайны. Нядбайны. Памагчы яму трэба. Тады ўсё яго нядбайства ліха ведае, куды дзенецца. Пасадзі цябе на яго месца, пабачым, як ты тады паскачаш. Паспрабуй. Ой, я да гэтага дык не дапушчуся, каб ты захацеў. Ат, каб я захацеў? Я хачу. А хто цябе ведае, што ты тымчасове думаеш? А я думаю тое, чаго табе ніколі не думаць. От які ты ўжо думальнік вялікі. Тамаш адвярнуўся і пачаў глядзець цераз паркан на вуліцу. Ты думаеш. А хто дык не думае? Ты адзін за ўсіх думаеш. От, дзякуй табе, дзякуй. Спажывай на здароўе. Ты ўсё аб нечым дбаеш. А ў самога гэтыя, боты на нагах, адны чарапкі. Як ты іх на ногі ўсцягаеш, а? А ўсё думаеш, а ўсё дбаеш. Я ж кажу, тымчасове аб нечым. Яшчэ ён вучыць будзе некага, як жыць. І без цябе пражывом. Спраў боты хаця сабе. Тымчасове гэта усе людзі скажуць. Ты ўсё спадзяешся нейкага добра, о, добра ўсё дбаеш, гаворыш, ат, чалавек. Тамаш раптам адарваўся ад паркана. Добра, ха, Дабра, дбаю. Кажаш, боты пашыць. Я, можа, іх не пашыю, можа, і Мацвей не пашые. А хлапчук яго, што вунь, босы за нежывою маткаю царкву прыйшоў, той пашые. О, далі Бог пашые і такія боты, пра якія ніхто з нас ніколі і не сніў. Чуеш, а? Пашые. Ай, шкада, што не дажыву хоць паглядзець на яго тыя новыя боты. Не дажыву. Ну, пэўна, калі заробіць на боты, дык і пашые. Падрасце, заробіць, чаму? Не дажыву да тых яго ботаў. Стары я чалавек. Не дажыву, ай-яй-яй-яй-яй, не дажыву. А пасля мяне, пасля нас у добрых ботах будуць людзі хадзіць. О, жыць будуць. І Тамаш пайшоў паволі па цвінтары да брамы. Пасля ўбачыў Юрку, які пайшоў з-пад брамы ў прытвор, і сам застаўся стаяць каля ганка. Юрка як бы паспакайнеў і стаў халодным і маўклівым. Труну хутка паставілі на воз. Барановічаў кум зноў трохі пазваніў. Сабастыян з Мацвеем і Юркам селі на драбінах на аглабіны. Сабастыянаў конь пайшоў размашыстымі крокамі. Заходзіла сонца, як яны апускалі труну ў зямлю. Крываносы Мікалай чакаў каля выкапанай ямы. «Выгаладаў?» – запытаў Сабастыян. «Але», – адказаў Мікалай, – «а нічога, нічога. Таго другога я даўно адправіў. На пахаванні быў». Рэшту часу яны маўчалі. Моўчкі апусцілі труну ў зямлю. Першая рыдлёўка пяску стукнулася аб новае века, цяжка і гулка. Заходзіла сонца, маўчалі могілкі, сінела і туманілася асенняя трава. Зелянілася трава пад асеннім сонцам, позняе зелле цвіло ў познюю восень. Юрка бачыў, як засыпалі труну. Крываносы дзядзька Мікалай утомлена кідае зямлю, засопся і з натугай паглядае пад ногі свае. Таксама павольна б'е рыдлёўкаю ў зямлю дзядзька Сабастыян. Бацька нешта заклапаціўся каля каня, каля пустой фурманкі. От, яны ўсе зліваюцца ў адно, варушацца, дзейнічаюць, нешта падначальваюць, некаму падначальваюцца. От яны ўжо селі на воз, на памятую пацёртую салому. Чакаюць яго, малога, маўклівага. Ён жа глядзеў, як яны клалі на воз рыдлёўкі. Падышоў да насыпанага пад зямлёю жвіру, як стары агледзеў яго і кінуўся на яго тварам. Пахнуў пясок і трава каля яго, і восень, і зямля. Як жа яна пахла, зямля! Усё ў тым жа самым школьным будынку збіралася некалькі чалавек. Алесь на ячэйку пазваў Тамаша і настаўніка. Тамаш запазніўся. Настаўнік, васпаваты, вастраносы чалавек, худы і высокі, нервова парушваў правую палавінай твару і, цярэбячы на галаве вожык, гаварыў Алесю: «У горад хачу паехаць на які тыдзень. Праветрыцца трэба, ды не прыбяруся ніяк. Ай, гаспадарка заядае. Заядае, заядае, далібог. Гарбузы палажыў на страху, кожны дзень знімаць іх на ноч, часу не мае ахвоты. Больш тае работы будзе, як тых гарбузоў. А так, падпільноўваць трэба, а то пазвалакаюць уночы са страхі, і прапала уся мая, так сказаць, гарбузовая палітыка». Ха, палітыка! Палітыка! Я мяркую выспяліць гэтыя гарбузы раз. Пры слове «раз» настаўнік пальцам правай рукі прыгнуў самы меншы палец на левай руцэ. Пасля гарбузоў у мяне другое. Пудоў 6 з загароду аўса будзе. Это 2. З 2 яблынь будзе трохі яблык. Гэта 3. З гэтага месяца пачынаю адкладаць па 4 рублі з пенсіі. Гэта 4-я доходная стаття. А цяпер, каб як вынайсці 5-ю якую, так сказаць, доходную статтю. Каб я хоць на рублёў 12 адшукаць, дык да Новага года льга было б паліто справіць. 4-й год збіраюся. Ай, дык трэба гарбузы спяліць, жонка паехала да радні, а гарбузы, не падпільнаваўшы, прападуць. Прападуць, за гароду яшчэ пробавалі іх цягаць дзеці на гарбузікі. От як? Ха. Можа, пачнём, а то я яшчэ думаю да вечара капусту в агародзе пазрэзваць. Павінен прыйсці Тамаш зараз. А вы бачылі сёння яго? Сягоння. Дома ў яго былі, можа, паслаць каго? Дома. Прыходзіў, а ён сядзіць на парозе і ногі чухае. Моцны стары, здаровы. Ой, здаровы. Ён не здаровы. Зусім не. Гэта, так сказаць, здаецца толькі. За тым, што ён рухавы такі, ён, так сказаць, як грыб стары, які ўсярэдзіне згніў увесь, а толькі зверху здаецца цэлым і нечарвівым. Ён жа зусім стары. Я год 10, як сюды пераехаў, дык, як і запамятаю, ён усё такі рухавы, сіваваты, усё са сваім вішнёвым папяроснікам, і ўсё босы з падвязанымі калошамі. Ходзіць і глядзіць на ўсё, як бы чаго дзе забыўшыся. Я яго адразу заўважыў тут. Эх, знакаметны нейкі чалавек. Твар у яго такі. Ну, то мы можам і не чакаць Тамаша. Пагаворым з вамі. Давайце пагаворым, вось цяпер пагаворым. Ну, дык я слухаю. Гэта яна ў нас па гэтых справах. Алесь паглядзеў на вастраносую дзяўчыну. Дзяўчына падышла да іх. Я слухаю, зноў сказаў настаўнік. Мы думаем вас карыстаць для адной справы. Для якое? Каб вы загадвалі рэпертуарам, каб п'ес добрых маглі адшукаць, а то ўсё у нас выпорваюць застарэлыя з порахам, з вінтоўкамі, трэба якую-небудзь новую п'есу, каб з людзьмі. Настаўнік раптам ажывіўся. Ага, з людзьмі, з людзьмі, з людзьмі. Вітаю гэта, так сказаць, пачынанне. Патрэбны жывыя людзі, а не порах. Порахам чалавека не падменіш, порахам, так сказаць, чалавека можна знішчыць. А каб паказаць яго жывога, дык гэта куды цяжэй, тут патрэбна культура. Так, культура патрэбна. І гэта самае важнае, што мы ўжо загаварылі пра гэта. Самае важнае, таварышы, у нас, так сказаць, гэтай культуры не было. Калі можна так выказацца, мы адмаўлялі культуру. І нарэшце мы зразумелі. У нас заўсёды так. Мы можам зразумець толькі нарэшце. І добра хоць гэтак, нарэшце. Што значыць гэтае нарэшце? Гэта значыць, пасля таго, як мы ўбачылі, што нічога не выходзіць, што трэба ўзяцца за культурнае выхаванне. Вастраносая перабіла яго. Раней нам трэба было замацаваць пазіцыі. Не спрачаюся, трэба было. Але занадта пораху ў нас там, дзе яго зусім не трэба. Порахам чалавека не выхаваеш. Гэта павінна быць ясна, як 2 ды 2, так сказаць, 4. Вы мне выбачаеце, я праз хвілін 15 вярнуся. Залажу, пайду разгародку ў плоце, баюся, каб гусі і капусты не папсавалі. Ён некалькі разоў засаб варухнуў палавінаю твару і выйшаў. Вастраносая дзяўчына адышлася ад акна, Алесь пайшоў за ёю. Пусты агарод і за імі ржышча былі перад акном. Вуліца рабілася палявою дарогаю і ішла пад гору. За агародам сірацела капліца. Неба было чыстым і высокім. Дзяўчына глядзела на сінія істужкі далёкіх лясоў. Чаго ты сумуеш, Волька? І Алесь стаяў поплеч з ёю, успёршыся локцямі на адчыненае акно. А чаго ж мне сумаваць? А хто цябе ведае? Ты нейкая невясёлая, ці, як сказаць? Так сказаць, як гаворыць настаўнік Цімашук. Пажартавала яна, сумна усміхнуўшыся. Не, ну, ты скажы, а? Чаго ты сумуеш? Я сама не ведаю. Ці гэта я сумую, ці гэта... Так я... Ай, нешта ўсё... Ліха яго ведае. Сама не ведаю. А хто ведае? Можа, і ніхто не ведае. Скажы, дык от я ведаць буду. А на што табе ведаць? Ты што, закахалася ў каго ці як? Ай, не то што закахалася, но як жа? Ну, так неяк. На што ты дапытваешся? Ну, то я не буду. Некалькі хвілін яны маўчалі. Волька задумёна вадзіла пальцам па аконнай шалёўцы. Пасля сказала, нягледзячы на Леся, а як у цябе справы з Барановічаваю Ганнаю? Ты ж яшчэ вясною гаварыў, што будзеш жаніцца. А, я і сам не ведаю, якія ў мяне цяпер з ёю справы. Каханне прапала? Не. Каханне не прапала. Яшчэ больш. Вось жа і бяда ўся ў гэтым. Дык што яна кахаць пакінула? А, нічога не ведаю, не магу разабраць, што з ёю робіцца. Са мною, здаецца, такая самая, як і была, толькі часам, як калі. А я чула трохі. Гаворкі ходзяць. З каморнікам гуляе яна цяпер вечарамі. Ты яе даўно бачыў? Дзён 4 не бачыў. А, дурны. Чаму ж ты так? З дзяўчынаю не можна ніколі так. Каб каморнік хутчэй выехаў, тады б усё і скончылася, а цяпер ты, калі не пойдзеш нейкі час, дык горш будзе. Таго яна не любіць, а мусіць, падабаецца ён ёй. А гэта самае страшнае ў яе гады, калі хто ёй падабаецца. Год праз 5 яна пачне любіць іначай. А гэта ў такім узросце. Яна сама ў сабе разабрацца не можа, ты толькі ласкавым будзь з ёю, каб яна аж раставала пры табе. Дзякуй, сястрыца, за навуку. Ты не смейся. Я такую пору перарасла, я ведаю. У такім узросце чорт таго ведае, што робіцца, калі і цяпер. Калі і цяпер сумуеш каля акна. Ай, чаго ты ўсё жартуеш? Ну, а што мне? Што мне, плакаць? Плакаць не трэба. Але чаму не быць трохі далікатнейшым? Ты выбачай. Я ж сам кагадзе гаварыў табе аб каханні, дык чаго ты сумуеш, а? Ты скажы выразна, па-таварыску. Волька пільна паглядзела яму ў вочы і, падумаўшы, сказала: «Кахання хочацца. Каго-небудзь кахаць хочацца». А каго? Не ведаеш? Не ведаю. Выразна, нікога няма. Так, пачуццё кахання мучыць. Разумееш ты гэта, а? Ведаеш? А ты каго-небудзь кахала калі? Кахала. А можа і не, прайшло. Дык цяпер і разабрацца цяжка, ці гэта каханне было, ці гэта так. Ай, можа і каханне. Усё праходзіць. А калі ўсё праходзіць, дык можа і каханне гэта было. Чалавекі тры сядзела на ганку, і чуваць былі іх галасы. Тамаш прыйшоў позна, калі ўжо ўсім надакучыла чакаць яго. Ён быў у новых ботах і трохі захмялелы. І гаваркі: «Ты, браце, Алесь, выбачай!» Пасля звярнуўся да Волькі: «Выбачайце і вы!» Памаўчаў і адвёў Алесю ў бок. «Я табе, браце, раскажу, як гэта ўсё было. Зроду на мяне ніхто ніколі не чакаў. Доўга мяне чакалі? А так, нішто. Ну от, бачыш. Прынёс боты хоніў швагер. Я яму казаў: калі, кажу, пашыеш боты добра, і за 3 дні, ну, каб я, значыць, боса не хадзіў доўга, дык барыша пастаўлю. Я думаў, што ён і да барыша такі самы нядбалы, як і да ўсяго. А ён узяў ды пашыў, як да тое ліха пастараўся. Так, дык, ён шые боты тыдняў 2. А я думаю, калі скажу яму пра барыш за 3 дні, дык, можа, за якіх дзён 10 пашые. А тут от як! Ты толькі ў мяне з хаты пайшоў, аж ён тыц у хату з ботамі. І добрыя ж боты пашыў. Дык я і паставіў барыша. Прачнуўся, бачу, а вечарам пахне. О, бач, якія галоўкі прышыў. Добры тавар, на точкі падаваў, а халявы старыя, але моцныя. Будуць насіцца, чорт іх не возьме. І пашыў зграбна, бачыш? Астаткі хмелю у яго шпарка прападалі. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Чалавекі тры сядзела на ганку, і чуваць былі іх галасы. Тамаш прыйшоў позна, калі ўжо ўсім надакучыла чакаць яго. Ён быў у новых ботах і трохі захмялелы. І гаваркі: ты, браце, Алесь, выбачай. Пасля звярнуўся да Волькі: выбачайце і вы. Памаўчаў і адвёў Алесю ў бок. Я табе, браце, раскажу, як гэта ўсё было. Зроду на мяне ніхто ніколі не чакаў. Доўга мяне чакалі? А так, нішто. Ну от, бачыш. Прынёс боты Хоніў швагер. Я яму казаў: калі, кажу, пашыеш боты добра, і за 3 дні, ну, каб я, значыць, боса не хадзіў доўга, дык барыша пастаўлю. Я думаў, што ён і да барыша такі самы нядбала, як і да ўсяго. А ён узяў ды пашыў, як да тое ліха пастараўся. Так дык ён шые боты тыдняў 2. А я думаю, калі скажу яму пра барыш за 3 дні, дык, можа, за якіх дзён 10 пашые. А тут от як! Ты толькі ў мяне з хаты пайшоў, аж ён тыц у хату з ботамі. І добрыя ж боты пашыў. Дык я і паставіў барыша. Прачнуўся, бачу, а вечарам пахне. О, бач, якія галоўкі прышыў. Добры тавар, на точкі падаваў, а халявы старыя, але моцныя. Будуць насіцца, чорт іх не возьме. І пашыў зграбна, бачыш? Астаткі хмелю у яго шпарка прападалі. На сходзе было 7 чалавек. Настаўнік і тут не мог ніяк згуляць. Ён стаяў каля адчыненай шафы і парадкаваў кніжкі. Пасля сходу Тамаш чуў сабе нездавальненне нейкае. Ужо разышліся ўсе, толькі Алесь ды Волька засталіся. як ён сказаў Алесю: «Эх, стары браце, я зусім. Бачу, што не малады. Ай, дык я да таго гэта гавару, што цяжка мне жыць на свеце цяпер. Як быў я малодшым, дык недастачы якія, гэта для мяне ноль, можна сказаць. Еў я ці не еў, але вясёлы і моцны. А гэта сёння ад трох чарак гарэлкі з ног зваліўся. Можа б, мне ў гэты камітэт не улазіць. Усім не ўнаровіш, на старасці год ворагаў сабе нажываю. Наравіць усім і не трэба. Ай, нажываю сабе ворагаў, нажываю. Каля царквы, як Мацвеіху хавалі, дык мяне ж лаяць пачыналі. Няўжо ты, дзядзька Тамаш, здрыфіў? Не, браток, не здрыфіў, але... То ты б, дзядзька, і гаварыў проста, што табе не пад сілу займацца гэтымі справамі, што адпачываць табе трэба. Ай, не то, што адпачываць, і не то, што я не здолю, чаго там. Але ліха яго ведае, думаў, што на старасць прычакаю чаго лепшага. А хто з тваіх таварышаў, ведаю, што хочаш сказаць. Усе гэтак. Нішчымніцаю увесь век душыліся, і той памёр, а той... Ты, дзядзька, усялякую веру згубіў і ў сябе, і ў людзей. Не згубіў я, не згубіў. Памятаеш, як мы ўсё мястэчка ўзварушылі на перамер зямлі? Колькі ворагаў мы нажылі. А гэта да канца падыходзіць, перамер гэтай неўзабаве нам жа дзякаваць будуць. Будуць, гэта правільна. Само ж нічога ніколі не робіцца, нічога не рабіўшы, дык так і пасля нас будзе ўсё гібець век. Не гавары ты мне гэтага. Што ты мяне, як малое дзіця, угаворваеш? Я стары чалавек, і раз я прыстаў да вас маладых, я нічога дрэннага не падумаў. А я і не кажу, што ты падумаў. Я казаў каля царквы, як Мацвеіху хавалі. Казаў усім, што мы не дажывом, можа, а Мацвееў хлопец некалі ў добрых ботах хадзіць будзе, добра будзе жыць некалі. Ха, я згубіў веру. Што я не працую, га? Не працую. Табе, дзядзька, адпачыць трэба, гэта відаць. Я магу і не адпачываць. У труне неўзабаве адпачну. Што цябе, дзядзька, за думкі сёння апанавалі? Крыўда ў мяне. Сямейная. Калі я сёння паставіў барыша хоневаму гэтаму швагру, дык і дачка, і сын, як выходзіў з хаты сюды ісці, аблаялі мяне за гэта, збасцілі. От што? Ты не ведаеш гэтыя крыўды, некалі ўведаеш. Можа, і не ўведаю. Як буду я старым, тады людзі жыць будуць іначай. Можа, і не ўведаеш. А ў нас цяпер народ жыве. Ай, Божа мой міленькі, страхоцце, а не жыццё. Так, страхоцце, а не жыццё. Колькі гэта ўжо будзе год, як твой бацька памёр? 4 гады. Я вот табе хачу у вочы сказаць. Быў твой бацька рамеснікам. Пражыў век. І калі ён дабро тое бачыў? От ты мне што скажы, я табе скажу адкрыта. Мы тут мераем зямлю, камітэты гэтыя, значыць, робім, каб памагаць, каму трэба. Я нават стары ў гэтую кашу ўмяшаўся. Шкадуеш, дзядзька? Не шкадую. Ды дай ты мне сказаць, а? Дык от, робім усё, стараемся як найлепш, і будзе лепш. Аднак жа от, скажам, сын мой ці дачка усё роўна будуць грызці мяне, як ржа жалеза, хоць каб і прычакалі мы на лепшага ўсяго. Што ты іх перародзіш нанова ці што? Самі тады перародзяцца. Ай, можа і перародзяцца, хто яго ведае. Вам, маладым, відней. А я, дык хто яго ведае, я ж кажу, галава мне баліць, выпіў, лёг, заснуць не засну. Адно сон перабіў. Тьфу! Няхай яно, дасць Бог, праваліцца скрозь зямлю. Што? Ды от усё. Дома мяне вылаялі дзеці. Вакол усе, як на воўка, пазіраюць. Страшна. Не то, што страшна. Ну дык што? Ай, не страшна, не. Весела, як мы гэта арудуем. Зямлю ўсю перамералі, увесь, можна сказаць, народ узварушылі. Толькі што от стары я. Эх, браток жа ты мой, каб я быў малодшы, каб мне хоць год 10 назад вярнуць. Ай-яй-яй-яй-яй, родненькі мой. А то ты думаеш, я доўга пажыву на свеце? Невядома. Што ты мяне як малога цешыш? Ай, на цябе сёння, дзядзька Тамаш, найшло нешта. Нічога на мяне не найшло. Так, гэта ўсё бывае, гэта ў чалавека у думкі лезе ўсё. Ай. Ось ты, жаніцца ты збіраешся? Не ведаю сам. Можа, не хочаш ты пры вольцы гаварыць? Я і ёй кагадзе гэтае самае казаў. Ай, дурыш ты, хлопча. Я табе казаў і кажу. Не траць сілы дарэмна. Бяры хутчэй дзяўчыну якую сабе. Бяры ды і жыві здароў, дзівак ты. Чаго ты чакаеш? Я табе яшчэ раз скажу. Упусціш ты з рук Ганну, а тады за хвост не зловіш. З дзяўчынаю не можна так кошкацца. З дзяўчынаю не спі ў шапку, жаніся. Ты от, пакуль яшчэ я жыў, дык мы з табою справу наварочаем. Я от усё пра Леню думаю. Няўжо мы яе не скляпаем, а? Жаніся ты, ды дзяцей гадуй. Раптам Тамаш памаўчаў з хвіліну і заклапаціўся. От, разышліся ўсе. Ай, забыўся я сказаць перад усімі. Што? Ну, чаму гэта ніхто гэтае плоймы не ўніме? Якое плоймы? Ай, урвіцеляў гэтых камсамольцаў. Яны, праўда, не ўсе такія, але ёсць, што каб на іх паморак, каб на іх унь. Гэты Валька. Пярвейшы басяк, фулігант, а ўсім запраўляе. Я яго так бы заправіў, што ён назад не выбраўся б ніколі. Ён гэта з табою, здаецца, Волька, цягаўся пазаўчора вечарам па прысадах, а? О, нашла з кім валачыцца. Сталая ж дзяўчына, а? Ты, канешне, на мяне можаш і злавацца, але Волечка, ты моя родненькая. Ці табе з ім хадзіць, а? Ці табе з ім хадзіць? Ён памаўчаў. Эх, аленю, дальбог, зрабіць трэба. Трэба. Ты от адно ў гаворцы. Трэба ды трэба, ніколі нідзе слова пра гэта і не закінуў. Раней з зямлёю скончыў. Скончылі ўжо, колькі там засталося. Ён жа і выязджае гэтымі днямі, каморнік гэты. У нядзелю паедзе. Дык ты от глядзі, каб ён твае дзяўчыны не павёз з сабою. Ты глядзі, глядзі, што ты за хлопец, ей-богу. Ай, я пайду. Тамаш выйшаў і каля самага ганка на вуліцы спаткаў барановічавага кума. Той гнуўся, несучы на спіне напакованы нечым мяшок. Моцна ступаў звязістымі нагамі. Што ты гэта валачэш? Капусту ад бацюшкі. А, гэта табе бацюшка капусту дае? А гэта я яму памагаў высякаць. А, гэта ты яму памагаў высякаць, значыць. Але памагаў. А ты што тут рабіў у школе? А гэта быў сход, каб аленю зрабіць сваю. Ну і што? Тамаш хітра прыжмурыў вока і з нячэўку спалохаў барановічавага кума. Парублю з хаты, і будзе аленя. Гэта ўжо напэўна? Як 2 ды 2 – 4. Ты, гэта каму аленя гэтае патрэбна, а? Табе? І мне таксама патрэбна. Думаеш, адно табе? Ай, на чорта яна нам тая аленя, калі ў каго які згарнец канапель ці семя ёсць, дык ён выцісне якую бутэльку алею і ў Тадулічах. Завязі і выцісне, колькі нашаму народу таго алею патрэбна. А, нічога, будзем пабольш алею гнаць. Як ты ўжо ліха табе алею захацеў. Мала табе не наеўся, а? Яшчэ парублю з хаты. Дакуль ты будзеш круціць светам, а, чалавек? Чалавеча, пражыў ты век, і на што табе на старасць тая аленя, а? Колькі табе таго алею трэба? Пасля, як Тамаш мінуў яго, ён паставіў мяшок на зямлю, падапёр яго каленамі, высмаркаў нос і казаў. Ай, каб цябе чэрві, Бог даў елі гэтакага чалавека, як ты гэтага алею не наеўся за ўвесь свой век. Парублю з хаты. Ах, жартачкі. І, увайшоўшы ў свой двор, яшчэ паглядзеў, як Тамаш далёка ўжо ішоў вуліцаю, такт крокам варушачы шырокімі плячыма сваімі. Пачынаўся вечар. Тамаш пайшоў у прыгрэбку і да цямна успеў яшчэ павысыпаць з мяшкоў у пограб бульбу. Змрокам ужо выйшаў ён за гумно на агароды пазабіраць калкі з разгароджанага плота. Ледзьве прыкметная плынь паветра з паплавоў абвеяла яго лёгкім холадам. Ён скінуў шапку і правёў пальцамі ў густых валасах сваіх, моцна харкаючы, адплёваючыся, пайшоў назад. Галава пакінула балець і сплываў цяжкі настрой, што быў днём. Балелі ногі. Трохі муляўся ў пальцы левы бот, але ўсё адчувалася лёгкім. І ўжо не думалася аб старасці. Дзе гэта калкі з-за гумна падзяваліся, запытаў сына, уваходзячы ў адчыненыя сенцы. А я ў прыгрэбку пазносіў, адказаў той панурым басам і падцягнуў угару высокія халявы ботаў, стараючыся, каб яны былі вышэй кален. Халявы зараз жа зноў аб'ехалі ўніз. Куды б тут пайсці? Хіба да Алеся, сказаў Тамаш, калі павячэраў. Ой, знайшоў таварыша, адказала нявестка, да Алеся ён пойдзе. Патрэбен ты Алесю. Той да дзяўчат, пэўна, недзе пайшоў, будзе цяпер Алесь дома сядзець. Ай, да Алеся ён пойдзе. Ты мне не укажаш, куды ісці, абазваўся Тамаш. Выйшаў на вуліцу і не сцярпеў. Каб на яе немач, на гэтую кабеціну, от, заўсёды ліха ёй душу сапсуе. Яшчэ завідна Алесь прыйшоў дадому. Маці сядзела каля акна і латала кашулю. На ложку сядзела Барановічых і расказвала, як хоніў хлопец быў ускочыў у цэбар з лугам і не апарыўся толькі за тым, што луг быў халодны. У хаце цямнела. Каля печы задзіраў галаву певень і распору заспяваў. На перамену надвор'я певень спявае, заўважыла Барановічыха і зноў расказвала пра хлопца і пра халодны луг. Сагнуўшы левае плячо ў хату бокам, нейк увайшоў старац, яшчэ па дарозе пачаў спяваць: «Пакрый, Господи, зямлю травою, мора вадою, рыбу лускою, неба зорамі, а чалавека шчасцем». І раптам перарваў сам сябе. А, добра ваш певень спявае. Нішто сабе спявае, адказаў Алесь. Старац спяваў далей, таксама перарываючы сябе. Памяні, Господи, за галоснымі званамі, за яснымі свячамі. Мусіць, галагуцкага заводу ваш певень? За божественнымі імшамі, за добрымі душамі. Ці няма ў вас кіслай стравы? Каб іхнія душачкі адпачывалі, каб усім жывым шчасце прыгукалі. Гэта што луг быў халодны, не мог ён бяды сам сабе нарабіць, ускочыўшы ў яго. А от у астраўку была штука. Дзяўчына лыткі апарыла. І каб таму злыдню памерці, хто не мае Бога ў сэрцы. Тут ужо Барановічыха перарвала яго песню. Ну і што ж было з той дзяўчынаю? А нічога, у бальніцы пакачалася трохі, а пасля ўсё зажыло. А парыць дык апарыла, можна сказаць, ніштавата, да самых цягляў заняло. А ці няма ў вас кіслай стравы? Ёсць. Ці не ўлілі б мне, а? Калі ласка ваша, сербануць лыжку якую. Ой, пачакай, я зараз увалью. А ці не пусцілі б пераначаваць? Начуй. Ой, няхай вам пан Бог пашле збавенне, шчасце і долю, каб вы мелі заўсёды тое, чаго самі ад Бога найвышшага хочаце. Тут вось у адной хаце мяне прагналі. Няма чым, кажа, дарыць, няхай і твая торба згарыць. От усялякія людзі ёсць на свеце. Свет вялікі, але і людзі на ім. Не было яшчэ такое галавы, каб пералічыла ўсіх. Ой, што чуваць на свеце, людзі добрыя, можа, вайна будзе, не чулі? Не чулі, адказала Барановічыха. А хіба вайна маецца быць? Ты па свеце ходзіш, што табе лепш і павінна быць вядома. Ой, чаго не ведаю, таго не скажу. Пра вайну нічога не чуў. Мусіць, такі не будзе яе. Нешта не чуваць нідзе нічога. Яму налілі есці, і ён сцішыўся ў мыцельніку на лаве, пільна ўслухоўваючыся, што гавораць у хаце. Алесь дастаў з камінку тытунь і стаў закурваць. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Яшчэ завідна Алесь прыйшоў дадому. Маці сядзела каля акна і латала кашулю. На ложку сядзела Барановічыха і расказвала, як хоніў хлопец быў ускочыў у цэбар з лугам і не апарыўся толькі за тым, што луг быў халодны. У хаце цямнела. Каля печы задзіраў галаву певень і распоразу спяваў. На перамену надвор'я певень спявае, заўважыла Барановічыха і зноў расказвала пра хлопца і пра халодны луг. Сагнуўшы левае плячо ў хату бокам, нейк увайшоў старац, яшчэ па дарозе пачаў спяваць: «Пакрый, Господи, зямлю травою, мора вадою, рыбу лускою, неба зорамі, а чалавека шчасцем». І раптам перарваў сам сябе. «А, добра ваш певень спявае». «Нішто сабе спявае», — адказаў Алесь. Старац спяваў далей, таксама перарываючы сябе. «Памяні, Господи, за галоснымі званамі, за яснымі свячамі». «Мусіць, Галагуцкага заводу ваш певень?» За божественнымі імшамі, за добрымі душамі. А ці няма у вас кіслыя стравы? Каб іхнія душачкі адпачывалі, каб усім жывым шчасце прыгукалі. Гэта што луг быў халодны, не мог ён бяды сам сабе нарабіць, ускочыўшы ў яго. А от у астраўку была штука. Дзяўчына лыткі апарыла. І каб таму злыдню памерці, хто не мае Бога ў сэрцы. Тут ужо Барановічыха перарвала яго песню. Ну і што ж было з той дзяўчынаю? А нічога, ў бальніцы пакачалася трохі, а пасля ўсё зажыло. А парыць дык апарыла, можна сказаць, ніштавата, да самых цягляў заняло. А ці няма ў вас кіслай стравы? Ёсць. Ці не ўлілі б мне, а? Калі ласка ваша сербануць лыжку якую. Ой, пачакай, я зараз увалью. А ці не пусцілі б пераначаваць? Начуй. Ой, няхай вам пан Бог пашле збавенне, шчасце і долю, каб вы мелі заўсёды тое, чаго самі ад Бога найвышшага хочаце. Тут вось у адной хаце мяне прагналі. Няма чым, кажа, дарыць, няхай твая торба згарыць. От усялякія людзі ёсць на свеце. Свет вялікі, але і людзі на ім. Не было яшчэ такое галавы, каб пералічыла ўсіх. Ой, што чуваць на свеце, людзі добрыя, можа, вайна будзе, не чулі? Не чулі, адказала Барановічыха. А хіба вайна маецца быць? Ты па свеце ходзіш, што табе лепш і павінна быць вядома. Ой, чаго не ведаю, таго не скажу. Пра вайну нічога не чуў. Мусіць такі не будзе яе. Нешта не чуваць нідзе нічога. Яму налілі есці, і ён сцішыўся ў мыцельніку на лаве, пільна ўслухоўваючыся, што гавораць у хаце. Алесь дастаў з камінку тытунь і стаў закурваць. Запалілі лямпу, паставілі яе высока на край печы, каб святло было па ўсёй хаце. Тады прыйшоў да Алеся Тамаш. Барановічыха пачала расхвальваць кватаранта свайго. Ой, гэты наш каморнік, ой, дык гэта залаты чалавек. Спакойны, добры, далікатны. От ён жыве ў нас ужо каторую пору, а каб, калі ён нам надакучыў чым, а? Усё роўна як свой родны. А прывыклі ж мы як да яго. Проста шкада, што ад'язджаць яму трэба. Ён жа па нядзелі паедзе ўжо, ведаеце? Чулі? Ай, як жа па нядзелі паедзе? У горад паедзе. Ён жа там служыць. Ён там па земляной часці начальнікам. Ведама, каморнік. Барановічыха паглядзела на Алесеву мацеру. Апроч таго, што каморнік, дык ён яшчэ і так. Гэта яму цяпер новую пасаду далі. Ён жа толькі што ў гэтым годзе вучыцца скончыў. Яшчэ нават казаў нашай Ганне, дюплёму нейкую будзе здаваць гэтаю зімою, а ўжо і начальніка яму далі. Ой, залаты, залаты чалавек, далі Бог залаты. Барановічыха ўсё паглядала на Алеся. Тамаш заўважыў гэта, дзьмухнуў папяроснік і сказаў: хто яго ведае, ці ён залаты, ці не залаты, гэты каморнік. Але што ён панаваты, то гэта відаць. А раз панаваты, то і свінаваты. Барановічыха пакрыўдзілася. А дзе гэта відаць, што ён свінаваты? Дзе ён што, засвініў каму, а? Ай, ён панаваты. А панаватыя заўсёды свінаватыя бываюць, но... Можа, ён і не такі, я не ўручаю, можа і не. Ай, такога чалавека пашукаць. Ён жа з простых людзей. А да чаго сам дайшоў, га? На каморніка выбіўся. Відаць, што Барановічыха раззлавалася на Тамаша, паглядзела на Алеся і сказала: «Дабранач». «Хадзіце здаровы», адказаў Тамаш, зацягваючыся Алесевым тытунём. Старац пазіраў на ўсіх і моўчкі даядаў з міскі. Тамаш глядзеў на свае ногі і гаварыў: «За зяця, мусі быць, прагне ўзяць яго. От, абы толькі пападуць каго, дык адразу і старыя, і малыя ліпнуць, як мухі, шануючы вас на гэтае самае, га? Ай, развяла гаворку баба, а залаты, а спрытны, ах, як ужо там спрытнасцю яго, дык аж зайздрасць бярэ. Залаты чалавек, ай-яй-яй-яй-яй, што там ужо за золата такое, га? Вядома, што залаты, сказала Алесева маці, вучоны, грошы бярэ, далікатны, чыста адзеты. Ай, няхай сабе будзе золата, мне што? Добры вечар! Нечакана з'явіўся ля парога дзяк з базавітаю сваёю гаворкаю. У самы раз папаў, гэта ж і вы тут якраз. Якраз тут, адказаў Тамаш, працягваючы яму руку. Дзяк патрос усім рукі, сеў на лаву і палажыў на стол жоўты партабак. О, закурвайце. Табак, о, першага сорту. 2 гады ляжаў, усё мацунку набіраўся. Цяпер выйшаў не табак, а адыкалён. Пахне! Табаку дык няма чаго грашыць, маю. О, агарод ёсць, сам стараюся, а ўсё іншае дык, тьфу, праваліцца яно няхай. Ай-яй-яй-яй-яй, жыцця няма, жыць цяжка. Што ж я сярод духавенства, а? А я пралетар, бо і сапраўды, што такое дзяк, а? Я з вялікай радасцю кінуў бы ўсю гэтую работу. Даволі, адмаўляюся ад усяго. Надакучыла быць бяспраўным, голас хачу мець. Які, як чорту, духоўнік, думаеце, што? Я да дзякоўства? Чым я займаўся, а? Ведаеце? Ха, чым я займаўся? Ха? Музыкантам быў? Капеляю кіраваў, вяселлі граў, на сцэне выступаў колькі раз. О, ха-ха, скрыпка і флейта, от на чым я выязджаў. Гэта мой канёк. Я і цяпер пра гэта думаю. Та што, каб мне хто у вочы пальцам пароў, што я дзяк. Я ж кажу, надакучыла гэтае бяспраўе, хачу рэальную карысць прыносіць. У мяне 6 душ сям'і, а каб мне хоць бы зямлі далі на душы 2-3. А там я, можа, як-небудзь падабраў бы хлопцаў, ты знайшоў бы капелю, скляпаў бы, заняўся б сваім даўнейшым талентам, жыў бы. А дзякоўства па баку. Даўно ўжо ў мяне пераварот адбыўся. О, на што ж вам шукаць якіх-небудзь там хлопцаў для капелі, калі тут гатовае ўсё ёсць? Што гатовае? Ну, струмант хлопцы нашы справілі, духавы, не ведаюць, што рабіць з ім. От, Бярыцеся навучыць іх іграць. Дзяк больш яшчэ жывіўся. Ой, дзякоўства, дык я кіну. Кіну не іначай. Гэта ўжо як Бог свят. Кончана. Гавару адкрыта, кончана. А капелю, дык гэта раз-два і можна арганізаваць. У мяне нават і ноты ёсць. Я ім усю тэорыю і практыку рэгулярна ўсё будзе ў мяне. О-ха-ха! Магу! Справілі струмант. Купілі на 8 чалавек. На казённыя грошы ці склаліся. Ад спектакля ў доход быў, пажарная дружына памагла, трохі склаліся. А, дык гэта значыцца грамадская капеля. Гэта яшчэ лепш. А пра маё дзякоўства дык я магу публічна заявіць перад усім народам. Магу напісаць і перачытаць перад усімі, перад сходам. Ой, толькі трэба гэта падумаць, каб назад пасля не варочацца. О, дзе гэта вы бачылі? Раз толькі я займаўся грамадскаю працаю. Ён доўга яшчэ грымеў вясёлым басам, пастукваючы пальцамі па жоўтым вечку партабака свайго. Накурыўшыся і нагаварыўшыся, дастаў з кішэні гадзіннік. А, 7. От бо вечары доўгія ўжо. І пайшоў лёгка і спрытна. Што ты на гэта скажаш? Міргануў Тамаш Алесю. Няхай навучыць хлопцаў іграць. Пра зямлю. Пра зямлю пагаворым. Чаму яму не даць, калі так? Патрэбным чалавекам можа быць. Алесь адзеў жакетку і шапку. Ідзеш? Пайду. Хадзем. І яны з Тамашом выйшлі з хаты. Я цяпер выпіў бы зноў, сказаў Тамаш. Адну чарку. Тады днём нашапіў, а цяпер бы нічога. У тваіх гадах я любіў часам пацягнуць, а цяпер аслабеў, чорт яго ведае. Ён пайшоў далей вуліцаю ў свой бок, моўчкі кіўнуўшы Алесю галавой. Алесь завярнуў у Барановічаў двор. У хаце было цёмна, кухоннае ж акно было асветлена. Асветлена было перад ім на дварэ непадмеценае смецце. Дробна скрышаны сухі лом, сухое вецце і кара. У кухні напроці акна Ганна нешта разглядала на стале, прыгнуўшыся над ім. Яна была адна і уздрыганулася з нячэўкі, калі Алесь стукнуў дзвярыма, азірнулася на яго і устала насустрач. Ой, я думала, мама, яна да вас пайшла. Пайшла ўжо ад нас. Ты адна? Як бачыш, рада, што я прыйшоў. Яна паглядзела ў вочы яму, і каб не думаў ён пра каморніка, быў бы упэўнены, што рада яна яму. Цікаў павольна за сцяною гадзіннік, каля печы ляжалі вяслы цыбулі. Ціха было. Я цэлы дзень цыбулю сёння звязвала, сказала Ганна, і голас яе злёгку дрыжэў. А я зранку зямлю мераў. А днём на сходзе быў, а вечарам вось да цябе прыйшоў. Бачу, што прыйшоў. Рада. На што ты пытаеш? Бо ты стала зусім іншаю, як раней была. Ты ж сама павінна ведаць. Ну, прызнайся, гэта так? Моцна цікаў гадзіннік за сцяною. Хіба ж я не праўду кажу? Якую праўду? Нашто ты перапытваеш? Ты ж добра ведаеш, пра што я гавару. Ты ж ведаеш. Алесь! Што, Ганна? Ты... Пачакай. Што? На што? Надзвычайна моцна цікаў гадзіннік у цёмнай хаце, недзе па той бок адчыненых дзвярэй, і ўсё ж было ціха, надзвычайна ціха. Цішыня гэтая стаяла па кутках, стаяла каля адчыненых і зачыненых дзвярэй, ляжала на сценах, была ў чырвоным святле малой лямпы, доўгаю яна была і нерухомаю. І яшчэ большаю стала, калі Ганна заплакала. Ганна лягла лбом на зложенные на столе руки. Ты скажи, Ганна, скажи, я пойду. Ну, скажи, не плачь ты, не молчи, скажи, Ганна, говори. Ганна ничего не сказала. Бялела яе шыя пад адценнямі валасоў, на тым жа знаёмым усё рудым каўнерыкам. Ну, скажи, ну я пойду, иду. Не иди, пачакай. Ён палажыў ёй рукі на галаву. Не ідзі ты, Алесь. Ганна, што з табой робіцца? Чаму ты такую стала, Ганна? Нічога. Нічога. Яна выцерла рукавом вочы, паправіла лямпу, устала з-за стала. Алесь стаяў блізка каля яе, хмурны, пануры. Гэта я так заплакала, Алесь. Так не плачуць. Чаго ты разлаваўся на мяне? Яна маўкліва паглядзела на яго. Родненькая, не трэба так, не трэба, Ганна, годзе ўжо. Яна не дала скончыць, падступіла на крок бліжэй, глянула роспачнымі вачыма ў твар яму. Тады ён узяў яе за плечы, прыціснуў да сябе і лбом прытуліўшыся да яе растрапаных валасоў. І чуў, як стукала ў яе сэрца. Яна сама адтулілася да яго. Ганна, ты ж такая, як і раней была. Нікога няма больш. Годзе чакаць ужо не трэба больш, а? Разам будзем. Ты скажы ты, ну! Ганна. Галава яе зноў затрэслася ад плачу. На дварэ нехта прайшоў цяжкімі крокамі. Аднак назаўтра Алесь быў повен узбуджанасцю трывогі. Як бы недавер'е было да Ганны ці адчуванне нейкай яе няшчырасці, незалежнай нават ад яе самой. Быў той дзень апошнім днём перамеру зямлі і, мусіць, адным з апошніх цёплых дзён. Ужо адчуваліся блізкія халады, і голыя дрэвы ў садах набывалі колер сухой глыбокай восені. Хоць і быў той дзень цёплым і ясным, дзьмуў ветер. Былі ўмяркованы ўжо ўсе спрэчкі, нездавальненні зямлёю. З самай цеснай вуліцы некалькі хат згадзіліся выселіцца, некалькі чалавек чужых узялі зямлю і пляцы, І павінна была некалі на весну вырасці трохі наводшыбе ад мястэчка новая вуліца. Блытаная і цяжкая справа падыходзіла да канца. Зранку прыйшоў белагаловы Клімусь, успеў дачуцца ўжо, што дзяк пачне вучыць граць. Сам ён даўно ўжо выбраў для сябе кларнет. Прыйшоўшы, ён адразу пастараўся ўпэўніцца ад Алеся, ці праўду гаварыў учора некаму вечарам дзяк. Ён распытваў нават пра ўсялякія дробязі ў гаворцы з дзякам, курыў звыклыя камсамольскія пушкі і цыкаў слінаю праз зубы ў качэргі. Старац моўчкі заплятаў навітымі змочанага лыка вяровачкамі пратаптаную дзірку ў лапці. Клямусь быў рад, не мог захаваць свайго захаплення, маці паліла ў печы. «Давай, Алесь, вып'ем!» — сказаў Клімусь. У Алеся і самога да гэтага быў настрой, але ён сказаў: «Ай, вы, сукіны дзеці, п'яце і падрываеце аўтарытэт». Клімусь трохі засмуціўся, нават пачырванеў і адказаў: «А хто табе сказаў?» «Гэта не важна, хто сказаў». «Не, дык ты скажы, хто». «А табе не ўсё роўна, хто сказаў». «Ай, брахня! Гэта мала калі бывае. Вы п'яце, і чорт вас ведае, што робіце п'яныя. Хуліганамі робіцеся, ліха вам. Тамаш гаварыў, калі ты хочаш ведаць. Пляваў, лаяў, на чым свет стаіць. І праўда ж, што гэта за работа, хлопцы? Ты гавары, што гэта было ў вас у тую нядзелю?» «У якую нядзелю? Ну што ты віляеш? А, у тую? У тую. Ну, нічога не было. Мы з Петрыкам выпілі ды з дзяўчатамі дурэлі». «А чаго Макаркава дзяўчына ўцякла адтуль з плачам?» А чорт яе ведае». Дык от. Не можна так, браткі. Калі выпіў дзве, дык спаць ідзі, каб цябе тады не было ні відаць, ні чуваць. Клімусю надакучыла гэтая гаворка. «Гэта сёння з зямлёю канчаецца?» «Сёння». Алесь сеў абувацца. Клямусь усё цыкаў качэргі сліну. Алесь моўчкі накручваў на ногі анучы і сцягаў боты. Пахла ў хаце гарачымі блінцамі і скваркамі, ад агню ў печы грэла на ўсю хату. «Гэта сёння гаспадынька з хлебам?» — сказаў старац. «Але хлеб сёння пяку», — адказала маці. Навала смутку паганне душыла Алеся. Падазронасць і трывога не прападалі. Вечарам думаў ён канчаткова сказаць, каб яна паведаміла бацьку пра вяселле. «Лесь, давай вып'ем». Зноў падышоў да яго Клімусь. «Давай», — сказаў Алесь, — «я прынясу. Толькі раз-два, як бачыш». Клямусь выскачыў з хаты і праз хвілін 15 прынёс у кішэні картовых галіфе пляшку. Маці вынесла ў сенцы блінцовы скварак і сама разам з хлопцамі выпіла чарку. Хлопцы выпілі па дзве вялікія чаркі. Неўзабаве з'явіўся з мокрымі вужышамі пад пахаю Тамаш і таксама выпіў чарку. «Эх, люблю скваркі салоныя», — сказаў ён, кусаючы блінец. «О, а дзе вы, дзядзька, вужышчы намачылі?» — сказаў Клімусь. «Ай, забылі унесці учора ў гумно, начавалі на прыгуменні, дык ці гэта ад расы якое, ці ад туману». Раптам дзяк з'явіўся ў сенцах. «Добры дзень! Снедаеце?» «Снедаем, калі ласка». «О, то ешце, ешце на здароўе, я вас доўга затрымліваць не буду. Я от заяву Напісаў. Публічную. Я папрасіў бы вас на момант у хату. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Дзяк дастаў з кішэні паперку і ціхавата прачытаў. Служачы 12 год дзякам, я пераканаўся ў тым факце, што Бога няма, а рэлігія з'яўляецца сродкам для атручвання народнай свядомасці. Хрыстос, калі б ён сапраўды быў, сам бы асудзіў дзеянні духавенства, якое, прапаведуючы Бога, зусім аб ім не думае і у сваім асабістым жыцці з'яўляецца фактычна паслядоўцам атэізму. Не хочучы больш з'яўляцца дапаможнікам атручвання народнае масы, я выракаюся рэлігіі, яшчэ раз пацвярджаючы, што яна з'яўляецца ашуканствам і дурманам для народа. Былы дзяк Якуб Скварчэўскі. О, гэта мы выкарыстаем для антырэлігійнай прапаганды, сказаў Алесь. О, можна. Толькі каб трохі сталей напісаць як. Ось слова «атэізм». А, дык можаце перапісаць самі, а я падпішу, як умеў, так і пісаў. Што ж я класаў не праходзіў? Ідзі, чалавеча, чарку на дарогу выпій, пагрэйся, сказаў Тамаш, усадзіўшы галаву ў хату і зірнуўшы на старца. Старац, як душч, маргануў у сенцы. Там яму засталося яшчэ на дзве чаркі. Клямусь увайшоў у хату, Алесь апранаўся ісці на поле. Дзяк развітаўся і пайшоў. От, каб скрыпка была, я б вам зайграў, чуўся сянец голас старца. Клімусь пачуў і выйшаў у сенцы. «О, дык я ад Юрася прынясу», – сказаў ён. «Прынясі, сынку», – падаў голас Тамаш. Праз 2 хвіліны Клімусь з'явіўся са скрыпкаю. Тамаш сеў на парозе, дастаў з кішэні вішнёвы папяроснік. Старац патрумкаў пальцамі, падкруціў струны, прыпёр скрыпку да жывата і даў наотліў смыка па струнах. Зайграў нешта падобнае да полькі і граў на 2 струнах адразу. Клімусь сеў каля яго і пачаў пастукваць у такт нагамі. Утуруючы сабе на 2 струнах, старац заспяваў: «Ды, Божа ж мой вышні, ды ці ж я ў цябе чалавек лішні, ды ці ж я, калі ў царкве бываю, ды ці ж я, калі карчму мінаю». І раптам як бы надакучыла яму гэта, сціх, падумаў і пачаў другое. «За гарою камяною расце жыта з лебядою, а пшаніца за сакою. Там дзяўчына жыта жала, правай рукай серп дзяржала, левай слёзы выцірала». І ўсё ўтураваў сабе на 2 струнах. «Зайграў бы ты што вясёлае?» – папрасіў Клімусь. «Вясёлае. Вясёлае, ну... Можна і вясёлае. З-пад дубовага карэння ручаінай вада бегла». «Хіба ж гэта вясёлае?» «О, а кой табе весялосці патрэбна?» «Ну, каб усё ходырам хадзіла». «Ходырам. На табе ходырам. Заскачу, заскачу, за старога не хачу». О, гэта ў самы раз. А той усё граў і нават варушваў такт плячом. А пасля і лапцямі пачаў паварушваць. У сенцы пачалі збірацца суседзі. Маці, дастаўшы з печы скавараду, высунула галаву ў сенцы. «Ціха, вар'яты! У будзённы дзень гульню распачалі. Зараз усю вуліцу збераце. Клімусь, гэта ўсё за цябе свет гарыць». «Чога, цётка, от няхай крыху падвяселіць народ, нічога яму не зробіцца, няхай грае». І прыбраў са стала пустую бутэльку, закінуўшы яе на гару. У дзвярах ужо чуліся галасы. «От табе і музыка, хоць бярыся ў бокі ды скачы». «Ты! Дык жа ён, падла, лоўка грае». А не так грае, як спявае. А што ён, можна сказаць, са спеваў гэтых сваіх ды з модлаў хлеб есць. Гэта ён сваю скрыпку носіць і гэта тут дзе дастаў. Даўней дык старцы з лірамі хадзілі, а гэта са скрыпкамі пачалі. Не-не, ды гэта Клімусёва скрыпка. Але граць умее. От старцы да гэтага здатныя. Ха, от смыкам пілуе. Стары тым часам ледзьве вырушыў смыкам. Скрыпка кідала ўжо толькі кароткія абрывістыя зыкі ў туру, адзначаючы такт новай яго песні «Маці, маці, салдат у хаце, грукае, стукае, не дае спаць». Алесь стаў зусім апрануўшыся. Глядзеў з хаты ў сенцы. Клімусь варушыў такт каленьмі, старац лапцем. «Пакіньце, вар'яты!» – угаворвала маці, завіхаючыся каля печы. «Сапраўды, хлопцы, даволі!» – сказаў Тамаш. Старац палажыў скрыпку, стаў, паправіў на сабе порткі, нацадзіў з кагадзе прынесенай амаль пустой бутэлькі яшчэ з чвэртку чаркі, сказаў, вінавата глядаючыся на ўсіх: «От яшчэ з вашага дазволу цмакану гэтую рэшту за ваше здароўе, ды пайду сабе. Будьце здаровенькі!» На здароўе. Выпіў, смачна крактануў, абцёр губы і, жуючы на хаду скварку, стаў начэпліваць на сябе на крыж торбы. Падперазаўся па свіцы вузкаю рыжаю папружкаю і падаўся сяней. Бывайце здаровы! Дзякуй, людцы добрыя, каб вы заўсёды мелі, у волю спажывалі і бедных надаралі, каб вашым дзядам у зямлі лёгкае паляжанне, а дзецям і ўнукам на гэтым свеце панаванне. Ой, жывіце здаровы, будьце вясёлы, заставайцеся здаровенькія. Хадзі здароў. І ён пайшоў з двара, шкрэбаючы па зямлі сухою сваёй нагою. Ну, то хадзем, сказаў Тамаш. Хадзем, адказаў Алесь. Людзі пачалі разыходзіцца. Ідучы поплеч з Алесем, Тамаш гаварыў: «От усё і скончылася. Усёй нашай і камісіі канец. Да халадоў управіліся, перамералі, перарэзалі, няхай цяпер хто незадаволены прывыкае. Прывыкне, палаецца, падзякуе. Страшна было, як браліся за работу, а гэта неўзаметку прайшло. Ага, ворагаў мы шмат з табою нажылі. Каб, скажам, палякі ці што якое іншае, дык хоць і мне, старому, уцякай, са свету зжывуць. Барановіч першы ўзяўся б за мяне. Хоць ты яго дачкі не выпускай з рук. Я табе апошні раз гавару. Ой, страшна, што мы тут кашу гэткую варым. А нічога. Добра. Што мне? Я, можна сказаць, і пажыў толькі цяпер. Шкадую толькі аднаго. Маладосці ніяк не вернеш. Немач мяне гортвае. Гэта я чую. Мацуюся, мацуюся, але і яна не паддаецца. Хто каго? Старасць, браце, нічога не парадзіш. Цяпер дактары абмалоджваюць старых. О, чуў я, чуў. Але дзе там к чорту ён абмалодзіць? Унь, у іншага, як ідзе, дык ззаду парахня сыпецца. Як ён яго абмалодзіць к чортавай матары? Можа, ён што-небудзь такое зробіць, падлечыць так яго на год ці два, я не кажу, але каб маладым зрабіць. Маладзеюць і з бабамі справу маюць. Гаворка, з бабамі справу маюць. Гаворка. Дзьмуў ветер і халадзіў зямлю. Сень неба была чорнаю і густою. Всё больше узнімаўся ветер. Яшчэ трымалася цеплыня над зямлёй, але чуліся блізкія халады. Поле было пустое, абветранае. Пад ветрам шумела сухая трава, гойдалася піжма і пробаваў зеляніцца яшчэ цвёрды чабор. Юрка з бацькам стаяў на каляіністай дарозе. Бацька гаварыў: Здаецца, гэты кавалак нам адзначылі. Гэты, я на першай тэчцы ножом знак зрабіў. Ага, некалі вясною авёс пасеем. Авёс? Ва ўсіх ярына будзе. Хадзем. А я застануся. Чаго? Так, ну, заставайся, калі гэтак хочаш. Юрка пайшоў да кустоў, дзе стаялі, сядзелі на зямлі мужчыны. «Чаго ты, малы, трэсся тут?» – жартаўліва сказаў Тамаш. «Змерзнеш?» Юрка чмыхнуў носам і адказаў: «А мне не холадна». «Цяпер спраўляй, сынку, добрую снасць. Набывай каня ды... Бачыў свой кавалак?» «Бачыў, я нават на тычцы ножом знак зрабіў». «Маладзец, сынку». Юрка сеў на травяную каляіну поплеч з Тамашом. Тамаш даваў закурыць каморніку. Барановічаў кум збіраў і складаў каморніцкія прылады. Скручваючы сталёвую стужку, ён заўважыў: «Чорт яго ведае, можа, яно і лепш будзе цяпер». Тамаш не сцярпеў: «А ты ж раней охкаў усё ды бедаваў». «А не сказаць, каб я і охкаў лішне. Ну, то так, лямант паднімаў». «Ой, калі гэта я паднімаў той лямант?» Каморнік падышоў да Алеся і сказаў: «Праз дзён 4 я выязджаю. Трэба гэтымі днямі нам разлічыцца з сельсаветам». Алесь вельмі панура зазначыў: «Разлічымся». Каморнік нагроб сухога лісця на дарозе і пачаў выціраць свае чаравікі. Жаўтаватая зямля расціралася па іх і высыхала. Мужчыны разыходзіліся. Шмат хто, як бы за ўсё жыццё не наглядзеўшыся на зямлю, абыходзіў свой кавалак і глядаў новыя межы, вызначаныя калкамі. Мужчыны хадзілі па полі. Барановічаў кум патупаў каля каморніка і сказаў: «Вы таксама з нейкай вёскі родам?» «Ну так, я з сялян. І таксама бацькі займаюцца цяпер зямлёю?» «Таксама. Жывуць на зямлі па той бок граніцы». А вы адтуль родам?» «Адтуль? Ага. Ну, то дрэнна вам, што і паехаць туды не можаце ніяк». «Так, хочацца бацькоў пабачыць». «А, бацькоў гэта тымчасове раз. Яно і гаспадарка ж там ёсць. Вы хоць і не маеце патрэбы ў гаспадарцы бацькаўскай, ўсё ж яно смялей, калі за плячыма ёсць свой, можна сказаць, тымчасове куток, дзе прыперціся ва ўсякую гадзіну льга. Гэта правільна, правільна, ага. Вам цяпер, скажам, ідуць грошы кожны месяц. Ну, жывяце вы, дай Божа, на ўсякага добрага. Выбачайце, я тымчасове чалавек просты. Дык яно вам цяпер і не ў галаве. А чалавек вы малады. А тым часам ніколі не цурайцеся зямлі. Няхай яна будзе сабе ў вас за плячыма. Часам давядзецца, жывучы на свеце. Ой, гэта мне на гэтага гусака сышло, ці што, чорт яго бяры прыме. Бо, можна сказаць, яна заўсёды гатова для чалавека. Прыйшоў да яе, не пашкадуй для яе поту, рук, і яна табе аддзякуе. Жывучы, чаго не бывае на свеце, усё здараецца тымчасове з чалавекам. Дык вось, прытулак заўсёды павінен быць. дзеля ўсякага здарэння. Каморнік абкручваў папераю свае прылады. Унь, у нас жыве тут Мікалай, можа, бачылі калі, ну, такі крываносы такі чалавек, дык ён, можна сказаць, чалавек як верабей пад страхою, жыў, па свеце цягаўся, брадзяжыў, яго з бацькаўшчыны вайною выперлі. Рэзалі мы тут от зямлю гэтую, дык ён тым часове і слухаць не хоча. На чорта мне тая, кажа, зямля, я і так пражыву. Займацца гаспадаркаю трэба, заводзіць усё клопат, а не быт, а так вальней. А я гляджу на яго ды думаю сабе: о, нічога, чалавеча, тым часове з гэтай гаворкі твае не будзе. Пабывеш на свеце колькі год, дык сам тады пашкадуеш, што не ўзяў зямлі сабе кавалка, калі людзі добрыя давалі. Вядома, што. От, пакуль што жыве. А тады паскача, як прыйдзецца ў чужых людзей пад плотам уміраць. Ай-яй-яй-яй-яй, як жа ж гэта жыць, каб свайго прытулку не мець. Это не чалавека, пасвісцёл нейкі, бізун, бадзяга, тьфу, валацуга. Ён, праўда, не гультае, хоць бы сабе і гэты самы Мікалай крываносы, жыгунец. Ён робіць, ён і мае. От ён боты сабе новыя справіў, ужывае добра. Пасля работы заўсёды чарку вып'е, гэта то правільна. Але гэта пакуль ён яшчэ сілу мае і працаваць можа. Ну, а калі, скажам, немач яго якая горне ці што, тады ж прапаў як рызыкант на вяселлі. Гэта не то, што які-небудзь рамеснік, што ён мае да самай магілы свае талент у руках. Шавец, скажам, ці кравец. Ён сабе заўсёды сядзіць і калупаецца патроху. Калупаецца сабе, калупаецца ў гэтага. Ха, сёння работа ёсць, а на заўтра і няма. От што. Я усякае здарэнне бачыў на свеце, думаеце, што? Бачыў я тым часове усялякіх, іншы кажа, што ён тое ды гэтае. А тут выходзіць, што толькі і цывусу яго, што ён тым часове пагаварыць умее, языком папрацаваць. Дык у яго на гэта хапае досціпу. А калі дзе што якое, дык тым часове клёку з яго жаднага няма. І быць не можа. Калі гэта ўсё нясталыя людзі, за плячыма павінна што-небудзь у чалавека быць, каб заўсёды прыперціся да чаго льга было. Каморнік злажыў прылады і разглядаў свае абветраныя палявым пылам етры. Я чалавек тымчасове такі. Я, можна сказаць, пабачыў свету. Пабачыў і людзей. Я вас, таварыш каморнік, паважаю. І нават гонар мне самому, што вы у кума майго закватаравалі. Не трэба вам цяпер гаспадарка. Дык на усялякае здарэнне дрэнна, што няма, як значыць, трымаць звесткі з домам. Я, здаецца, нічога тут такога не сказаў. Я ўсё як налепей. Ну, на вясну ярыну будзем сеяць. Памерана, здаецца ж, стараліся. Каму якая крыўда і ёсць, дык патроху забудзецца. Усё на свеце забываецца. От як мой Сымонка, сынок, памёр пухам яму зямля, дык думалася, што век нудзець буду, а тым часам усё неяк згладзілася, душа неяк паспакайнела, і цяпер шкада, і горна часам бывае, але ўсё ж не тое, Я гэта адкрыта гавару, бо ўсякі ведае, што не вораг жа я свайму роднаму дзіцяці. Ай, усё забываецца, праходзіць. Таксама і тут, і ўсюды. Будзем жывы, меркаванне нейкае прыйдзе. Тамаш падаў голас. Гэта ты сам крыўду збіраешся забываць і за нейкага іншага гаворыш? Я і за сябе, і за ўсіх. Я то не крыўдую ні на кого. Зямля, як зямля. Я толькі, гэта да слова прыйшлося. Ды табе то чаго крыўдаваць? Якраз бо табе папалася такое месца, што няма чаго крыўдзіцца. А ну чаму няма? Самы ўзгорак, а там жа пескавата ліха яму, каб трохі, дык адзін чвір. Дык значыць, нядобра. Ну, я не кажу, што нядобра, а як жа? Ну, неяк жа будзем жыць і рабіць. Каморнік апратаў свой плашч. Барановічаў кум зноў пачаў гаварыць. Ну, пэўна, што каб вельмі была мне вялікая крыўда, дык я сказаў бы. А калі там на які грош, як кажуць, маё пярэдзе, дык так вяле бяды. Зноў жа я не кажу, што мяне пакрыўдзілі. Я на цябе, Тамаш, і на цябе, Алесь, і на таварыша каморніка, ды сказаць, і на ўсю камісію не пакрыўдзіўся. Я нічога дрэннага не скажу, мяне нават і у думках няма. Тьфу, каб ты згарэў гэтакі чалавек. От гаворыць ён гаворыць, будзе цэлы дзень гаварыць, а нічога не скажаш. Што ты мне зубы загаворваеш? Ты мне гавары выразна. Каморнік зарагатаў. Ты мне гавары выразна, чым ты незадаволены? У мяне за узгоркам у канцы кліна лог нейкі. Жыта будзе пад мокры год вымакаць. То ты б так адразу і гаварыў. Ну, то я ж і гавару. Як жа табе яшчэ гаварыць? Колькі там таго логу, як старой бабе сесці? Крокаў 5. Колькі там яго? Можа, там і 5 крокаў няма. Але чаму гэта, канешне, каб мне папаўся клін з логам, а? Што я? Ну што я, горшы? Няхай бы выдалі каму іншаму. Дык не, канешне, мне. О, ну то давай памяняемся. Ага, а на што нам мяняцца? Няхай будзе пры свойцы. Ну дык як жа? А так што? Нядобра вы, браткі, робіце. Алесь раптам усхваціўся з зямлі. Падавай, дзядзька, на нас у суд ці куды іначай, што мы сабе лепшую зямлю пабралі, а табе яшчэ каму самую горшую пакінулі. Падавай на нас, як на злачынцаў. Ой, ой, што вы, браце? Ну што вы, пабойся ж ты Бога. За што мне на цябе ў суд падаваць? Ай, на цябе ў суд. Няхай мяне Бог крые. Ну дык няма чаго тут лішні разводзіць гаворку да поўдня, размазваць гэтай свае крыўды. Ну, а што ж? А што, а? Маўчаць? Каморнік зноў зарагатаў. Сеў на мяжу і пабліскваў вясёлымі вачыма ад рогату. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў, старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Каморнік зноў зарагатаў. Сеў на мяжу і пабліскваў вясёлымі вачыма ад рогату. Але заспакоіўся і пацвяліўся з Барановічавым кумам. Мы неўзабаве возьмем ды зноў перамір будзем рабіць, толькі іншы. Ніякіх нікому кліноў, усё будзе ўсіх. Гэта камуну, значыць, зрабіць? Камуну. З нашым народам гэтага не зробіш, бо ў нас народ вельмі сквапны на чужое. Усякі ўсё будзе цягнуць сабе як найбольш. Адкуль жа гэта вядома? Як адкуль? Не відаць, які ў нас народ ці што? Тамаш усміхнуўся. Яно відаць, чаму не. Каморнік устаў ісці. Але заўважыў цвёрды рух яго постаці, яго дасціпнасць у адзежы, думаў пра ўчарашняе спатканне з Ганнаю. «Пойдзем», — сказаў каморнік. Тамаш на хаду пачаў закурваць. Юрка ішоў поплеч з ім, перадумваючы гаворку, якую чуў кагадзе. Ішоў і пахвостваў дубцом па белай саломе высахлай мятліцы. «Ты, сынку, заўсёды са старымі кампануеш», — сказаў яму Тамаш. «Сталы ты, хлапчук. Гаспадар з цябе добры павінен быць, спакойны ты хлопец. Шкадуеш мамы?» «Шкадую». «Нудзіш. А ей як?» «Нічога, сынку, нічога. Неяк перажывецца. Выгадуешся, падрасцеш, будзеш жыць. Лепш будзеш жыць за нас усіх». Юрка маўчаў. «Ай, вучыцца табе трэба». «Я ж вучуся, чытаць і пісаць ужо ўмею добра». «Мала, мала гэтага, трэба больш». Каморнікі і Алесь выперадзілі ўсіх і ішлі поплеч па рыжых паплавах. Яны адразу адчулі непрыемнасць блізкасці адзін да аднаго. «Я спяшаюся чым найхутчэй выехаць», — сказаў каморнік. «Я вельмі заняты цяпер. Што б там ні было, а ў панядзелак трэба ехаць. Так што ты, таварыш Алесь, націсні там на ўсе застаўкі ў сельсавеце, каб да нядзелі нам разлічыцца. Яно так і па ўмове выходзіць». Алесь моцна сказаў: «Няўжо ж не разлічымся?» Каморнік з непаразуменнем паглядзеў на Алеся і раптам здагадаўся. Ён хацеў як-небудзь застацца пазадзе, каб ісці аднаму. Твар яго стаў такім, як бы ён не збіраўся больш сказаць ніводнага слова. Алесь толькі цяпер пачаў заўважаць яго простую постаць, моцную сухую шыю, вастраваты твар. Ішоў ён спакойна, ступаў цяжка, хоць ногі меў тонкія і зграбныя. Зялёны гарнітур яго галіфе і фрэнч прызначаны, мусіць, да працы на полі. У некаторых месцах пачаў выцірацца. Прыгожа вісеў цераз плячо скураны футарал з дробнымі каморніцкімі рэчамі. Яны ішлі поплеч і маўчалі. Мусіць, голіць шыю, падумаў Алесь, гледзячы на стаўбунаватую каморніцкую шыю. Шыя ззаду была чырванаватая ад загару і палявых вятроў. Усю дарогу не сказалі ніводнага слова. Вуліца была пустою і шэраю. І раптам нудна стала ім і аднаму, і другому, як бы зусім не было кожнаму з іх за што рук зацяць, як бы ўсё было пустым і непатрэбным. Я пастараюся як найхутчэй, каб з табою разлічыцца, востра сказаў Алесь. Вельмі будзе добра, так жа сам адказаў каморнік. І засталіся так стаяць некалькі хвілін напроці Барановічавай хаты. Абодва думалі пра адно. Цёмныя Ганніны валасы над вузкім каўнерыкам рудой сукенкі яе на белай шыі былі ў вачах кожнага. Яна адчувалася імі абодвума, прывабная, вясёлая, сумная, далёкая і блізкая. Усё было ў ёй, і яна была ва ўсім. Алесь. Ён ведаў яе з маленства. Пасля ж раз неяк нечакана адрозніў яе ад усіх іншых дзяўчат і тады пачаў гарэць ёю, радавацца і сумаваць. Я вельмі маладая, каб цяпер ісці замуж, сказала яна раз яму. Можа, яшчэ пачакаем трохі? Пачакаем яшчэ, ну да канца першай зімы. Ён радасна схваціў яе на рукі і паднёс некалькі крокаў. Было гэта мінулай вясною. Яна ж адчувала ў ім сілу, радасную блізкасць, гарэла яго блізкасцю. Можа, нам не трэба адкладваць на такі доўгі час, сказаў ён. Можа, тады што-небудзь у нас і пераменіцца. Можа, і так, адказала яна. Можа, не трэба чакаць да канца зімы. Можа, і раней трэба. Увосень, папрасіў ён. Увосень, сказала яна. І з гэтага часу, калі ўсё ўжо было вырашана, яны пачалі прывыкаць адно да аднаго. Яна прыбягала роснымі агароднымі паплавамі да яго кожны вечар. Ён абхватваў яе рукамі, раскідаў тварам яе валасы, песціў, насіў на руках, і яна ўся дрыжэла ад гэтай шалёнай блізкасці мужчынскай сілы, тулілася ўся да яго, маўчала, свяціла вачыма. Рабілася тут каля яго малою і кволай, разам з тым вялікай і моцнай жаночасцю сваёю. Пасля ж, як устанаўляцца пачала прывыкласць, не так ужо моцна гарэлі агні, не так востра хваляваліся буры. Трэба хутчэй, гаварыў ён, бо нешта халодзіцца між намі. Давай хутчэй, адказвала яна. Канец лета прынёс большую прывыкласць, а восень адзнакі лёгкага суму, як бы па нечым далёкім, што толькі паманьваецца, ніколі не прыйдзе, бо можа і не існуе, і прыносіць 17-гадовай дзяўчыне няведанне, чаго сама яна хоча. А тут прыйшлі на дапамогу бацькі, пачаўшы нагаворваць ёй супроць Алеся, што яна будзе гараваць за ім, што цяжка будзе жыць, бо ён толькі што гаспадарку заводзіць, што ён галетнік, што нават і пасагу шкада даваць яму. Тады яна моцна пачала сумаваць. Каморнік пазнаў яе днём на вуліцы, жывучы летам у суседняй вёсцы, прыйшоўшы раз у мястэчка. Назаўтра ён зноў наўмысля ўжо прыйшоў, каб пабачыцца з ёю. Мы з вамі былі знаёмыя ў горадзе, сказаў ён. Былі трохі, адказала яна. Ён яшчэ некалькі разоў прыходзіў. Пасля ж, як пачаў тут мераць зямлю, закватараваў яе хаце. І сама яна тады не ведала, да каторага з іх цягне яе. Гэты быў заўсёды на вачах. Алесь прыходзіў часта, яна поўнілася жаданнем кахання і здавалася было ёй, што кахае яна іх абодвух. Пра гэта ёй хацелася сказаць тады Алесю, калі застаў ён быў яе адну дома, яна ўвесь час старалася адважыцца на гэта. Пасля таго, як пайшоў ад яе у той вечар Алесь, яна сумавала адна на цёмным дварэ. З таго часу толькі дзень прайшоў, і вельмі доўга цягнуўся гэты кароткі час. Каморнік увесь час гэты адчуваў, як усё больш і больш вырастала ў ім жаданне непераможнае і моцнае быць з ёю. З таго часу, як бачыў ён у горадзе яе і мала заўважаў, яна вырасла, пахарашэла больш. Здалося яму, ці не заўважыў ён тады, што вочы яе пачарнелі, былі шырокія і вострыя адценнямі сваімі. Ён ведаў пра Алеся, быў упэўнены, што Алесь на другарадным плане ўжо ў яе. За апошнія дні ён часцей, як калі, памагаў ёй цадзіць малако, жартаўліва памагаў ёй і мацеры шаткаваць капусту, і сваёй дасціпнасцю ўсё больш падабаўся ёй і засланяў сабой Алеся. Яна менш неяк пачала гаварыць цяпер у хаце аб усялякіх хатніх справах. У гэты дзень раніцою маці заўважыла гэта. «Што ты ўсё маўчыш? Нейкая ты маўклівая зрабілася». «Чаму ж маўклівая? А што ж гаварыць?» Яна адышлася ад стала, на якім прыбірала фасолю, глянула, як бы не наўмысля ў хату з кухні. Спаткалася з яго вачыма, і абое яны непрыкметна усміхнуліся адно аднаму. Нядобра было ім абодвум маўчаць, так і стаяць тут цяпер пасярод вуліцы напроці Барановічавай хаты. Адзін аднаго бачылі і адчувалі на вылёт. Каморнік тут на вуліцы ад усяго вакольнага вызначаўся сваім выглядам. І выцерты запылены гарнітур яго заставаўся ўсё ж зграбным, дасціпным быў ён сам. Стаяў, зрэдку паглядаў на гетры, перацягненыя рамянямі, і не ведаў, што сказаць, каб толькі перарваць гэтую маўчанку. Алесь напроць яго здаваўся нязграбным у вялікіх ботах, картовым парыжэлым гарнітуры. Твар быў абветраны, загарэлы таксама, але не было на ім слядоў таго дагляду, што вызначае твар чалавека, які мае час клапаціцца аб сваёй прыгажосці. І от патроху Алесю пачала падабацца гэтая маўчанка. Ён бачыў, што каморнік не ведае, як бы найхутчэй развітацца з ім і пайсці на сваю кватэру. Як бы гэта чуў Алесь яго слабейшым за сябе і сказаў: «Пачакай мужчын, унь, засталіся ў канцы вуліцы. Няхай падыдуць, я пайду з імі разам. Пачакайма». Каморнік нездаволена заўважыў: яны ж стаяць там. Нічога, пастаяць ды падыдуць. І яшчэ, паглядзеўшы ў твар каморніку: век стаяць не будуць. Каморнік зразумеў і ўскіпеў. Працягнуў Алесю руку і сказаў: «Часу мне няма чакаць іх, бывай». Алесь паціснуў яму руку і пайшоў назад, у канец да мужчын. Каморнік увайшоў у вузкі Барановічаў двор. Адчуваў сябе лёгка, як чалавек, які скончыў цяжкую справу, і цяпер перад ім толькі добрыя вынікі. У адчыненых сенцах Ганна падсявала муку, запыленая ёй рухавая, з голымі рукамі, ён стаяў на парозе, усміхаючыся ёй. «Толькі не ўздумайце памагаць», — сказала яна жартаўліва. «А от памагу. Ідзіце ў хату, а то я вас запылю ўсяго». «А я не баюся». «А от і пабаіцеся, як усяго абсыплю мукою». Абсыпце. Ах, які паслушны. Гэта як калі. Памаўчалі. Сапраўды, ідзіце, а то замінаю. Не. Не? Не? Ён падышоў да яе і палажыў руку ёй на плячо. Так, як рабіў часта, толькі цяпер больш рашуча. Гэтую цвёрдасць і сілу яго рукі яна адчула адразу. От ён палажыў абедзве свае рукі ёй на плечы, яна неяк разам адпусціла сіта, на зямлю опусціла ўніз вочы і загарэлася ўся яго блізкасцю. Запыліцеся, я ўся ў муцэ. Ён моўчкі ахваціў яе рукамі. Ціха, ціха, зараз увойдуць. Не увойдуць. Чаго ты баішся, любая? Ён першы раз сказаў ёй «ты». І гэта канчаткова зблізіла іх. І цяжка было ўжо разбурыць цяпер гэтую блізкасць. У наступныя хвіліны яна як мага хутчэй старалася дасеяць муку. Работа валілася ў яе з рук, яна ледзьве прыбрала ў сенцах, хвалюючыся, блытаючы думкі, поўнай трывогаю новага шчасця. Успомніла Алеся, чула, як вялікі тупы камень лёг на душу. Пайшла ў гумно падграбсці стока сена. Скідала вілкамі на стоўп, маўчала, трывожылася, пахла сена, пахла зяленева сухой травы ў аўсянай саломе, вясёлую вільгаццю пахнуў ток, і мышыную цішынёю гучалі саламяныя куткі ў гумне, за гумном, за гумнамі на агародах, і за імі ў полі, ў лясах, у падхмарных бяздоннях маўчала восень, весялілася, сумавала, радавалася. У садзе трымалася пад лісцем вільгаць, раскашэльвалася на голлі дзікае птацтва. Нячутнымі вятрамі плакалі дрэвы весела і прасторна. Ружы, піжмы, палыны зацвіталі і адцвіталі, зеляніліся і вялі у дзяўчыніным сэрцы. І хто гэта так выразна можа чытаць на людскіх тварах? Хто гэта так умее залезці ў чужое сэрца і дазнацца там пра ўсё? Можа, яшчэ і сама Ганна не ведала выразна, якая важная часіна ў яе жыцці надыходзіць, а ўсе ўжо ведалі. Ведалі больш за самую Ганну і гаварылі больш, як ведалі. Ведалі нават, што Ганна гатова адрачыся нават бацькоў, калі не будуць дазваляць ёй ехаць разам з каморнікам. Ведалі, з якога дня і як пачалося ў Ганны каморніка каханне. Ведалі, колькі каморнік будзе браць гэтаю зімою пенсіі, колькі будзе браць, паслужыўшы 2 гады, каб адно было спакойна на свеце. Выходзіла, што бярэ ён нешта чуць не 80 рублёў кожны месяц, і от пачалі зайздросціць і Ганне, і Барановічу, нават кум Барановічаў і той гаварыў раз: «Я чалавек не зайздросны, і нікому ніколі я не зайздросціў і зайздросціць не хачу. Ну, якім я ўрадзіўся, такім і памру, чужога мне не патрэбна, каб мне адно Бог даў здароўе сваё спажыць. Але магу сказаць, што Юлік, хоць і кум мне, але чалавек ён от які. Не мог хіба каморнік да мяне на кватэру застацца ці што, а? І ў мяне хата не горшая за яго, дык не? Наўзахапы пабег, каб адно чалавека да рук прыбраць. Які? І прыбраў такі. Лепшага зяця са свечкаю не знойдзеш, а? А хіба ж мая дачка брычэйшая за яго Ганну? Праўда, гаварыў ён гэта толькі сваёй жонцы, аднак жа назаўтра Сабастыяніха, як сталая жанчына і гаспадыня, гаварыла суседкам: Ай, бог з імі, нашто мне ў чужыя справы ўмешвацца? Не мая гэта справа. Каму якая справа да каго? Гэта, ну, гэты самы Янка Вашыновіч, дык жа ён злуе на кума свайго Юліка, што той маецца аддаваць за каморніка дачку. Па-мойму, чаго тут злаваць, калі і сапраўды там дзяўчына як лялька, адно паглядзець на яе. Яна як ветка, гэтая Юлікава Ганна, і вучоная, і прыгожая, натуры добрая, і працавітая. Яна табе ўсё зробіць, усяго дагледзіць, у яе не будзе, як у іншай у хаце непарадкаў. Ай, гэта не дзяўчына, а золата. Не то, што я што-небудзь маю проці Вашыновіча ці проці яго дачкі, яны мне аднолькавыя прыяцелі, і Вашыновіч, і Барановіч, я не люблю ў чужыя справы ўмешвацца або ў чужую гаворку язык утыкаць, але далёка яшчэ той да Барановічавае Ганны. Гэта не абсудак, а праўда. Я не кажу, мая родная, што Вашыновічава дзяўчына дрэнная ці якая-небудзь няўдалая. Не, на што гаварыць, на што выдумляць, і тая, і зробіць усё, і паслушная, і ўмее ўсё, і не брыдкая. Але калі паставіць іх поплеч, дык вядома, што Ганна, няма чаго і раўняць. На гэтым гаворка спынілася. Але жонка Барановічавага кума назаўтра прыйшла сварыцца да Сабасцыяніхі. «Нашто ты гаварыла, што мая дачка нікуды не варта, што яна і няўдалая, і дурная, і нічога рабіць не ўмее, і брыдкая?» «Ой, калі гэта я гаварыла? Учора? Каму? Людзям, думаеш, я нічога не ведаю? Ай, бо і не ведаеш. Ха! Ведаю! От, а ты чула, як я гаварыла? Чула. Каб ты гэтак царкоўны звон чула. От, каб гэтак і чула. Усе людзі чулі, як ты маю дачку бэсчыла. Што табе мая дачка зрабіла, што ты яе абгаворваеш, а яна табе шкоды якое нарабіла ці што, або я табе што прыкрае зрабіла? Ай, чаго ты вяжешся да мяне? Ай, людзі добрыя, а палосквае чужыя косці, ды яшчэ чаго вяжешся? Якая ты ліха табе святая? Слухай, я пра тваю дачку нічога кепскага не казала. А што ж, гэта я казала? А можа, і ты, чэрці цябе ведаюць? Чаго ты прыстала, як смала? Я да цябе не іду паднімаць у цябе ў хаце гвалт. Ай, гадаўка ты, каб ты сваіх унукаў не аглядала. Заткні ляпу, я цябе не чапаю, каб цябе сарочка не чапала. От, зараз я як зачаплю за каўтуны ды з хаты. Ха, за каўтуны, гэта ж ты каўтунаватая. Брэшаш. У мае радні ніколі каўтуна не было. Гэта ж пра твайго дзеда людзі гаварылі, што і памёр з каўтуном. Ай, каб твае ўнукі, дай Божа, абкаўтунелі. І Вашыновічыха выйшла з хаты, моцна бразнуўшы клямкаю. Сабасцыяніха нейкі час лаяла Вашыновічыху, пакуль даставала з печы хлеб, а пасля пайшла да суседкі скардзіцца. Пра Алеся гаварылі менш, можа таму, што Алесь быў мужчынай, апроч таго не заўважаў ніколі ніякіх гаворак і забываўся на іх. Усе 6 дзён да ад'езду каморніка гаворкі гэтыя даводзілі Ганну да слёз. І найцяжэйшымі былі тыя хвіліны, калі пасля ўсіх гэтых гаворак прыйшоў Алесь і застаў яе дома. Раней 2 разы ён не мог усё застаць яе, цяпер яна была на прыгуменні, а ён убачыў яе з агародаў. Убачыўшы яго, яна засмуцілася, і вострая трывога яе павялічылася. Ганна, значыцца, Усё скончана. Ганна маўчала. Канец усяму. Чаго ж ты маўчыш? Не папракай мяне так. Нічога не скончана. Чаго ты на мяне так глядзіш, Алесь? Алесь, ты паслухай. Ну што? Алесь, родненькі, ты паслухай. Ну, я слухаю. Слухаю я. Яна раптам затрэслася ад моцнага плачу, прыпёршыся плячом да яблыні. Алесь стаяў, узлёгшы на нізкі плот, і глядзеў на яе. Усяго некалькі хвілін цягнулася гэта. Алесь, ну, чаго ты такі злосны? Не злосны я? Чужы. А якім жа мне быць яшчэ? Нешта яна як бы хацела зрабіць ці то сказаць, памкнулася падысці да Алеся, зняла з заплаканага твару рукі. Алесь маўкліва і жорстка глядзеў на яе. Яна зноў уздрыганулася ад плачу і, кінуўшы ўсё, пабегла ў двор. Алесь тут доўга не стаяў. Было яму прыкра, нядобра. Вярнуўся агародамі назад. Паспрабаваў узяцца дома за работу, ўсё валілася з рук. Тады ён аддзеўся чысцей і пайшоў у ячэйку. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Волька пералічвала старыя нейкія запыленыя паперкі і сшывала іх суравымі ніткамі. Нікога няма яшчэ? Рана яшчэ. Усе прыйдуць, не ведаеш? А я адкуль жа я ведаю, мусіць усе... Чаго ты такі? Які? Ну, нейкі не такі. Ён сеў насупроць яе і заўважыў. Нос у Волькі кароткі і прыгожы, чуць завостраны на канцы, вочы маленькія, рыжы, твар з дробнымі рысамі. Як смяецца або гаворыць, відаць, два рады густых зубоў наперадзе, уверсе аднаго зуба няма, цёмная дзірка. Чаму цябе завуць востраносаю? Цябе не такі ўжо і востры нос. Хто гэта выдумаў на цябе? Чаму гэта табе раптам у галаву збрыло? Ну, няхай бы ты сабе зуб уставіла, а то ж прыкра свеціш чорную дзіркаю. Што гэта на цябе найшло сёння? Няхай бы ты часцей адзявалася, клапацілася трохі больш, сваім хварастве. Ты ж не брыдкая, ты ж нават і прыгожая, каб ты адно адзелася, як мае быць, напрыклад, рудую сукенку з такім вузенькім паясом, спрытны гэтакі дасціпны гарнітур з вузенькім каўнерыкам ніжэй шыі. Табе вельмі ішло б да тваіх чорных валос і рыжых вачэй. Слухай, Волечка, пашый сабе рудую сукенку. Што ты выдумаў? Ну, куды табе гэтая блузка, па-мужчынску пашытая, ж каўнер карак падпірае? Адзенься ты па-жаночы. А што табе? Ну, мне нічога. Ну так на што ты гэта клапоціся? Я так. А як сабе хочаш? Дык на што так гаварыць? Ай, ты ўжо так і зацікавілася. От баба, пайшоў ты. Раптам Алесь адышоўся да акна, паглядзеў на дрэнна збіты з ледзьве абгаблёваных дошчак стол і пачаў гаварыць не то сабе, не то Вольцы. Алесь глядзеў у адно месца паверх стала. Сам Тамаш падаў думку пра аленю. Даручым гэта яму, няхай падумае. А я сам возьмуся за сыраварню, ты разам са мною. Пра малочнае таварыства табе сярод баб давядзецца языком папрацаваць. Праз год ці два новы перамір зямлі. Я яшчэ буду доўга жыць на свеце. Нашто новы перамір? Знойдзецца шмат, што ў калектыў пойдуць. Ой, тут табе давядзецца языком папрацаваць. Тут языком мала што зробіш. Раней зробім, а тады ўжо языком. А што, бачыў, кум сонца? А клямусь, няхай каля капэлі свае круціцца, я яму дзяка прыпаручыў, няхай граюць, адно што сукін сын п'е здорава, клямусь. Я яго адучу, няхай выпівае патроху, калі яму так хочацца. У меры, значыць. Чаго ты? Ну, што ты яму дазволіў выпіваць у меру, так сабе трошкі. І Бога хвалі, чорта не гняві. Ха, мерачка. Некай меркі. Павінен проста ўзяць сябе ў рукі. Волька ўздыхнула. А ён добры хлопец. Клямусь. Але, ну, пэўна, адно што маладзейшы за цябе на гадоў мусіць 8. А ідзі ты! Ну, дык, брат, сёння ж пайду да Тамаша, няхай мне план разгорне пра гэтую сваю аленю, раз ён так з ёю носіцца. Чорт яго бяры ўсё. Усё не важна. Што? Ай, усё іншае. Ай, іншае ўсё. Родненькая ты моя. Што гэта ты? Волечка, ведаеш ты што? Ганна мяне адцуралася. Мусіць, з каморнікам паедзе. Каб ты ведала. Я табе гаварыла. Нічога ты мне не гаварыла. Ніякія гаворкі тут ніколі нічога не зробяць. Я гэта ведаю, сам ведаю, што тут ні гаворкі, ні развага. Каму ж так ведаць, як не мне? Ты мне ўтлумачыш. Нічога я табе, сястрыца, не тлумачу. Вельмі сумуеш? Ай, не ведаю, ці гэта сум, ці гэта толькі прыкрасць такая. О, унь, здаецца, ідуць. Заўсёды позняцца. Ай, на што табе раней, от хаця пагаварыў са мною. Добра, добра, добра. Пачала збірацца ячэйка. Юлік Баранович перагортваў падатковыя квіткі і наказаў іх Вольцы. Белабароды Павал таксама рабіў на сваіх квітках адзнакі. Углядаўся ў іх, моцна прачытваў друкаванае, пісанага ніяк не мог расчытаць. Так і абмінаў, і нічога не разумеў, што ў квітку. Тодар мог чытаць лепш і разбіраў пісанае. Ён і тлумачыў Паўлу пра скідку, пра надбаўку, Павал адхаркваўся і пляваў, Волька адбірала квіткі і запісвала ў кнігу. Тамашу не было пільнай патрэбы тут, але таксама, не маючы пільнай работы дома, ён паддаваўся прывычцы даведацца ў сельсавет. Сядзеў каля акна і маўкліва цягнуў з вішнёвага папяросніка. Юлік Барановіч, падцягваючы хворую нагу, падвалокся пад Тамаша, пачынаючы гаворку. Або сіберны холад пачнецца, або мокра стане на дварэ. Тамаш дзьмухнуў папяроснік. Адкуль ты ведаеш? А нагу мяне зноў ламаць пачало. Ну, чаму ж ты яе не грэеш як-небудзь, а па дварэ валочышся, каб яна была ў цяпле, дык яна не так бы балела табе? Ай, чорт жа яго уседзіць у хаце. Жывучы, трэба варушыцца, а работа, сказаць, не цяжкая, падатковыя квіткі прыйшоў выправіць. Белабароды Павал падаўся да Тамаша. Чаму гэта ты ў гэтым камітэце нічога не гэтае? Раз цябе паставілі, дык ты, пакуль цябе не знімуць, трэба, каб вёў дзела як мае быць, а не то, што... Чаму? А што ты нядобрае угледзеў? А што ж гэта добра? Што? Ну, чаму гэта Мікіта Базылёў мае права дарэмна мець карысць ад паўлічаных агародаў? Калі Паўліха памерла, дык які гэта Мікіта асэсар, што яму спадчына застаецца без дай прычыны? А табе што, мала свайго агароду? Мне не патрэбна чужога, але я хачу дайсці да праўды. Ну, то а як жа па-твойму? А па-мойму, няхай арэнду плаціць, невялікую, але плаціць няхай. А ты за свой агарод каму арэнду плаціш? А ён мой спрадвеку. А гэты цяпер Мікіты Базылёвага. А чаму гэта ты распараджэнні гэткія даеш? Якіх распараджэнняў я не даю? А хто гэта? Чаго ты мяне дапытваеш? А чаму гэта Мацвей вясною з камітэцкага аўса карысць меў, і цяпер яму падсунулі 2 пуды грэчкі? Гультай не хоча рабіць, а яму ўсё пхаюць. Што гэта за работа? Думаеш, я не ведаю, што Мацвею грэчкі далі камітэцкая? Ніхто з гэтым не хаваецца. Або чаму гэта яшчэ не дзее нікому нічога, а ён ужо мае квіток на галлё з лесу? На чорта гэтыя хітрыкі? Ты тут без ніякіх хітрыкаў, што ж, каб ён прападаў? От ты яму, колькі не давай, усё будзе як вада ў рэшаце, як от хлань. От як ты зайздросціш яму на 2 пуды грэчкі? Я не зайздрошчу. Ён цяпер па Сабастыяну мне сваяком даводзіцца. Я нават рад, што яму помач ідзе. Ну то чаго ты бунтуеш? Я табе сказаў чаго. Нічога ты мне не сказаў. Хіба ў цябе вушы чым пазатыканы? Юлік Барановіч засмяяўся, зрабіў твар радасным і нявінным, як у дзіцяці, сказаў: «А от нябожчык Сымон Скуратовіч заўсёды хадзіў з вушыма пазатыканымі ватаю, а чуў лепш за усякага таго, хто зроду вушэй нічым не затыкаў. Хе-хе, вось так. А на што ён ватаю вушы затыкаў? А халера яго ведае, дактары нейкую гэта раду давалі. Адгадкі быў чалавек, каб яму колам зямля. Нікому ніколі дабра не зрабіў, усё ў сваю кішэню цягнуў, паскудны чалавек, хоць пра памёрлага не можна так гаварыць, але скажу, я добра яго ведаў». Тамаш пусціў з рота дыму, падняў галаву і падзьмухаў у дым. Тады сказаў: «Ну, то ты, значыцца, чалавеча, на камітэт крыўдуеш, бо Базылец пляцам карыстаецца, а Мацвей 2 пуды грэчкі ўзяў». Павал адказаў: «Я не гэтае». «Якое не гэтае? Гавары мне выразна». «Я не крыўджуся. Я пры свойце застаюся, ніхто нічога ў мяне не забраў, чаго мне крыўдзіцца. Адно што усе людзі гавораць». Тваім людзям, мусіць, лепш было б, каб які-небудзь Базылёў або Мацвей у вас пад бокам мучыўся ўвесь век, так? От ніхто чужое пакуты не хоча. Ну дык чорт жа цябе разбярэ, чаго ты хочаш. Чым табе я не ўнаравіў? Я на цябе жаднай крыўды не маю. Ну дык чаго гэта ты звягаеш? Чэрці цябе ведаюць, а? От, ну што ж гэта за народ халерны? Трэба ж, каб дзела варушылася. Не буду я, будзе хто іншы. А на што табе так многа? Ты і ў сельсавеце, ты ў камітэце гэтым. Слухай, будзь ласкаў, стань ты. Дык не аб гэтым ход. Ну, дык аб чым жа ход? Я ні там, ні тут грошай не бяру. Пачуліся галасы. Што ты, Павал, светам брыдзіш? Што ты за чалавек? Ты выразна скажы, калі крыўду або патрэбу, якую маеш, а то якраз як Вашыновіч гаворыць, а нічога не скажа. Чаго ты, Павал, галаву дурыш? Няўжо ж, па-твойму, бедняку прападаць трэба? От, хітры ты вельмі. Ты ж сам не ведаеш, чаго ты хочаш. Чаму гэта я не ведаю? Ён то ведае, чаго ён хоча. Ну дык а чаго ж ён хоча? Чаго хоча? Хоча, каб яго самога выбралі за камітэтчыка. А ён жа ж быў ужо камітэтчыкам. Калі? А як кагадзе, што слабода прыйшла? Дык гэта не такі камітэт, то быў лясны камітэт, а гэта для дапамогі бедным. Няхай сабе лясны бы быў. І яшчэ як быў, каму воз дроў, а сабе дык два. Яшчэ і цяпер бярозу ў печы паліць, бяроза як звон. Ай, каб ты гэтак жыў, ідзі паглядзі, чым я ў печы палю. Чаго, я пайду глядзець. Не, ты прыйдзі, от прыйдзі, паглядзі. А то нічога не ведаеш, а язык так і матляецца за вушыма. Ты возьми сведкі і прыйдзі паглядзі. Чаго я пайду, чаго я не бачыў? От пайдзі да яго, паглядзі, пайдзі, як ён зранку з бабаю перакідаецца. А што ты за правярайла гэтакі знайшоўся? Пры чым тут з бабаю? Што ты мяне, старога, бэсціш, смурод ты? Хто зарагатаў, хто ўнурыўся ў каўнер. Падыходзілі ўсё больш людзі. З'явіўся Алесь. Клямусь стаяў, уціснуўшыся бокам між Юлікам Барановічам і белабародым Паўлам, як звычайна варушыў каленьмі. Волька злажыла свае паперы і пайшла, і ўжо дзень пачаў братацца з вечарам. Тамаш некалькі разоў чуў скептычныя заўвагі пра леню, пра сыраварню, пра малочнае таварыства, нават нарэшце пачуў, як Барановіч заўважыў нейкаму. Фацэтны чалавек, стары падла, нейкі чорт яго ведае. Унімку яму мала. На чорта яму гэтак старацца. У труну ўсё роўна нічога не забярэ. Ён яшчэ здаровы. Чорт-то ён здаровы, гэта адно здаецца. Гаворка ішла наводшыбе ад усіх. Тамаш выйшаў, Алесь агледзеў натоўп і запытаў: «Ну то ці будзем за леню і сыраварню брацца, ці не? Усе ж чулі пра гэта, няма тут чаго тлумачыць». «На чорта яна! Жылі добра, кажа і так». «Мала што добра. Дорага на свеце шмат, усяго не паробіш». «А чаму не паробіш? Захацеўшы, ўсё можна». «Можна? А грошы ты маеш?» «Гэтаксама, як і ты. Няма чаго лішне гаварыць, узяцца, дык і зробім. Ну, але, зробім». «Гулу ты абсмаленую зробіш. Ім што, Алесь? Камуніст, яму вядома, ён гаворыць тое, ён гэтае, мы павінны самі вымяркоўваць». «Ну то што, калі камуніст? Раз ён камуніст, значыцца, ён на дабро дбае. А што я кажу, я нічога і не кажу. Дык адкуль жа ж грошай узяць? Памеркаваць трэба. Больш мы мяркуем, як робім. А па-твойму, дык найлепш не меркаваць, не рабіць? Чаму гэта не рабіць? Я гэтага не гавару. Хто не робіць, той век прападае. Тут не пра гэтую работу гаворка ідзе, а пра якую ж? Пра якую? Больш усіх крычаў белабароды Павал. Чаму на мяне ніякай увагі ніадкуль? Я арыштант, я за прадналог сядзеў 4 дні, але я за савецкую ўласць, але на мяне ніхто і не гляне. А як жа на цябе глядзець? Мала што я не тады, калі гаварылі, падатак выплаціў, але я выплаціў. Я гаспадарку вяду лепш за ўсіх. От не хваліся! А я не гультаю. Дык я і маю кавалак хлеба і да хлеба. Я не галодны, але я і не магнат, як іншы. А хто гэта? На каго ты гэта паказваеш? На што ты спавядаешся? Хто цябе просіць? Я не спавядаюся. Але я павінен жа, жывучы на свеце, выказаць, што мне рупіць. Ну, дык выказвай. Я ж выказваю. А нічога ты не выказваеш. Як то нічога? Бо й нічога. Ты от гаворыш, гаворыш, а і сам не ведаеш, што ты тут выказаў, а чаго не выказаў. Павал раптам памякчыў. Няўжо я так няўдала гавару? Хто цябе ведае? От я слухаў, слухаў, а не ведаю, чаго ты хочаш. Крыўда нейкая ў цябе ёсць, а якая ніяк ты выказаць не можаш. Гэта гаварыў Алесь. Павал паглядзеў на яго, паглядзеў на ўсіх, заміргаў вачыма і зноў загаварыў. Крыўда. Дзіва, што крыўда. Ты думаеш, вы думаеце, што гэта тут тыя 4 дні, якія я сядзеў за прадналог, бо той гусак, якога ў мяне Александр забіў, за якога я з яго капейкі не магу спагнаць. Не гэта, браце. Усё тут. Усё. І гусак, і 4 дні, і боль у сярэдзіне, і старасць, і ўсё, што толькі ёсць і можа быць, усё, што было з малых дзён. Усе крыўды, усе сваркі, уся работа, што зносілася на плячах. Ты думаеш, гэта я тут з раскошы вялікая гусака дамагаюся з Александра, а? Што гэта мне на гэтага гусака сышло ці што? Чорт таго бяры з гусаком разам, згарыць ён няхай. От што. Ну дык ты гавары, дядька, якая ў цябе крыўда. Усё! Ну дык раскажы пра гэтае ўсё. Дык я і расказваю. Гавару, што ўсё. Усё, значыцца, уплялося сюды ад самых малых дзён нараджэння. О, жыў бедна? Жыў, бедна. Гараваў, гараваў. Дабра шмат бачыў. Ай, якога там дабра? Перад начальнікам усякім шапку скідаў. І скідаў, спіну гнуў. Гнуў. Нішчымны хлеб еў. Еў. Дык от ты, дядька, і крыўду сваю выказаў. Ай, можна сказаць, што і выказаў. Ну от. Дык у цябе, дядька, проста злосць, што век свой ты пражыў, дабра не бачачы, праўда ці не? Можа і праўда. Ну, яшчэ што? От, часам у вочы валяюцца. Хто? От не той, то гэты. Як гэта? Дык от усяк бывае. Калі я цяпер узбіўся на добрую, можна сказаць, гаспадарку, дык ужо мяне багатыром лічаць. А тут усяго таго багацтва, што круглы год, як той казаў, хлеб маю і які кавалак сала. Ты што гэта? Я багатыр, а? Магнат гэта я! Ты, які ты там багатыр? Мужчыны цесна абкружвалі ўзбуджанага Алеся. Алесь усё гаварыў: «Дык як жа, значыцца, з малых дзён нараджэння крыўда, а? Аж да злосці чалавека даводзіць. Даводзіць. Значыцца, нядобра? Нядобра. Іначай трэба. Можа, яно і трэба. Пабагацець цяпер трэба. Дык яно і мінецца ўсё гэтае патроху, праўда ці не? А я гэта і без цябе ведаю. Што ты мне гаворыш? Ну, дык чаго ж ты крыўдуеш? А што ж, мала я крыўды бачыў на свеце. Ай. А от я таксама хіба не бачыў крыўды. Але ж я не крычу на тамаша і не злую ні на кога без дай прычыны. Ай, ну, бо ты малады, у цябе зусім іншая справа. Ну, дык, унь тамаш, стары. А хаця каб вы ўсе гэтакія былі. Ай, што ты на старых перавучваеш? Хіба я перавучваю? А я не перавучвай, усё роўна нічога не будзе, якім чалавек нарадзіўся, такім і памрэ. Ну, а сыны твае? А што сыны, што сыны? Ну, як яны? З табою, дзядзька, не ладзяць, ці гэта яны такімі ўрадзіліся, ці гэта што іншае? Яны ўрадзіліся такімі, якім ім трэба было. А што не ладзяць з сабою і са мною, дык з салодкага жыцця сварыцца ні з кім чалавек не будзе. Ось я табе гэта гавару. Значыцца, усё нанова трэба. Ай, дык яно ж усё нанова і робіцца. Значыцца, лепш. Ай, не спавядай ты мяне. Я так пытаю. На што ты мяне выцягваеш? Дык мне што? Гэта справа ваша, маладая. Ай, як аб гэта ты, дзядзька, абмаладзіўся, Бог ведае. Яно добра было б, а і табе лепш ведаць. Чаму, канешне, мне усякі павінен ведаць? Як гэта што? А ведаеш, дзядзька, у тваіх сыноў народзіцца слаўнае пакаленне, непадобнае на нас. І гэта мы ўсё стараемся, каб яно было, гэтае пакаленне. Ай, каб твае словы, ды Богу ў вушы. Значыцца, добра? Белабароды Павал зноў паміргаў вачыма. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. У суботу пад вечар, калі заходзіла халоднае сонца, між Юркам і крываносым Мікалаем Жыгунцом адбылася гаворка. Мікалай дастаў з паліцы сыр, паскроб зверху ножом і пачаў есці. Юрка скроб моркву і храбустаў зубамі. Мікалай сказаў: «Ідзі, сыра пакаштуй». Юрка каўтнуў сліну і адмовіўся: «Я не хачу». «Чаму?» «Так сабе». «Ай, ідзі, дурны». Юрка падышоў да стала і смачна пачаў есці. Мікалай абуў новыя боты, добра нацягнуў угору халявы і дастаў з паліцы бубен. Адна бляшка на бубне была пагнутая, і ён пачаў адгінаць. Юрка запытаў: «А на што вы бубен дасталі?» «Ха, бубніць пайду». «Калі?» «Як змеркне». «О, навучыце мяне бубніць». «Ну, то вучыся». Юрка памаўчаў і сказаў: «Ай, няхай яно згарыць». «Што?» «Ну што, ботаў няма. Тата ўсё кажа, што закажа прышвы і не заказвае». «От, я ў панядзелак заплачу за кватэру, дык будзе і на прышвы». «Ай, на гэта знойдзецца іншая дзірка». «Я сам тату скажу». «Хіба скажаце, а то тату нават і не ў галаве». «Ну, дык я ж скажу, скажу». У хаце нікога не было. Кагадзе Юрка падмёў хату. Трохі яшчэ пахнуў сухі пыл, але стала чысцей і прытульней. Водбліскі захаду жоўцілі зямлю і сцены. Мікалай паправіў бубен, патрос у руцэ, загрымеў па бубне вялікім пальцам, паставіўшы яго старчком, і міргнуў Юрку. Абуваючы мацерыны чаравікі, Юрка усміхнуўся: «Куды ты абуваешся?» «Пайду пагляжу, як вы бубніце». «Ну дык ідзі сабе і паглядзі». «А дзе гэта гуляць будуць?» «О, куды паклічуць? Па мяне павінны хлопцы зайсці». Хлопцы зайшлі яшчэ праз гадзін дзве. Мікалай сярод іх быў як бацька, гаварыў ціха і ўсё падкручваў свае рыжыя вусы. Юрка не пайшоў услед, а выйшаў на вуліцу і выпільнаваў, куды яны пайшлі. І сам пайшоў, некалькі хвілін чакаўшы. Тады яшчэ музыкі не было, а два музыканты падкручвалі струны на скрыпках, просячы хлопцаў не падспеўваць і даць настроіць скрыпкі. Было холадна. Так, як можа быць холадна ў месячны вечар апошніх тыдняў восені, калі туман сядзе за ноч кроплямі вады на платы, і познія яблыкі чырвоняцца яшчэ на дрэвах. Зямля не мерзла яшчэ. Была яна халодная, мяккая, пахла яна моцна і востра. Пусты сад каля сельсавета здаваўся прасторным і белым. Бялелі платы, бялелі лаўкі, парубленыя хлопцамі летам. Шумна было. Музыканты ўсё падкручвалі струны. Мікалай быў тут ціхім і нават сарамяжным мог здавацца. Вакол яго былі ўсе маладымі, вясёлымі. «Што зараз пачнуць граць?» – запытаўся Юрка, аціраючыся каля Мікалая. «От, можа б табе дадому пайсці», – адказаў Мікалай. «Чаго табе тутака таўчыся, ці гэта твая кампанія? Дома бацька шукаць будзе. А я зараз пайду», – адказаў Юрка і ўшыўся ў кучу хлопцаў і дзяўчат. І нечакана знайшоў там Юзіка. Той пабліскваў вачыма і глядзеў, як Клямусь трымаў за рукі Барановічаву Ганну. Здароў, Юзік, сказаў Юрка. Хацеў падаць руку і не падаў. Здароў. Чаго ты прыйшоў? А ты? Так сабе. Ну дык і я так сабе. І абодва пачалі моўчкі глядзець на Клімуся і Ганну. І саромеліся глядзець адзін на аднаго. От Клімусь узяў Ганну пад руку, і пайшлі яны паволі па белым садзе. Юзік і Юрка разышліся ў розныя бакі. Мікалай спрабаваў вялікім пальцам бубен і, патрасаючы яго, слухаў звон шамкоў і бляшак. Так маўчаў і глядзеў на ўсіх. Дзяўчаты хадзілі з хлопцамі, стаялі, сядзелі, хлопцы жартавалі, сваволілі. Музыканты гатовы былі граць, сядзелі з Мікалаем тры скрыпкі. Мікалай пытаўся: «Нешта ж гэтая ваша палкавая музыка не чутна нідзе. Струмант купілі, а нічога нідзе, ну, не гэтая». «Якая гэта палкавая?» «Ну, што трубы справілі». «А, гэта дзяк вучыць граць». «Вучыць? О, як? Як вучыць? От нішто сабе. Такі, падла, зацягвае трохі работу. Адразу сукін сын па нотах вучыць пачаў, няхай бы раней без нотаў панавучаў бы, што самае патрэбнае. Ну, вальца там, польку, марш. А тады ўжо можна было б і па нотах вучыцца, а то ўжо другі тыдзень на адных гамах трымае. Цярпення няма, хочацца, каб скарэй». «О, мала што хочацца. У нас бывала ў палку капельмайстар, дык навічкоў па 2 месяцы на гамах трымаў. Але затое музыканты выходзілі, о, дык проста калі заграюць, дык не еў бы, не спаў бы, а слухаў. Я папамаршыраваў пад палкавую музыку. О, бывала, калі грануць, бо вечарам, калі як у Магілёве стаялі, выйдуць на пляц за казармы граць, ды калі дадуць, о, паўгорада сыходзілася слухаць. Ты гэта, можа, і там у бубен грукаў? Не, гэта я сам пра сябе. А давайте польку ўрэжам». Урэзалі польку. На пляцоўцы, выразанай улетку камсамольцамі для футбола, некалькі пар пачалі скакаць. Каля музыкантаў стаялі і сядзелі дзяўчаты і хлопцы. Юрка стаяў там жа непадалёку ад Ганны, млеючы ад няведанага і незразумелага стуку ў галаве і грудзях, пачаў пільна глядзець на яе галаву, на постаць, там, дзе сукенка была перацягнена вузенькім поясам, ніжэй пояса, дзе гусціліся тонкія фалды кароткай сукенкі. Нібыта незнарок, непрыкметна падышоў яшчэ бліжэй і, нічога не разумеючы, адчуваў, як кружыцца ў галаве, кружыцца ўсё перад вачыма ад дзіўнай блізкасці Барановічавай Ганны. Было ўсё нова, незразумела, таемна, ніколі не ведана. І ён мучыўся ад жадання дакрануцца да яе сукенкі. Гінулі і туманіліся думкі. От Клімусь зноў узяў Ганну пад руку і павёў па садзе. Музыканты ўсё рэзалі польку, Мікалай, схіліўшы на бок галаву, грукаў бубен то пальцам, пастаўленым старчком, то выгладжанаю палачкаю. Юрку раптам стала цяжка дыхнуць. Ён уздыхнуў і, як п'яны, адышоўся ад музыкантаў. Нехта з хлопцаў падспеўваў музыкантам: «Цячэ рэчка праз мястэчка, долам неглыбока». З другога боку нехта перабіў: «Як убачу Петруся, дык у бокі беруся». Полька неўзабаве сціхла. Каля брамы многа галасоў заспявала: «Не ведала зязюля, як у лесе жыць, не ведала маці, як дачушку збыць. Збудзеш мяне, маці, за адзін дзянёк, ажно ж не забудзеш за доўгі гадок. Будзе мая лыжачка сухая ляжаць, будуць мае сцежачкі травой зарастаць, будзеш, мая матачка, работку заступаць. А я тваю мясцінку дзяцьмі засаджу, а я тваю лыжачку слязьмі аблію, а я твае сцежкі сама пратапчу, а я тваю работку сама заступлю». За брамаю збіраліся слухаць. Гаварылі, слухалі, самі памагалі спяваць. У садзе зноў ішла полька з нечаю прыпеўкаю. Нашы хлопцы абы вечар каля дзевак круцяцца, Павал жа з Сабастыянам за камандзіраў вучацца. Сабастыян, стоячы каля брамы з мужчынамі, забубніў: «Ой, юрвіцелі, каб яны галовы паскручвалі, ай, фуліганты, басякі, песні складаюць, эй, каб яны галовамі панакладалі». Хлопцы пачулі наўмысля, развялі гаворку. «Гэта які Сабастыян? Вусаты? Але? Ой, вясёлы будзе камандзір, а не такі вясёлы, як баявы. Яны абодва нішто. Павал адно бараду зголіць». Сабастыян падкруціў вусы і падаўся дадому. Юрка заспакоіўся, адшукаў Юзіка. Падышло больш яго таварышаў. Юзік быў вясёлы, свавольны, падышоў да Мікалая і папрасіў: «Дайце, дзядзька, я пабубню трохі, а?» Мікалай маўчаў, боючыся перарваць такт. Як скончылі граць, тады ён сказаў: «Ты не ўмееш». «Далі Бог жа ўмею». «От, ну, зараз вальца будзем граць». «А я ўмею і вальца бубніць». Аднак Мікалай не пацешыў Юзіка, сам стаў бубніць. Юзік адышоўся і засаромеўся сваіх таварышаў, якія скублі яго за полы ватовай капоты. «Ну што, пабубніў, а? Ну як, добра бубніць умееш? Бубнач, бубнач, далі Бог бубнач». Каб апраўдацца і згладзіць уражанне, Юзік успомніў: «От, браткі, у кудлатавага Амелькі грушы яшчэ ў садзе спеюць». «Яшчэ? Яшчэ. Я сам учора бачыў, нейкі, мусіць, бэры. Хадзем, ну але хадзем». І адразу ўсе пайшлі. Перабеглі агароды, пералезлі цераз плот у сад. У чатырох сталі каля плота вартаваць. Двое селі на варотах у двор. Юзік і Юрка сталі ў дварэ пад вокнамі, гатовыя кожную хвіліну засвістаць дзеля сігналу і ўцякаць. Адзін палез на грушу, пачаў трэсці, цвёрдыя грушы застукалі аб халодную зямлю. Трывожна было і весела. «Годзе, годзе, пакінь на заўтра. Заўтра ўсё сама бярэ. Трасі, ды трасі ты больш, калі так». Страсянуў яшчэ разы са два і пачаў соўвацца ўніз. Усе гуртам шукалі ў месячным змроку на зямлі груш, пхалі ў кішэні за пазуху. Трывога прайшла, засталася вясёлая ўзбуджанасць. Амелька кудлаты спаў недзе ў цёмнай хаце, нічога не ведаў, і гэта было нядобра, трацілася маладзецкая ўдаласць. Тады вялікім гуртам падкраліся ціха пад вокны і, адчуваючы целам прыемны запах цвёрдых ігруш, хвацілі весела і без рытму. А ў коделушы гута грушы, гута грушы. І невядома было ім, ці грозны Амелька кудлаты выскачыў за імі з-за хаты, ці не ўспеў. Адразу ўсе сыпанулі ўцякаць, перакідаючыся цераз весніцы, губляючыся ў шыраце белай ночы. Сабраліся зноў у садзе каля сельсавета. Мікалай курыў, трымаючы на каленях бубен. Клімусь гаварыў: Якая гэта музыка? Што гэта за музыка, калі ніякай гармоніі? Мікалай абазваўся: ну, пэўна, каб сюды гармонію двухрадку. Ды не, я ж не пра гэтую гармонію. А пра якую ж? Ай, гармоняю завецца. Гэта як капэля добра грае, дык усё гэта, ну, усе галасы разам з званкамі там, з бубнамі, бразготкамі. Мы ж цяпер па нотах вучымся, дзяк вучыць. Неўзабаве граць, як мае быць, станем, ей-богу. Скварчэўскі у нас капэльмайстрам, а я загадчыкам капэлі. А бубен у вас які? Турэцкі. Новы? Зусім новы. А талеркі пры бубне ці асобна? Пры бубне талерка і асобна дзве. Яшчэ званкі купім, такое жалеза гнуткае ёсць, падзвоньваць па ім трэба. О, я ведаю, у нас у палкавой музыцы ўсё гэта было. Адно што, ці здолее Скварчэўскі быць добрым капельмайстрам? О, ён спец. Можа быць. Ён у салдатах як быў, дык таксама граў. Ну, калі гэтак, дык добра. Клімусь пайшоў да дзяўчат. Юзік сеў побач з Мікалаем. Юрка пайшоў за Клімусём, зноў убачыў Барановічаву Ганну і зноў стаў да яе блізка. Спакутную асалоду адчуваў, як хвалявала яго гэтая блізкасць. Зноў глядзеў на яе галаву і сукенку і яшчэ адчуваў, як рэжа левую нагу разарваны мацерын чаравік. Назаўтра такое ж самае было надвор'е. Яснае, халоднае, пахучае вятрамі і вадою асенніх рэчак. Волька ў той дзень праводзіла жаночую канферэнцыю, узбуджаная затуманенымі пярэстасцю постаці і твару вачыма, яна была прыгажэйшаю, як у звычайныя дні. Сход быў невялікі, было на ім больш мужчын і хлопцаў, чым дзяўчат. Алесь прывёў на сход Макаркаву Вольку. Алесева маці, паглядаючы на Барановічыху, гаварыла: «От так, гэта гаворка адно. Што баба, дык яна павінна і вучыцца, і ўсё. А от колькі ёсць такіх, дык усяго і пакрасуецца тады, калі за бацькавую галавою вучыцца. А пасля, калі павучыцца трохі, дык усё роўна за гаршкі бярыся. За каго б яна там замуж не пайшла, хоць сабе за якога і камісара, не то што за каморніка якога-небудзь. Ай, бабская доля, вядома, адно гаворка. А дзеці як пойдуць? Мужчыну дык аніякае ліха, што яму?» Пачуўся мужчынскі голас. «Няўжо ж ты хочаш, каб мужчына табе дзяцей раджаў, або пялёнкі мыў, або ў печы паліў?» Волька застукала алоўкам па стале. «Ціха, таварышы, хто хоча сказаць, няхай слова возьме. Калі пачнём усе зараз гаварыць, дык...» Аднак гаворкі не сціхалі. «Вядома, што бабская доля горшая. Ай, усіх доля роўная. Калі мужык здароўшы, дык затое ён больш і цяжэй робіць. Няхай баба паспрабуе зрабіць мужчынскую работу. Ой, баба больш робіць. Але бяда, што яе работа нязначна так, як мужчынская. Бо яна таўчэцца па хаце і каля хаты за ўсякую драбніцаю, і за мытым, і за шытым усё ёй патрэбна. Не пра гэта гаварыць трэба. Але на чорта тут гэтыя крыўды выказваць. Усё роўна, усяго не выкажаш і мала што тут парадзіш. А нічога, а вот я скажу, от скажу, усё выкажу. Ну, выказвай, ну. Бо і выкажу. Тут гэта што... От, гаварылі пра гэтыя калектыўныя кухні. Дык яно, гаворачы, можа і добра. Ну, хто яго там ведае, але трэба адно падумаць, як яно будзе выходзіць. Чаму? А таму, што хто будзе бліжэй стаяць да гэтае кухні, заўсёды лепшы кавалак сабе або сваяку дасць. Нагледачы будуць мусіць. Добры інтарэс. Адзін будзе рабіць, а другі будзе наглядаць. Гэта вельмі лёгкі хлеб мецьме. Не, не гэтак. А як? А што ж? Добра і гэта, што ў кожнай хаце кожную раніцу на чалавек, якіх 5 ці 10 варыцца, а там адзін на сотню і, можа, больш будзе варыць, а рэшта займацца нават гэтым і не будуць. Ну, але выдзеляць табе там, як галоднаму сабаку. Карысць вялікая, што цяпер табе ніхто не выдзяляе. Не, гэтак не будзе, от выдумляюць. Дык вядома, што лепш будзе, ніхто нікому падкідаць горшага кавалка не будзе, бо тады гэта як бы адна сям'я будзе. А як жа зрабіць гэта? Як рабіць? На калектыўную гаспадарку перайсці. Узяць от хатам 10, ды злучыць разам у адно ўсю гаспадарку. Адзін будзе рабіць адно, другі другое, і спорна будзе, і плодна, як той казаў. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Назаўтра такое ж самае было надвор'е. Яснае, халоднае, пахучае вятрамі і вадою асенніх рэчак. Волька ў той дзень праводзіла жаночую канферэнцыю, узбуджаная затуманенымі пярэстасцю постаці твару вачыма, яна была прыгажэйшаю, як у звычайныя дні. Сход быў невялікі, было на ім больш мужчын і хлопцаў, чым дзяўчат. Алесь прывёў на сход Макаркаву Вольку. Алесева маці, паглядаючы на Барановічыху, гаварыла: «От так, гэта гаворка адно. Што баба, дык яна павінна і вучыцца, і ўсё. А от колькі ёсць такіх, дык усяго і пакрасуецца тады, калі за бацькавую галавою вучыцца. А пасля, калі павучыцца трохі, дык усё роўна за гаршкі бярыся. За каго б яна там замуж не пайшла, хоць сабе за якога і камісара, не то што за каморніка якога-небудзь. Ай, бабская доля вядома, адно гаворка. А дзеці як пойдуць? Мужчыну дык аніякае ліха, што яму?» Пачуўся мужчынскі голас. «Няўжо ж ты хочаш, каб мужчына табе дзяцей раджаў, або пялёнкі мыў, або ў печы паліў?» Волька застукала алоўкам па стале. «Ціха, таварышы, хто хоча сказаць, няхай слова возьме. Калі і пачнём усе зараз гаварыць, дык...» Аднак гаворкі не сціхалі. «Вядома, што бабская доля горшая. Ай, усіх доля роўная. Калі мужык здароўшы, дык затое ён больш і цяжэй робіць. Няхай баба паспрабуе зрабіць мужчынскую работу. Ой, баба больш робіць. Але бяда, што яе работа нязначна так, як мужчынская. Бо яна таўчэцца па хаце і каля хаты за ўсякую драбніцаю. І за мытым, і за шытым усё ёй патрэбна. Не пра гэта гаварыць трэба. Але на чорта тут гэтыя крыўды выказваць. Усё роўна, усяго не выкажаш і мала што тут парадзіш. А нічога, а от я скажу, от скажу, усё выкажу. Ну, выказвай, ну. Бо і выкажу. Тут гэта што, от, гаварылі пра гэтыя калектыўныя кухні. Дык яно, гаворачы, можа і добра. Ну, хто яго там ведае, але трэба адно падумаць, як яно будзе выходзіць. Чаму? А таму, што хто будзе бліжэй стаяць да гэтае кухні, заўсёды лепшы кавалак сабе або сваяку дасць. Нагледачы будуць мусіць. Добры інтарэс. Адзін будзе рабіць, а другі будзе наглядаць. Гэта вельмі лёгкі хлеб мецьме. Не, не гэтак. А як? А што ж? Добра і гэта, што ў кожнай хаце кожную раніцу на чалавек, якіх 5 ці 10 варыцца, а там адзін на сотню і, можа, больш будзе варыць, а рэшта займацца нават гэтым і не будуць. Ну, але выдзеляць табе там, як галоднаму сабаку. Карысць вялікая, што цяпер табе ніхто не выдзяляе. Не, гэтак не будзе, от выдумляюць. Дык вядома, што лепш будзе, ніхто нікому падкідаць горшага кавалка не будзе, бо тады гэта як бы адна сям'я будзе. А як жа зрабіць гэта? Як рабіць? На калектыўную гаспадарку перайсці. Узяць от хатам 10, ды злучыць разам у адно ўсю гаспадарку. Адзін будзе рабіць адно, другі другое, і спорна будзе, і плодна, як той казаў. Гэта значыцца, побаку ўсё, што нажывалася за век. Адцурайся усяго. Ну, дык можаш сабе не адцурвацца, а гібець сабе пры сваім, сваёю нішчымніцаю душыцца. То гэта ж З зямлёю нанова ўся музыка пачнецца. Нанова? А, от табе і на. Што? От мералі, а гэта нанова пачынай. Ну, але, найлепш дык сядзі на печы ўвесь век, не варушыся. Тады само табе ў рукі прыйдзе. От прыйдзе не прыйдзе, а добра кажа. Сядзі, рукі склаўшы, тык затое спакойна будзе. Волька утамілася да канца сходу. Балела ёй галава. Хацелася ісці па дварэ ў вострым паветры. Ад пярэстасці твараў, гаворак, галасоў усё мітусілася ў вачах. І ўжо як чыталі рэзалюцыю, адчула Волька, як хочацца ёй, каб хутчэй была прачытана яна. Было і накурана ў вялікім школьным пакоі, мужчыны ўваходзілі і выходзілі. Волька сядзела адна за сталом, як усе разышліся. Павольна вечар агортваў зямлю. Чарнявы Петрык пайшоў з Макаркаваю Волькаю, Алесь падышоў да стала. Не варта было так зацягваць сходу. Чаму? Трэба прывучыць жанчын да сходаў. А так дык утамляюцца, неахвотна пасля хадзіць будуць. А кожная кідае хату, спяшае хутчэй дадому. Не трэба лішне зацягваць. Дык яны самі зацягнулі. Нічога, я сама вельмі утамілася. Галава кружыцца, пасядзі. Заўтра ячэйка будзе? Будзе. Давай пройдзем па двары. Пройдзем. Паспацыруем. Давай. Белы вечар быў цяплейшы за ўчарашні. Вуліца жыла гаворкамі і песнямі. Абзывалася скрыпка, прайшлі вуліцу і назад, кончыліся канцавыя хаты, прысады чарнелі голымі бярозамі. Як жывеш, Алесь? Нічога. Здавалася, ім няма пра што гаварыць, ішлі моўчкі. А ты як, Волька? Жыву. І я жыву. А як у цябе з Ганнаю? Ты ж ведаеш. Таксама? Мусіць жа. А каморнік жа паехаў. Ну то што? А яна тут. Дома? Дома. Ну і што з гэтага? Ты ўжо забыўся яе? Не, не забыўся. Ты выбачай, братка. Я вельмі рад гаварыць пра гэта з табою, толькі з табою. Ведаеш, ты калі нудзіш па ёй, ідзі да яе. Той паехаў. А з дзяўчынай часамі гэта бывае. Часта гэта бывае у яе гадах. Не. Я да яе не пайду. Я не хачу навязвацца ёй. Ты не навязвайся, а дамагайся. Храбры рыцар, значыцца. Алесь, ты не ведаеш дзявочай душы. Ай, там і ведаць няма чаго. Сілком лезці ёй у вочы я не буду. Яна сама, думаеш, да цябе прыйдзе? Я не думаю, што яна прыйдзе. Яна таксама мучыцца. Я не падыходзіў блізка да яе, калі апошні раз гаварыў з ёю. Яна папробавала гаварыць са мною і з плачам уцякла ад мяне. З плачам уцякла? Я з тае хвіліны рашыў не ісці больш. Што гэта будзе за жыццё, калі яна будзе жыць са мной, а думаць пра таго? Яна ж, можа, і не ведае добра. Можа, а як уведае? Дык не будзе думаць пра яго. Можа. Далей ішлі моўчкі. Маўчала ўсё вакол іх. Вярнуліся назад і ішлі галосную вячэрнюю вуліцаю. Можа, зойдзем да мяне, сказала Волька. Зойдзем. Падняліся на высокі скрыпучы ганак. Нячутна адчыніла Волька дзверы. Вокны малога пакоя выходзілі на кірмашовы пляц. Яна доўга чыркала запалкамі, стоячы перад акном. Да я запалю. Алесь адчуў у сваіх руках яе халодныя пальцы, што перадавалі яму запалкі. Абрыс яе постаці варушыўся на фоне акна. Нас запалі. Якія ў цябе рукі халодныя. Сэрца затое гарачае. Не відаць нешта. А як жа ты хочаш, каб было відаць? Я, ведаеш, Волька, жаніцца буду. Як ты думаеш? О, запаліў. Што ты хацеў сказаць? Не, нічога. Не, што хацеў сказаць? Якое ў цябе там сэрца гарачае? А ты не ведаеш? У святле лямпы яна хітра па-жаночы усміхнулася. Алесь сеў на палатанае фанераю крэсла, пахла ў пакойчыку вымытаю падлогаю. Я... От што? Што? Я, ведаеш, Волька, жаніцца буду. Як ты думаеш? Што ж я тут, братка, магу табе думаць? Як знаеш. А каго ж ты браць будзеш? Знойдзецца хто-небудзь. Можаш і Ганну яшчэ ўзяць. Думаеш, яна да цябе не вернецца? Сілком жа браць не буду. На што сілком? Пра гэта ніхто не гаворыць. Хіба можна сілком? Зноў маўчалі. А ты што, адна так і жывеш? Або ты не ведаеш? Дрэнна аднай. Нічога. На тое лета вучыцца пайду. О, не пусцім на тое лета. Работнікі патрэбны. Праз гады два тады адправім, куды сабе зажадаеш. Няўжо добра, каб у ячэйцы былі работнікі-невукі? Нядобра, але іначай нічога не зробіш. Ты гэта ты, напэўна, кажаш? Не пусціце? Не. Пусціце, пусціце. Не, не пусцім. Алесь! Яна крыкнула і падперла кулакамі бараду. Так і стаяла некалькі хвілін пасярод пакоя. Вочы яе калолі яго, і губы моцна сціснуліся. Чаго ты крычыш, Волька? Яна зноў крыкнула: «Алесь!» І раптам здзівіла яго. Падышла да стала, узлягла на яго локцямі і заплакала. Чаго ты? Нічога ты не разумееш. Што? Дзеравяны ты, каменны. Чаго ты плачаш? Ну, Волечка. Не пусціце вучыцца, не пусціце вучыцца. Не пускайце, не пускайце, не пускайце, толькі на што ўсё так гаварыць заўсёды. Можа, мне зусім і не хочацца ехаць нікуды вучыцца. Можа, я пагаварыць аб чым такім з табой хацела. Утамілася я. Раніцою устаю, і спаць мне заўсёды хочацца. Ты ведаеш, якая я ўтомленая. У цябе што? Ты прыйдзеш, сход ячэйкі правядзеш сход гаспадароў, пасля паедзеш, парэш на поле. Ты мужчына, ты здаровы. Не, і не гэтак, не тое. Адпачыць мне хочацца. Ну, то бяры водпуск, едь да сваіх у сваю вёску, а не дык чакай вясны, у дом адпачынку пашлём. Яна маўчала, села за сталом, сядзела так, падпёршы твар кулакамі. За тонкаю дашчанаю сцяною гаспадара кватэры рыжага Хоні цікаў будзільнік, плакала дзіця. Волька моўчкі адарвалася ад стала, зашмаргнула паркалёвыя фіранкі на вокнах. Зноў стала на ранейшае месца каля стала. Пачакай, сястрыца, вясны, тады доўгі водпуск возьмеш. Цяпер яна усміхнулася. Дурная я, плачу, неведама чаго. Расклеілася. Знемаглася я, сам бачыш. Эх ты, ліха яго бяры, нічога не думай, што я такая вельмі далікатная, кволая. Колькі часу цяпер? Нічога ты заспакойся, грошай у цябе хапае на пражыццё. Пакуль што хапае. Ведаеш, ты куды пойдзеш ад мяне? Дадому. Ідзі да Ганны, ты ж сумуеш па ёй. І ён памаўчаў і сказаў: сумую. Мне думаецца, што яна ўжо забыла пра каморніка. А ласкі яе мне не трэба. Ласкі? Ласкі? Ніколі. Ніколі нічые ласкі не трэба. Але тут хіба ж гэта ласка можа быць? Я сам не ведаю, што ты гаворыш. Калі яна заплакала перада мною, я да яе не пайду. Наадварот, пайдзі, калі яна заплакала, прыгалуб. А не будзем больш пра гэта. Можа, яно так неяк аформіцца. Сядзелі моўчкі. Яна была поплеч з ім. Ты каго кахаеш, Волька? Я ж табе неяк гаварыла. Зноў памаўчалі. Ціха як. Ненадоўга гэта. У гаспадара за сцяною дзіця заўсёды мне спаць не дае. Трэба дзе кватэру змяніць. Але заўважыў. Валасы ў Волькі прыгожа кучаравіліся над шыяй. Ты завіваеш валасы? Ніколі. А чаму ж яны А, гэта так раскідаліся. Ён узяў яе за руку. Пачакай, пачакай, я валасы папраўлю. Няхай будуць так. Сціснуў яе руку. Яна адказала яму гэтым жа. Сеў да яе бліжэй, бачыў і адчуваў, як зачырванеўся, загарэўся яе твар, раптам стала яму радасна і добра, прыціснуўся лбом да яе галавы. Яе валасы казыталі яму вочы. Маўчалі абодва. Слухалі, чакалі. Сядзелі так блізка-блізка, прыціснуўшыся. Добра як, сказала яна. Добра. Ціха. Волечка. Ну, чаго ты? Ціха, ціха, нічога не гавары. Абхапіў яе рукамі, адчуваў, як гараць яе шчокі. Пацалаваў у твар, пацалаваў у вочы, у губы. Яна спачатку павісла на яго, пасля моцнымі рукамі абхапіла яго за шыю, не адрываючыся ад яго. Родненькая. І яшчэ была цішыня. Я патушу агонь. Не, не, любенькі. Чаму? Яна ціснула яго да сябе, абхапіўшы рукамі яго шыю. Дыхала цяжка, гарэла тварам. Ён схапіў яе на рукі і падняў. За сцяною заплакала дзіця. Плакала доўга ўвесь час. Лямпа гарэла цьмяна. Яны нічога не памяталі, не ведалі апроч гэтай сваёй вострай блізкасці. Пасля, як зноў села яна, папраўляючы валасы і сукенку, ён пацалаваў яе ў галаву, пагладзіў валасы. Волечка! Яна ўсё падбірала пад грэбень валасы. Ціха было вакол, і слаўна было яму дваіх у гэтай цішыні. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Вецер зганяў пакурчаныя лісткі з дрэваў. Чорныя, апошнія, дзьмуў сіверам сініх палёў. На картапляніку ў зацішку маўчалі сабакі, коні пасталі на сена. Пад вечар Юзік вучыўся калоць дровы. Юрка стаяў каля яго, залажыўшы рукі ў кішэні. «Да я попробую, ай ты не ўмееш. От лепш за цябе яшчэ. Я дома заўсёды калю. Ай пачакай, я захвочуся». «Чаму ты тупіцаю колеш? Бо тата не дае вострыя сякеры, кажа, што я яшчэ калена рассяку сабе. Ай, вельмі ж баязлівы нешта твой тата, думае, што ты гэтакі няўдалы нейкі». Не, ён не думае. Ой, фу, утаміўся. А ты урокі ўжо вывучыў? Не. І я не. Ха, буду вечарам. Вельмі ж гэтая матэматыка, каб яна згарэла. Гадасць нейкая, цяжка вельмі. А мне ж задача дык нічога. Уй, нічога. А учора дык і не рашыў, як настаўнік пад дошку выклікаў. Чаму гэта не рашыў? Або і не, і не. А я от і рашыў. Гэта адно, што крэйда брыдкая, дык напісалася было нядобра, прачытаць цяжка было, дык я і не адказаў добра. Юзік кінуў тупіцу пад паветку і заспяваў. Юрка падсвістваў. Ой, полі, полі, карчомка стаяла, пасля двух разам трай-рай, трай-рай, тра-та-тай, карчомка стаяла. Пасля зноў Юрка падсвістваў Юзіку. А ў той карчомцы пілі два уланы. Юзік, а што гэта за уланы? А, салдаты гэтакія. А, салдаты. Ведаеш што? Ну што? Эй, мусіць, наш конь зараз здохне. Чаму? Ну, бо ўжо зусім нічога не есць. Адно ўсё галавой аб жолаб трэцца. А чаго ж ён трэцца? Не ведаю, мусіць, гэта яму свярбіць ці што. Дык у яго ж ужо зубоў, мусіць, няма. Няма, паз'ядаў. Слухай, а хадзем паглядзім вашага каня. Хадзем. Сівер шумеў у двары саломаю, кудлачыў шэрсць на рыжым сабаку. Гэта, Юрка, ваш сабака? Наш. А дзе ж вы яго дасталі? А, гэта я яго з-пад разніцы прывабіў. Тата раней крычаў, а цяпер не, я яго картопляю падкормліваю трохі, а рэшту ён сам жывіцца. Выдумаў, дзе ён тут табе вельмі пажывіцца? А чаму не? Сабака заўсёды знойдзе чым пажывіцца, гэта ж ганчак. Ты паглядзі адно, якія ў яго ногі, бачыш? А які зад у яго з гладкаю шэрсцю тонкі? Эй, бо худы дык і тонкі. От паглядзіш, як яго адкармлю. У хляве конь глядзеў у жолаб. Стаяў і не варушыўся. Адно паварушыў вухам і прыгнуў яго ў той бок, дзе заскрыпелі дзверы. «Што вы тут робіце?» — сказаў крываносы Мікалай, выходзячы з агароду. На плячы ён трымаў лапату. «А нічога. Глядзімо, ці і конь есць». «Ты, дзе ён табе тут будзе есць, я казаў бацьку. На шкуру трэба прадаць, а то ён заваліць хлеў, тады адну клопату вывалакай яго, а гэта сам яшчэ зойдзе». Зачынілі хлеў і стаялі ўсе ў троху двары пад ігрушаю. «Эх, дзічка», — сказаў Мікалай, задзіраючы галаву на грушу. «Яна лепш нават за фунтоўку або сапяжанку», — сказаў Юрка. «Я і богу ж праўда. Я, можа, з 10 рэшатаў дзічак у сене нагнаіў. Ужо можна есці». Мікалай цыкнуў праз зубы слінаю, Папаў якраз на свой левы бот. Падняў нагу, падкурчыў, выцер аб халяву правага бота і пайшоў да сянец, ківаючыся з нагі на нагу і паварушваючы плячыма. Па вуліцы ішоў Алесь. Мікалай гукнуў: «Алесь, курыць маеш?» Алесь падышоў да варот, Мікалай падаўся туды. «А дзе ты быў з рыдлёўкаю?» «От хадзіў, шулы ў хоні укопваў, вароты ад вуліцы ставіць». «Нішто зарабляеш?» «От так сабе, чорт яго». «Чаго ты?» «Ай, нядобра неяк. От усё, здаецца, ішоў бы некуды, а куды, і чорт яго ведае, нешта. Ай, не сядзіцца мне на адным месцы». «Куды ж табе ісці?» «Ды так, нікуды. Не то, што мне трэба ісці куды, а так вось цягне». «Гэта значыць, добра там, дзе нас няма?» «Ну, не тое». «А што?» «Ай, от, так сабе». «Ай, што ж, ні да чаго я не прывязан тут. Нікога сказаць і роднага няма. Каб гэта дзе будоўлю якую вялікую разузнаў, дык адразу туды і падаўся б. Каб дзе вялікая работа адкрылася, дык тут бы доўга не сядзеў бы, унь. Як мы на ўсе масты пасля вайны рабілі, а? Пасля палякаў. Дык я там цалюткае лета, восень і нават пачатак зімы перабыў. Тады неяк і жылося іначай. Ай, сказаць, чаго тут мне лішняе ліпець на адным месцы». «Ты, значыцца, намерыў падацца куды іначай ад нас, а? Ці як гэта?» «Ну, не то, што намерыў, але ўсё нешта рупіць мяне. Здаецца, што не там я знаходжуся, дзе мне належыць быць. А ты ж як, а? Ты жаніцца будзеш?» Алесь успомніў сваю ранейшую гаворку з ім і сказаў: «Буду». «А скора?» «Як скора? Пэўна, што не сягоння». «Ай, ей-богу ты, Алесь, ну не адцягвай, а? Я табе тады гаварыў і цяпер скажу, што табе самая пара. Ты ж жывеш, можна сказаць, ты ж на сваім месцы, ты займаешся тым, што табе трэба». Алесю не хацелася гаварыць пра гэта, і ён папробаваў пажартаваць. «Ну, а ты ж сам». «Я? Ай, ха-ха! Я бродяга! Куды там мне?» «І зямлі ніколі браць не думаеш? А што я з ёю рабіць буду? Наўрад ці я тут прабуду больш, як да вясны. Куды-небудзь вялікіх работ шукаць пайду. Будоўлі дзе якое. Ну, а там? А гэтаксама і там. Усё як бы да часу. Не да часу, адна галава не бядна. Чуў прыказку? Ну, а як жа ты так, без бабы? Эт, што там, жывучы, ўсё бывае. Для жывога чалавека ўсё усюды». І цыкнуў праз зубы слінаю на халодную зямлю. Толькі і бачылі Ганну той вечар у садзе на гулянцы. Перад гэтым некалькі дзён зусім яе нідзе відаць не было. Таксама і пасля таго вечара. Клямусь увесь той вечар не адыходзіў ад яе і цягнуў усё як скакаць польку. Яна ўсё адмаўлялася, нарэшце не выбыла да канца і сказала Клімусю, што зусім пойдзе дадому. Дык я правяду цябе? Правядзі. Клямусь пад руку павёў яе дадому, пастаяў на змрочнай вуліцы з ёю напроці яе хаты, трымаючы яе за руку вышэй локця. Я чуў, што ты замуж ідзеш. Ідзі ты. Ад каго ты чуў? Гавораць. Ай, плешчуць языкамі, мусіць, няма чаго рабіць людзям. Некаму дзела да каго, хто ідзе замуж, хто не ідзе, усіх апалошчуць. Дык гэта ж я не выдумаў. Я ж на цябе нічога. Клімусю не хацелася развітвацца з ёю. Давай паходзім па вуліцы. Не, я пайду. Чаму яшчэ ж рана, ну, паходзім, а? Мне трэба ісці. Ён сціснуў яе пальцамі над локцем, пробуючы ісці. Клямуська, пусці. Якая ж ты упартая, сам упарты, ды на каго складае. Клімусь нехаця развітаўся з ёю, сціснуўшы яе ўсю рукамі сваімі. Яна вырвалася ад яго і пабегла ў двор. Клімусь вярнуўся назад у сад. З таго вечара яна зноў нідзе не паказвалася. Днём суседзі бачылі яе, як управлялася яна ў дварэ і на прыгуменні, а вечарам сядзела яна дома, і сумная, і поўная трывожнага чакання. Раз вечарам здалося ёй, што пазнае яна ў дварэ крокі і стук Алесевых ботаў. Яна ўстрывожылася, не ведаючы, што гаварыць яму, як трымацца перад ім, гатовая моцна заплакаць, і паспакайнела, калі з сянец увайшоў Вашыновіч. Сядзела ў цёмнай хаце і слухала, як у кухні бацькаў кум Вашыновіч гаварыў з бацькам. Учора Хоня прыехаў з горада і гаварыў, што бачыў там каморніка. Па вуліцы ішоў, кажа, выфранчаны жоўтаю палачкаю. Пазнаў, кажа, яго, сам скланіўся і дзень добры даў. Пачуўся голас мацеры. Далікатны чалавек, вучоны, разумны. Бацька запытаў: а чаго гэта Хоня быў у горадзе? Ай, мала чаго, балагол бывае, вазіў некага ці нешта. Кум, не спяшаючыся, закурыў, помаўчаў і хітра запытаў: можа, што пісаў вам? Хто? Каморнік? Не. А можа, Ганне што пісаў? Бацька памкнуўся быў сказаць «не», але б нечым здагадаўся, хітра паглядзеў на хітрага кума і адказаў: а хто яго ведае, каб ёй напісаў, што дык яна ж усё роўна не пакажа. Кум ядавіта усміхнуўся і сказаў толькі адно слово: ага. І пачаў з бацькам гаварыць пра цану на конскія хвасты. Тады Ганне стала горна і нядобра. Злосць з'явілася і на бацьку за ўсю яго гэтую палітыку, і на мацеру, і на хітрага дзядзьку, бацькавага кума, за яго гэтую нядобрую гаворку. Яна глянула ў акно. Цёмны пусты быў вечар. Яна пранула ватовую братаву кароткую капоту і выйшла на двор. Зямля была цяплейшаю, як усе тыя дні, і ў цемені здавалася мякка, як пасля цёплага дажджу. Пастаяла на вуліцы, пачула музыку, пайшла ў той бок. Музыка была ўсё ў тым жа садзе, дзе быў сельсавет, увайшла ў сад. Шумна было, людзей было шмат. Акно сельсавецкага пакоя было адчынена. Накурана ў пакоі было вельмі, і дым выплываў праз акно. Знадворку ў акно навісла куча хлопцаў, дзяўчаты сядзелі на лаўках, у сярэдзіне было цесна і таксама шумна. Хлопцы сядзелі на сталах, на лаўках, на крэслах, сядзелі цесна, глядзелі на расстаўленыя перад імі ноты. Дзяк Скварчэўскі стаяў перад імі ў тоўстым жаўтаватым фрэнчы, кусаючы ніжнюю губу. У руках трымаў белую, тонкую, кагадзе выструганую ім самім з жаўтаватага дзерава палачку. Выгляд у яго быў вясёлы, вочы смяяліся, зубы кусалі ўсё ніжнюю губу. От ён пастукаў аб стол сваёю палачкай, выцягнуў яе перад сабою, раўналежна з ёю выцягнуў і левую руку. Узварухнуў левую рукою, адкінуў бок правую руку з палачкою і нават паціснуў плячом, скрывіўшы на левы бок увесь твар свой. Грунулі мядзяныя зыкі, і ў наступны ж момант звыклым ужо рухам рук зноў сцішыў Скварчэўскі ўсю капэлю. «Габой, габой, га? У такт пападаць трэба! Флейты, смялей!» І зноў махнуў палачку. Цяпер хвілін 10 грымела капэля. Скварчэўскі, сочачы і вушыма, і вачыма за ўсім, толькі ледзьве паварушваў рукамі, крывячы часта твар у бок флейты. Клямусь баязліва глядзеў на яго, палохаючыся кожны раз, калі здаралася дзьмухнуць у трубу не ў такт. «Не курыце, грамадзяне!» — папрасіў Скварчэўскі, скончыўшы. «Акно адчынена, выцягне!» «Хто хоча курыць, можа на двор выйсці!» Рыжы Хоня, стоячы каля дзвярэй, пацягнуў з кулака і схаваў у пальцах зноў папяросу. «Грамадзянін Хоня Залмановіч, я прашу не курыць!» «Ай не, я ўжо скончыў!» Вакол зарагаталі. «Хоня Залмановіч музыку любіць!» «Ха! А Хоня і сам добры музыкант! Ой, з яго лепшы курэц, як музыкант!» Падаўшыся ў дзверы, Хоня моцным шэптам растлумачыў усім, хто стаяў каля яго. «Гэта я, ну, гэта, нёс збанок гуркоў ад сястры. Ну, з расолам. Ага. Ось, іду, чую, граюць. Каму гэта няма ахвоты музыкі паслухаць? Ого!» Ён перамяніў у руках з левай рукі ў правую збанок з гуркамі і падаўся на ганак. Скварчэўскі сказаў хлопцам: «Будьце гатовы!» і разлажыў перад імі новыя ноты. От ён зноў пастукаў палачку аб стол, от зноў упіліся ў яго вачыма хлопцы, зноў махнуў ён рукою і кінулася ў свет грымучая весялосць. «От ба прыждалі, — сказаў Хоня, стоячы на ганку. — Дзякуй Богу, прыждалі свае музыкі!» Нехта адказаў яму: «Гэта ў іх апошняя рапяціца. А тады што? А тады, як мае быць, граць будуць». У садзе было шумна. Цёмны вечар чула думаў, прыпаўшы да зямлі. Ветру не было, і раставаў лёгкі холад. Ганна стаяла ў садзе адна, ні пад кога не падыходзячы. Каля яе шатнуўся Юрка. «Чаго ты, Ганна, стаіш адна?» «Так сабе». Юрка пабег туды, дзе было цясней і весялей. Ганна адышлася да варот, узлягла на нізкі жардзяны плот, глядзела на пустую вуліцу, чорную платамі і голымі дрэвамі. Музыка ўсё бегла шырокімі хвалямі ў свет. Магутныя зыкі вскідаліся, беглі ў абнімку, рассыпаліся незлічонасцю звонкіх кропель вады, у адзін момант зноў гусціліся ў неабдымную хвалю і беглі, Беглі, беглі. І здавалася, што не сутулаваты гэта Скварчэўскі махае там рукою, і не тыя ж самыя хлопцы твораць там гэтую вялікасць. Сум, журба, захапленне вырасталі ў душы дзяўчыны. Цвілі ружы ў дзяўчыніным сэрцы, чарнелі і вялі іх пялёсткі і зноў змяняліся і ружавелі. Маладосць і каханне поўнілі дзяўчыну, і цяжкасці чалавечых бур паведамлялі ўжо яе аб нязведанай глыбіні свету. У радасцях і пакутах пазнавалася гэта. От я ўжо некалькі дзён клапачуся пра ўсё гэта. Знайшоў ужо кватэру, вясёленькая кватэра, вокнамі на рэчку. Толькі што над самым домам кожную раніцу у манастырскай царкве на паўгадзіны ў звон б'юць, паспаць не даюць. І ход асобны з кватэры, замкнуў ключ у кішэню і пайшоў. Так што ты ведай адно, дзён праз 5 чакай мяне. Прызнацца, мне самому не хочацца ехаць. Уся вуліца выбежыць глядзець, як мы ад'язджаем. Я думаў раней даць тэлеграму, каб ты выязджала, але я ведаю, што не прыехаць не можна. Па-першае, у хаце ў вас будуць непрыемнасці, як гэта, дачка ідзе замуж і маладога няма, сама да яго едзе. Па-другое, можа, нават цябе зусім з дому і не пусцілі б так. Дык я прыступіў да працы ў зямельным аддзеле і адначасова падаў заяву, каб далі мне на 2 сутак водпуск. Дык праз дзён 5 чакай мяне і сама рыхтуйся да выезду. Калі буду выязджаць, паведамлю тэлеграмай. Учора заходзіў да мяне Паўлік Кулікоўскі, той самы, з якім ты таксама, як і са мною, некалі бачылася ў горадзе некалькі разоў. Ну, той, пра якога мы ўспаміналі раз, калі я жыў у вас. Ён гэтым летам ажаніўся, прывёз жонку з Мінску. Мінчанка яна і родам. Прыгожая, але мне не падабаецца. Дык яна там служыла недзе, а тут не дае яму супакою, не хоча жыць тут. Што гэта, кажа, за горад, усяго якіх-небудзь 20 вуліц, і тыя амаль усе дзеравяныя. Грызе яго, каб стараўся перавесціся ў Мінск. Я яшчэ больш цябе кахаю, калі само напрошваецца параўнанне цябе з іншымі. Я памятаю, як ты муку сеяла, якая ты была ў тую хвіліну, калі я падышоў да цябе. Ты ўвесь час стаіш у мяне ў вачах, і я ўсё думаю пра цябе, як у якім тумане. З тых дзён, калі выехаў ад вас, не магу ніяк сабраць думак, каб стала засесці за работу. Калі ты прыедзеш, тады пачну працаваць над сваёй дыпломкай. Цяпер пасля зямельнага аддзела спацырую каля свае кватэры па беразе рэчкі. На другім беразе стукае, шуміць новая электрастанцыя. Тут жа бераг пусты і вада халодная. Сіняя вада і глыбокая. І я рад, што ў гэтым акруговым горадзе займуся зараз дыпломкаю, і ты будзеш пры мне. Я ўжо нагледзеў табе падарунак, куплю тады, калі прыедзеш. А што не скажу, няхай гэта будзе табе сюрпрызам. Паўлік Кулікоўскі часта да мяне заходзіць, асабліва цяпер пачаў, калі ў яго вельмі далёка зайшлі непаразуменні з жонкаю. Прыходзіць і гаворыць аб чарговых справах нашага акруговага зямельнага аддзела. Раней дык ён мог гаварыць аб усім, чытаў шмат, любіў музыку, а гэта высах неяк і ўсё як бы куды спяшае. Да чаго можа дайсці ў чалавека? Што значыць павязе ў жыцці? Заўсёды гаворыць ён мне, калі мы пачнем аб гэтым гаварыць. От я, кажа, разлучуся з жонкаю на вясну, тады мне і павязе. Паеду, кажа, куды-небудзь на вялікую практыку, займуся вялікаю работаю. Невядома, як гэта ўсё будзе, пабачым. Дык чакай ад мяне тэлеграмы і збірайся. Я тады нічога з вашымі пра гэта ўсё не пагаварыў. І ты, мусіць, сама нічога не сказала ім, ведаю я цябе. Дык ты як-небудзь скажы, так, каб лішне доўгіх гаворак і разваг не было. Калі на тое пайшло, пачытай ім гэты ліст, абы ўсё зрабілася без усялякіх там замінак і зацягванняў, каб ніякіх цырымоній не было. Мусіць, табе давядзецца яшчэ вытрымаць націск наконт шлюбу ў царкве. Трымайся і чакай мяне. Я цябе кахаю вельмі моцна. Чакаю цябе, і ты чакай мяне. 12 лістапада. Андрэй. Ганна дачытала ліст, заплюшчыла вочы, прыціснула ліст да лба. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. І як гэта зноў усе зараз жа ўсё ўведалі. Якім гэта чынам маглі дазнацца, што было напісана ў тым лісце, калі Ганна толькі пачытала яго аднаму бацьку. А тады і ў хаце нікога не было. І не чытала нават усяго, а толькі ўрыўкі. А Юлік Барановіч хіба калі каму што гаворыць пра свае сямейныя справы. Перш за ўсё, Сабастыяніха пачала шкадаваць, што гэтакая прыгожая і здольная дзяўчына гэтак не па-людску замуж ідзе. Каморнік нават не хоча, каб адбылася хоць якая-небудзь вясельная вячэра або абед з усімі сваякамі і сваячкамі, не гаворачы ўжо аб шлюбе ў царкве, што каморнік стараецца толькі як выхваціць Ганну з дому, каб яна больш сюды нават ніколі не глянула, каб адцуралася бацькоў, братоў, усіх родных, каб выраклася Бога. Ха, і ўсё за тым, што ненавідзіць чамусьці каморнік самога Юліка Барановіча. А гэта дык зяць. І яшчэ. Вядома было Сабастыянісе, што каморнік пісаў Ганне ў тым лісце, каб яна нічога з дому не брала, барані Божа, каб нічога. Нават калі маці будзе даваць падушкі, ды каб узяла адну, не больш. Бо кажа ён, што у яго для Ганны знойдуцца і падушкі, і ўсё іншае, чаго нават дома у свайго бацькі яна і не сніла. І што ён яе будзе на руках насіць, што яна будзе за ім панаваць, што ён не дазволіць на яе ветру павеяць. Але ўсё гэта будзе толькі ў першыя часы, а пасля раптам мінецца гэтае Ганніна панаванне. Далі Бог мінецца, бо цяперашнія шлюбы нямоцныя, бо каханне адно не трымае, надоўга не звязвае людзей. Патрэбен Бог і сумленне, закон патрэбен. Тады хоць і апрыкраюць адно аднаму, хоць і цяжка жыць разам, хоць і ненавідзяць адно аднаго, але жывуць, трымаюцца. І такім чынам трымаюць сям'ю, выхоўваюць дзяцей, якія ведаюць, што трэба жыць часам з квасам, парою з вадою, што гэтага ніколі ў жыцці не мінеш. Адно трэба быць добрым і літасцівым усюды і заўсёды. Пасля ж, як пасівее галава, тады спакойна ўжо будзе дажывацца век, бо за доўгія гады прывыкнецца, перажывецца, ўсё будзе добра, спакойна і ціха. Каморнік жа думае, жыве іначай, і ніколі Ганна не знойдзе з ім свайго шчасця. Ён так выразна напісаў Ганне, вось так і напісаў. І адкуль гэта Сабастыяніха магла дазнацца пра ўсё гэта? Барановічаў кум Вашыновіч гаварыў дома жонцы. Я не зайздрошчу, я кажу, няхай тымчасове здаровы жывуць. Я такі чалавек. Але не магу не сказаць, што нешта гэта робіцца не так, як трэба. Калі ты хочаш быць зяцем, дык, ну, ці так гэта, вось гэтак робіцца, а? Ён жа нават і з бацькам ні разу як з чалавекам не пагаварыў. Не пагаварыў тымчасове ні разу, як мае быць. Што гэта, бацька не такі чалавек, якога яму трэба, ці што? Яна ж гэта сама пра ўсё і гаварыла з бацькам, а ён хоць бы слова сказаў. Але яна таксама, от бо маладыя цяпер якія, я ж кажу, няхай здаровы жывуць ды разжываюцца. Я не зайздрошчу. Няхай мяне Бог крые, у мяне нават тымчасове і ў думках нічога гэтага няма. Не такі я, дзякуй Богу, чалавек. Табе яна ўпадабалася, то ты бяры яе сабе на здароўе, але будь ты ж чалавекам. Так, будь чалавекам, ты ж ведаеш, што ён напісаў ёй. Чула, адказала жонка. А дзе ты чула? А, Сабастыяніха гаварыла. Хо! Што гэта табе Сабастыяніха гаварыла, дык гэта плюнь ты на гэта. Мала табе там баба якая нагаворыць. Бабы заўсёды языкамі любяць трапаць. Мала што там Сабастыяніха нейкая гаварыла, я і сам без ніякай там Сабастыяніхі ведаю, што Юлік павінен тут паставіць на сваім. І ніякіх тут бабскіх плётак мне не патрэбна. Сабастыяніха гаварыла праўду. Якую? Што так па-сабачаму аддаваць дачку замуж нельга, бо ўсё роўна ненадоўга гэтая музыка. Гэта ўжо як Бог дасць. Ой, вельмі вы ведаеце, бабы. Тут, можа, ненадоўга, а можа, і якраз надоўга. Хто ведае? Тут не ў гэтым уся музыка, а ў тым, што Юлік павінен быць цвярдзейшым і зрабіць усё, як мае быць, каб не рабілася ўсё на смех людскі. Мне дык, ну, ніякага дзела да гэтага няма. Але калі з гаворкі прыйшлося, дык я скажу. Скажу гэта самому Юліку ў вочы. Я яму тымчасове не зайздрошчу і нічога дрэннага яму не жадаю. Ай, Бог з імі, няхай ім Бог памагае. Ай, мне што, я тымчасове такі чалавек. І доўга ён яшчэ гаварыў аб тым, што ён такі чалавек, што нікому ён не зайздросціць і што ніколі не трэба слухаць бабскіх плётак. Гаварыў, стараючыся задушыць у сабе вострыя прыступы нездавальнення, што Юлікава дачка, маладзейшая за яго дачку, так добра замуж ідзе. Алесева ж маці сказала раз, нясмела паглядаючы на Алеся: «Гэта такі праўда, што Барановічава Ганна замуж ідзе за таго, ну, таго самага каморніка». Алесь, стараючыся больш не гаварыць пра гэта, сціснуў губы, памаўчаўшы, адказаў: «Ну, няхай ідзе. Каму якое дело?» Маці ўздыхнула і сказала: «Ай, загарадзі ты, сынок, у садзе каля вуліцы тую граду, пакуль зямля не замерзла. А то вясною таксама не прыбярэшся, як і цяпер, і не будзе дзе рассады пасеяць». «Чаго вы, мама, злуеце?» «Я не злую». «Не, злуеце. Ай, калі бо ты гэтакі гаспадар». «Які ж я гаспадар?» «А такі, што за ўсю вясну не прыбраўся нават плоту загарадзіць». «Але ж вы нікога не наймалі плот гэты загараджваць?» «Не наймала, але без свае рассады была». «Я вам дастану чужое, але лепшае за гэтую вашу сваю». «Ай, табе нічога не трэба. Калі заводзіш гаспадарку, не гэтак трэба займацца ёю. Трэба пільнавацца яе, а не прападаць вечна на гэтых сваіх ячэйках». «Чаго вы ад мяне хочаце, мама?» «Жаніся ты, жаніся. Я не магу адна ў хаце. Старая, не гады мне. Табе пра мацеру і галава не баліць». «Чым я вас калі крыўдзіў, мама?» Яна яшчэ нешта пачала гаварыць, стараючыся давесці сваю праўду. Алесь моцна стукнуў дзвярыма і пайшоў з хаты. Хацеў пайсці да каго з суседзяў, але пабаяўся, каб не патрапіць на гаворку пра каморнікава вяселле з Барановічаваю Ганнаю. Пастаяў на вуліцы, пакурыў, падышоў да сельсавета. Там было цёмна і пуста. Нядобра было яму так аднаму. Зайсці да Волькі, падумаў ён. У яе гарэла святло, пастукаў з вуліцы ў дзверы. Адчыніла Волька, прыбраная, ружовенькая, ў белай палатнянай блузцы з вышытым каўнерыкам і паяском. «Заходзь, Алесь!» На ложку сядзела незнаёмая дзяўчына, падобная трохі на Вольку, толькі белая, з сінімі вачыма. «Будзь знаёмы, моя сястра прыехала пагасціць». «Надоўга?» «На дзён 5». Алесь глянуў на дзяўчыну. «А чаму на такі малы час?» Голас у яе быў прыемны, пявучы. «Некалі зімою прыеду, будзе тады і павальнейшы час. От прыехала паглядзець, як яна тут жыве, даўно не бачыліся мы з ёю». Алесю яна спадабалася. Прывабная яна была, слаўная, такое уяўлялася яму. Ён сеў, памаўчаў. Волька перакладвала ў куфэрку нейкую бялізну, паглядала на яго з-пад ілба. З таго вечара яны не бачыліся яшчэ. Ён адчуў, што нешта між імі існуе і што трэба разбурыць некалькімі словамі. Так было нядобра. Ён паглядзеў на Вольчыну сястру. Слаўная якая, падумаў ён і сказаў: «Ну, я пайду». Пасядзі, Алесь, другім разам зайду. Пасядзеў бы. Пайду. Волька паглядзела на яго. Ад яе зірку яму зрабілася лепш, чым было дагэтуль. Але ён пайшоў, бо цяпер у прысутнасці сястры нельга было як-небудзь іначай пагаварыць з Волькаю. На дварэ пробаваў дзьмуць нясмелы ветер. Алесь зашпіліў каўнер. Вольчына сястра стаяла ў яго ў вачах, і раптам вялікі сум па дзяўчыне агарнуў яго. Па дзяўчыне такой радаснай, жывой, якой уявілася Вольчына сястра. Калі яна паедзе? Заўтра зайду, думаў ён. Ах, куды цяпер пайсці? Ішоў цёмнаю вуліцаю. Побач з цёмнымі абрысамі царквы ў Скварчэўскага свяціліся вокны. Хіба зайсці, падумаў, пастаяў. Рашыў увайсці. Скварчэўскі сядзеў за сталом, разварочваў запыленыя скруткі нот. Сказаў весела, гледзячы на Алеся: «З гары дастаў. Усё роўна, як на дарозе знайшоў. Ведаеце, што гэта за п'есы? О-хо-хо! От вам увертюра з оперы «Кармен». Бачыце? Увертюра з оперы «Кармен». Чулі калі? Я сам у палку на флейце граў, а самую оперу у Мінску, у тэатры чуў. А? Што?» Скварчэўскі раптам усхваціўся, шмаргануў па твары рукамі, нервова прабегшыся па пакоі. Стаў перад Алесем. «Я вам зараз у двух словах. Кінь гэтае вам, гавары ты. Ты, ну, дык ось». Яшчэ бліжэй падышоў. «Я дастаў рукапіс. Я заўсёды цікавіўся. У Мінску, як быў. Знаёмы адзін музыкант перапісаў мне увертура да пастаноўкі дзяржаўным тэатрам п'есы. От забыў якога пісьменніка, ай чужаземнага нейкага. Спадчына завецца п'еса тая. Увертура, капеля і хор галасоў разам. Ведаеш? Мы класічныя рэчы будзем тут граць. Я кажу, класічныя. Ведаеш ты, таварыш Алесь, я ж цяпер жыць пачаў, далібог, толькі цяпер жыць пачаў». Раптам ён глянуў у кухню. «Люба!» Жонка глянула ў адчыненыя дзверы. «Люба, ты нам з таварышам Алесем гарбаты!» Зноў да Алеся. «Першая задача — год з капелію працырымоніцца. Год? Не менш! Сапсаваць не штука, але каб правільна разумелі музыку. Ну, а пасля? Пасля хор! Гэтых самых, што са мной у царкве спявалі, я іх на іншыя рэйкі перавяду». Алесь маўчаў. «Толькі я от усё збіраюся сказаць». «Ну, гавары. Тут справа простая. Праз які-небудзь год, ці, можа, хоць і больш, на курсы якія-небудзь трэба мне. Калі там тое ў мяне было, я адстаў ад сучаснай музычнай школы». Алесь панура сказаў: «Грошай няма. Што ты зробіш?» Той як бы не заўважыў. «Хоць гады праз два. Тады пабачым. Ай, трэба не іначай, бо я займаюся от і Адчувае, што маглі б тут увесь свет здзівіць. Чуў нашу апошнюю рэпетыцыю? Гэта ў сельсавеце? Ды не, тут у мяне. Не чуў. О, трэба было паслухаць. Хлопцы здольныя, таленты. Я іх усіх на рэйкі паставіў. Цяпер простыя рэчы ідуць у нас, простенькія. А пасля будзем на іншы маштаб пераходзіць. Алесь выпіў з ім гарбаты, маўчаў, слухаў. Той усё гаварыў, развіваў планы, стараўся ўцягнуць у гаворку жонку. Адыходзячы, Алесь паглядзеў на твар гэтага аптыміста. Твар яго быў светлым, жыццярадасным. Трохі рассеяўшы ранейшыя нядобрыя настроі свае, Алесь выйшаў. Ціха было на вуліцах, каля пажарнага склада гарэў ліхтар і варушыліся каля яго чорныя постаці. Чуваць была гаворка, недзе за некалькі вёрст быў пажар. Ружовы промень ледзьве трапятаўся на чорным небе, Алесь падышоў. Каля помпы стаялі ўчатырох. У помпу была ўпрэжана пара коней, у тры бочкі было ўпрэжана па каню. Хлопцы, падперазаныя пажарнымі паясамі, спрачаліся. «Но, лезь на бочку, а ты? Чаму, конечно, я? Чаму ты не хочаш? Слухай, давай ты лезь на бочку. А ён? А што ён? Чаму ж гэта ён не хоча? А ён на помпу сядзе. От які ён разумны, няхай паспрабуе на бочцы». Пастаялі, памаўчалі і зноў пачалі спрачацца. Закурылі. А водбліскі пажару пачалі меркнуць. «Ну то паедзем ці не?» «Ну а як жа? Можа, ўжо і не варт. Як гэта не варт? Чаму гэта не варт? От дурны. Так жа ж патухла ўжо. Ды дзе яно к чорту патухла? Ну дык паглядзіш!» Непаваротлівая постаць узлезла на бочку, глянула паверх нізкіх стрэх і платоў. «Ну, але... Ага, мусіць тухне ўжо. От чэрці, каб на вас халера. От заўсёды гэтак. Якія ж з вас пажарнікі, а абібокі таўкачы. А ты? Чаго ж гэта ты не хацеў на бочцы трасціся, а? Ай ж ты галава. А ты што? Глядзі на сябе. Ай, пажарнікі, каб на вас агні. Ну, але, ай, трасца вашай матары». Алесь адпачываў ад усяго. Дні былі хмурныя, мяккія, у высокім небе плылі абрыўкі хмар, і ўсё было прасторным на зямлі. Коні паволі ішлі мяккую дарогаю. Ідучы поплеч за лесем, Тамаш гаварыў. «Нават Лявон і гаварыў дома, куды ты, бацька, паедзеш, я сам, кажа, наважу дроў. А я думаю, няхай лепш малоціць. Это нішто, што калодкі якія галлё магу і я прывезці. Ну, то, слухай, ну, то як за ленію будзе, га? От, каб як на гэтай гары вазоў не паварочаць. Эт!» Тамаш задыміў з вішнёвага папяросніка. Гаворка не клеілася. Моўчкі праехалі гору і рэчку. «Добры дзень!» — сказала дзяўчына, сыходзячы з дарогі на бакавую каляіну. «Дзень добры!» — радасна адказаў Алесь і азірнуўся. Дзяўчына ішла ўжо далей, і вецер, трэплючы яе сіняе плацце, рабіў постаць яе рухаваю. Хутка яна схавалася за гарою, і Тамаш азірнуўся. «Што гэта за яна?» «Знаёмая. Шчучаноў? Але? А я, здаецца, недзе як бы бачыў яе. Чучаноўскага Змітра дачка. Ну, што Аляксандру на палавіну поля рабіў. А, я гляджу, што знаёмы твар нейкі. І зноў гаворка больш не клеілася. Алесь маўчаў і думаў пра спатканую кагадзей Змітровую Маню Шчучаноў. Хацелася вярнуцца назад і ісці з ёю. А чаму яна босая ходзіць? Раптам сказаў Тамаш. А чаравікі ў руках нясе? Босай лягчэй. Не. А чаму? Каб чаравіку гразь не запэцкаць. А падыдзе да падмястэчка, сядзе, абуе чаравікі, пафарсіць па мястэчку ў выглянцаваных чаравіках, бо як жа іначай, босай жа ўжо холадна ў ногі. Алесь нічога не адказаў, і Тамаш зноў змоўк. Раптам Алесь ускінуў вочы ўгару, агледзеў усё, паглядзеў на Тамаша, той на хаду роўна гойдаў плячыма і запытаў Алесь: «Вы, дзядзька, як? Пра што вы цяпер думаеце?» «Цяпер ці заўсёды?» «Заўсёды найбольш». «Ой, што ты, браце, пытаеш? Хто ж яго скажа табе адразу? Жывучы, усякае думаецца. У маіх гадах...» Тамаш раптам ажывіўся. «У маіх гадах дык самому не разабраць, што ва мне робіцца, бо...» Ён яшчэ больш ажывіўся, бо... Гады, сказаць, праходзяць. Прайшлі, можна сказаць, гады, гадоў назад не вернеш. Эх, скончана. Вядома, што чалавек не рад гэтаму. Прайдзі ты свето, гэта табе заўсёды было і будзе, на гэтым свет стаіць. Дык от, усякае думаецца. Думаецца і аб гэтым. Здаецца, размахнуўся б на ўсё, як тот казаў, застаўкі, а тут... А куды ты? Ты думаеш, я не чую, што доўга на свеце не пажыву? Ведаю, браце, што яшчэ якіх пара год, яшчэ пара, і ўсё яно ідзецца да... Ай, сам ведаеш да чаго. Каб мне гадоў з 10 ды вярнуць назад. Эх, братка ж ты мой. Алесь маўчаў. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Алесь адпачываў ад усяго. Дні былі хмурныя, мяккія, у высокім небе плылі абрыўкі хмар, і ўсё было прасторным на зямлі. Коні паволі ішлі мяккую дарогаю. Ідучы поплеч за лесем, Тамаш гаварыў: «Нават Лявон і гаварыў дома, Куды ты, бацька, паедзеш? Я сам, кажа, наважу дроў. А я думаю, няхай лепш малоціць. Это нішто, што калодкі, якія галлё магу і я прывезці. Ну, то... Слухай, ну, то як за Ленію будзе, га? От, каб як на гэтай гары вазоў не паварочаць. Эт! Тамаш задыміў з вішнёвага папяросніка. Гаворка не клеілася. Моўчкі праехалі гору і рэчку. «Добры дзень!» — сказала дзяўчына, сыходзячы з дарогі на бакавую каляіну. «Дзень добры!» — радасна адказаў Алесь і азірнуўся. Дзяўчына ішла ўжо далей, і вецер, трэплючы яе сіняе плацце, рабіў постаць яе рухаваю. Хутка яна схавалася за гарою, і Тамаш азірнуўся. «Што гэта за яна?» «Знаёмая». «Шчучаноў? Але?» «А я, здаецца, недзе як бы бачыў яе». «Чучаноўскага Змітра дачка. Ну, што Аляксандру на палавіну поля рабіў». «А, я гляджу, што знаёмы твар нейкі». І зноў гаворка больш не клеілася. Алесь маўчаў і думаў пра спатканую кагадзей Змітровую Маню Шчучаноў. Хацелася вярнуцца назад і ісці з ёю. «А чаму яна босая ходзіць?» — раптам сказаў Тамаш. «А чаравікі ў руках нясе?» «Босай лягчэй». «Не, не, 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 не». «А чаму?» «Каб чаравіку гразь не запэцкаць. А падыдзе да падмястэчка, сядзе, абуе чаравікі, пафарсіць па мястэчку ў выглянцаваных чаравіках, бо як жа іначай, босай жа ўжо холадна ў ногі». Алесь нічога не адказаў, і Тамаш зноў змоўк. Раптам Алесь ускінуў вочы ўгару, агледзеў усё, паглядзеў на Тамаша, той на хаду роўна гойдаў плячыма, і запытаў Алесь: «Вы, дзядзька, як... Пра што вы цяпер думаеце?» «Цяпер ці заўсёды?» «Заўсёды найбольш». «Ой, што ты, браце, пытаеш? Хто ж яго скажа табе адразу? Жывучы, усякае думаецца. А ў маіх гадах...» Тамаш раптам ажывіўся. «А ў маіх гадах дык самому не разабраць, што ва мне робіцца, бо...» Ён яшчэ больш ажывіўся, бо... Гады, сказаць, праходзяць. Прайшлі, можна сказаць, гады, гадоў назад не вернеш. Эх, скончана. Вядома, што чалавек не рад гэтаму. Прайдзі ты свето, гэта табе заўсёды было і будзе, на гэтым свет стаіць. Дык от, усякае думаецца. Думаецца і аб гэтым. Здаецца, размахнуўся б на ўсё, як тот казаў, застаўкі, а тут... А куды ты? Ты думаеш, я не чую, што доўга на свеце не пажыву? Ведаю, браце, што яшчэ якіх пара год, яшчэ пара, і ўсё яно ідзецца да... Ай, сам ведаеш да чаго, каб мне гадоў з 10 ды вярнуць назад. Эх, братка ж ты мой. Алесь маўчаў. От, думаецца ўсё. Пражыў век, добра не бачыў. Па смалакурнях, па балотных равах, па панскіх маёнтках. Усю маладосць перажыў. Не агледзеўся, калі і прайшло ўсё. А жонкаю як жыў, а? Як жонкаю жыў. Ты думаеш, добра жыў гэта я, а? Як я жыў? Ні я ёй не люб, ні яна мне. А чаму? Бо галота страшная, бядота несусветная, часам і кавалка хлеба ў хаце не было. Нічога не было, душу не было чым пражывіць. А калі і было чым, дык гора якое падкоціцца, што і кавалак той у рот не лезе. Кавалка хлеба у душу не ўбіць. Ты думаеш, што? Ад гэтага ўсё это ясна, як божы дзень. Ай, вядома, што. Тут яно, што важна, што чалавек ад чалавека далёка, што чужым ён робіцца другому, хоць бы і ў мяне. Это пасля ўжо дзяцей пагадаваў, заработкі яны пайшлі былі, дык памацнеў трохі. А то часамі кашулі не было перамяніцца. Ты паверыш, а? Паверыш? Было тое, што вошы заядалі. Яна, бывала, наваліцца, што я жыць не ўмею, што я няўдалы. А я... Што ты ёй на гэта скажаш, а? І чым ты ёй давядзеш? А? Лаяцца, а? Лаяцца! Пробаваў і гэта. Так яно вот і пражылося. Пасля ж я кажу, дзеці павырасталі, пайшлі ў людзі. А як яны выросталі, а? Ці гэтак трэба чалавеку выростаць. Нават і цяпер часам старэйшы возьме ды ўспамяне. Мы, кажа, пры табе ніколі дабра не бачылі. Як бы гэта я тут вінаваты ў чым. Малодшы. Дык той усё вучыцца хацеў. Намагаўся аж страх. А тым часам, дзе ў мяне дастатак для гэтага, а? Мне яго і шкада было. І тады шкада было, і цяпер. Я дык усё адмоўчаўся перад ім. Раз толькі не вытрымаў, сказаў нешта груба, а ён мне ў адказ. Калі, кажа, на гэткае жыццё, дык на чорта ты мяне на свет пусціў. А ты ведаеш, што гэта значыць, калі дзіця папракае бацьку, што ён яго на свет пусціў. Ведаеш ты, што гэта? Дык от я і дадумаўся. Трэба на свеце, каб было так, што каб дзіця дзякавала бацьку за тое, што з'явілася яно на свет. Гэтак ці не, а? А? Ты скажы. Праўду я кажу? Ну, так і яно от усё. Вядома, што ўсё гэта чалавека вучыць. А сілы ў мяне было, чорт яго ведае. Так я яе ўсё і увагнаў ва ўсялякія там смалакурні, і куды ты сабе хочаш. І без толку ўсё. Што ж ты скажаш? І шкада ўсяго. Самога сябе шкада, як падумаеш, каб гэта я радзіўся пазней крыху, а? Што ж, немач мяне цяпер агортвае ўжо. Гады. Ай, гады. Дуб і той ломіцца. Камень і той крышыцца. А то чалавек. Дзіва вялікае. А гадоў не вернеш. Усё чалавек можа на свеце, а гадоў не вернеш і роднага бацьку з маткаю за грошы не купіш. Тамаш дыхнуў Алесю ў твар дымам з вішнёвага свайго папяросніка. Ішоў моўчкі, пахвостваючы на хаду пугаю па сухой мятліцы на каляінах раз'езджанай дарогі. Памаўчаўшы зноў: «Ты, браце, от хочацца сказаць, ды часамі адразу выказаць неяк не магу, от што». Алесь маўчаў. Тамаш папробаваў скрывіць твар нясмелаю нейкаю усмешкаю. «Эй, жыві ты, браце, ды пладзі дзяцей!» І яшчэ памаўчаўшы: «Іначай жыць яны будуць. Я гэта сам уздзёў сабе ў галаву і ўсім дзяўбу, усюды гавару». І пачаў пра нешта думаць. Шырока ступаў новымі разношанымі ўжо ботамі. Без перапынку курыў. Зноў: «Цяпер от той на мяне воўкам глядзіць, а той чакае, што з гэтага ўсяго будзе. А я...» Моцна і здорава ўздыхнуў. «А я раблю і шкадую, што гады прайшлі, што доўга не давядзецца ўжо на свеце пажыць». Алесь востра бліснуў вачыма. Невядома. «Ой, што ты, браце, жартуеш? Хіба сябе дрэнна чуеце? Я ж казаў табе, што немач мяне гортвае. Падлячыцца? Ай, што ты тут падлечышся? Прайду трохі, ногі млеюць. Як разварушацца пры рабоце, дык яшчэ нічога, а так, дык хоць і сядзі на адным месцы, як усё роўна ланцугом прыкованы. Не даюць веры. Кажуць усё, што я здаровы, што я рухавы, а ўсярэдзіне ў мяне здароўя няма. Каму лепш ведаць, як не мне самому. А скажы ты, каму? Менш рабіць трэба. Ха-ха-ха, менш рабіць трэба. Гэта вядома. Ёсць жа, здаецца, ад каго. Дык яно ёсць. Я ж ужо і гаспадар дома так сабе прышый, як той казаў кабыле хвост. Сын! Што, з сынам ладу няма? Не, што ты? Ну а што? Запраўляе ён усім. Ну а мне што, няхай гаспадарыць. Я от памагаю адно, колькі магу. Зноў закурыў і ўсё схвостваў пугаю сухую мятліцу на каляінах. Алесь нічога не гаварыў. Стукалі калёсы, трясліся вазы. Хмары ўсё плылі па высокім небе, гусціліся на даляглядах, сінелі і цямнелі над зямлёю. Гойдаліся вятры на дрэвах. Зямля маўчала, слухала ў чулай дрымоце і вострай чуласці. Поле пахла ветрам і шырынёю сваёй жадала сонца, сінелі лясы ціха і нявінна. Так па-дзіцячаму свецяцца конскія вочы на палявых дарогах. Даўно ўжо абветрылі дарогі, Пашарэла ралля і добра урунела жыта. Поле сумавала пад густымі вятрамі, пад радасным пахам ядлоўцу. І следу не засталося ад курлыкання жураўлёў, плаўнага руху гусей. Балоты жаўцелі ў хмурнасці сініх дзён, маўчалі і шырыліся асенняй у волі. Пахла зямля карою дрэваў, халодным карэннем мокрага зелля з рэкавых берагоў, з дна рэчак, чыстых і ціхіх, як конскае вока. Яшчэ часамі пастушкі гналі авечкі ветравым полем і туманілі неба дымам сухога картапляніку, пробавалі спяваць салдацкія песні, пасля маўчалі, аддаючыся задумённасці сухой саломы і пажаўцелай травы. Якая ж трава маўчала на полі, і ў якіх жа туманах вырастала яна і сохла. Пыльнае сцябло было ў травы, апыленае летняю гарачынёю, размахамі асенняй волі, веснавымі вятрамі, сонцам і нястрымнасцю дарог. Ляжалі дарогі, беглі ў свет, і гойдалася трава каля іх. У карэннях травы ў земляной прытульнасці летавалі мурашкі, паўзалі па траве і жылі, ветры атрасалі іх з травы, дажджы палівалі траву і лашчыла яе сонца. З'ядалі траву коні, і сіні куст вырастаў і купчасціўся зноў. На хмурных дарогах надоўга асталявалася восень. Жыла ў неабходнасці свету і цешылася радасцю зямлі. Збіралася ўміраць восень, і ў павольным скананні яе хваляваліся буры, кіпелі імкненні, і ў пажоўклай траве была радасць гэтых і ўсякіх дзён, жыла і кіпела у пахучай зямлі, у каменнях, у лісці. Асеннія туманы ўзнімаліся і асядалі, разыходзіліся яны па зямлі, кроплямі вады сядаючы на дрэвы, на камень. Зыкі доўга гучэлі ў туманах, і ўсё чулае і радаснае, задумённае, сумнае, жывое трымала ў сабе іх вясёлую сілу. Дні праходзілі, мерклі і нараджаліся. Які туман стаяў на дарозе, перавесіўшыся на бок, каб не абмуляцца, паволі ехаў сабе конна Юрка. Толькі чуў, як пахне ядловец, і за 5 конскіх крокаў ад сябе нічога больш не бачыў у густых засцілах туману. Пацмокваў губамі на каня, паплёўваў паабапал яго шыі і ўсё пачынаў цягнуць бясконцу, як зямныя дарогі, песню. «Эй ты, эй, эй, эй ты, эй, эй, фью-ху-ху!» І думаў, колькі гэта будзе ўжо, як мама памерла. Ці месяц, ці паўтара, ці, можа, і 2. А пасля пачаў думаць пра каня. Глядзеў, як конь трос шчуплаю грываю, шкадаваў яго. Пасля пачаў разважаць сам сабою. Прышвы павінны быць добрымі. І калі па праўдзе, гэта шавец праз 3 дні, як казаў, кагадзе пашые, то ў нядзелю можна будзе абуць іх. Толькі няхай жа тады сам тата ідзе па іх, бо на кані зноў ехаць, дык толькі абмуляюся, на драбінах мусіць. Такі праўда, што не заедзеш. Хіба пацяплее на двары, тады босы пайду, а калі будзе гэтак холадна, дык як жа я зайду ў гэтых маміных чаравіках, адно ногі паабрэзваю. Адно, каб як гэта дастаць дзе трохі грошай на ваксу, дык вельмі б добра было, каб, ах, наваксаваць боты. Новыя яны так добра, але як трохі паносяцца, невядома, колькі гэта капеек вакса каштуе. На агародзе спаткаў яго рыжы сабака. Ішоў збоку, падбягаў, падскакваў, стараючыся лізнуць яго ў твар. Твару дастаць не мог і аблізваў усё нагу. «Пайшоў, не ліжыся, пайшоў вон!» Сабака на момант адбягаўся, выпярэджваў каня. «На, цю-цю, на, хадзі сюды, куды ты? Тьфу!» Сабака варочаўся і бег насустрач. Каля школы таварышы не далі яму праехаць. «Чаму ты сягоння вучыцца не прыйшоў? А чаму урокі прапусціў? Дзе ты быў, Юрка? А чаму твой конь такі худы? Куды ты гэта ездзіў? Гэта твой сабака?» Ён толькі усміхаўся і ехаў далей. Юзік дагнаў яго і ішоў поплеч. «Дзе ты быў, Юрка?» «У Чучанох». «Чаго?» «Ездзіў даведацца, ці боты гатовы». «А чаму ж вы у Чучаны аддавалі шыць? А там танней шыюць». «А што, не гатовы яшчэ?» «Не яшчэ». «А калі будуць гатовы?» «К нядзелі. Колькі, слухай, колькі гэта каштуе вакса?» «Не ведаю. Мусіць, 10 копеек». «Не, здаецца, 7. Ну, але, мусіць, 7. А на што табе?» «А от, як боты будуць, без ваксы нядобра. Дурны ты. Так ты можаш прасіць у Мікалая, ён жа кожную нядзелю боты ваксуе». «Ай, дык ён дасць раз ці два, а пасля возьме ды і не дасць. Найлепш сваю мець. А вы, як перад Вялікаднем калолі япрука, дык шчацінні прадавалі ці не?» «Не, ляжыць у сенцах на бэльцы. Тата як закуле цяпер зімою другога, дык тады разам прадасць. А, дык ты вазьмі трохі шчаціння, ты занясі на места прадаць. От табе і будзе на ваксу». «А як тата агледзіцца? Ай, вельмі ён пазнае. Ну, дык я так і зраблю хіба». «Зрабі. А калі тата запытае, дзе я ўзяў грошай на ваксу, скажы, што знайшоў на месце 10 копеек. Не дасць веры». «Дасць, дасць. А чаму ты так рана са школы ідзеш?» «Цяпер матэматыка засталася, няхай яна згарыць, я нам не страшна, я дома учора задач не рашыў». «Дык уцякаеш». «Няхай ну згарыць. Яшчэ настаўнік возьме ды пад дошку выкліча, тады хоць плач. А калі папытае заўтра, дзе ты са школы падзеўся быў сёння, скажу, што галава забалела. А ён возьме ды папытае у цябе сённяшніх задач. От ты тады і паскачаш перад ім. Не папытае. А калі папытае, скажу, што вывучу, але праз дзень забыўся. А калі папытае ў цябе, дык чаму ты сёння не быў? Скажу, што ботаў не было. А як раней хадзіў? Раней цяплей было. Што ты будзеш цяпер рабіць?» «Нічога. А ты?» «І я нічога. Можа, пойдзем куды?» «Куды?» «Ну, куды-небудзь. Ну, добра». Пад'ехалі пад хату. «Абмуляўся? Трохі. Гэта і сабака за табою бегаў. Не, спаткаў на дарозе. От паабедаю і зайду па цябе, добра?» «Добра. Адно будзь дома». «Буду». Удвух увялі яны каня ў хлеў. Конь адразу пачаў церціся губамі і шыяю аб жалоб. Пераступаў з нагі на нагу. «Еш!» Конь нічога не браў у рот. «Чаму ты не ясі?» «Можа, ён піць хоча». Як ехаў, пробаваў паіць у рэчцы. «Піў?» «Не. Нават і губ не памачыў. Бачыш, які худы. Які хворы ён, думаеш, не? І стары, і стары. Дык што будзе? Нічога. Мусіць, здохне скора. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Быў той дзень утрапёны, нялюдскі, цягнуўся той дзень доўга. Раней на дварэ падмарожвала, нават зусім было укавала ўсю гразь і ваду. Нават снегам было пацерусіла трохі зверху. Гэта зноў пусціла, зноў цёпла стала і мокра. У садах і агародах зелянілася сцябло пачарнелага на марозах зелля, барвінак на градах і пад дрэвамі ў садах весела распоўзаўся па зямлі. Плакалі стрэхі і моцна пахлі намоклыя непілованыя дровы. У двары, у разгароджаным агародзе пад ігрушаю мокла расцярушаная салома. І нудна было Юрку глядзець на яе, горка было і крыўдна. Слёзы былі ўсе выплаканы, твар быў ад іх чорны, закарэлы, з чырванню пад вачыма. Нянавісць да бацькі душыла яго, бо і гаворка тая з бацькам была ненавіднаю і агіднаю. «Гавары, гэта ты ў шчацінні корпаўся?» Юрка маўчаў. «Гавары, нашто шчацінне браў?» Чуючы такую жорсткасць бацькі, ён сказаў: «Не, гэта не я». «А хто гэта мог тут лазіць?» «Я не ведаю. Можа, ніхто». «А дзе ж дзелася больш палавіны шчаціння?» «Не палавіна, усяго трохі». І раптам, адумаўшыся, паправіўся: «Гэта вам здалося, шчацінне цэлае». «Гавары!» «Яй-богу ж не я! Прызнавайся, сукін сын!» Бацька паволі ўзяў за вуха і пакруціў. Татачка, гэта не я! Брэшаш ты, каб я так жыў, што не. От я табе зараз пакажу. Тады ты пазнаеш, як красці, а пасля таіцца. Я не таюся, бо я не браў. А от зараз і пагледзімо. Трымаючы яго за вуха, бацька правою рукою расперазаў папружку, патрос ёю у яго перад тварам і з крыкам: «Зараз жа прызнавайся!» Татачка, не я! Калі прызнаешся, дык менш буду біць. Не я! Не я! Бацька, павольна, не спяшаючы, так як абівае аб калодку сноп жыта, адвёў руку і свіснуў папругаю па целе. Скрозь палатняныя порткі папруга востра прыстала ніжэй спіны. Ай, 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 татачка! Бацька трымаў за каўнер і не пакідаў хвастаць, выгінаючыся ва ўсе бакі, каб як вылузацца або ухіліцца ад рэменя, Юрка енчыў: «Татачка! Татачка, не буду ніколі больш!» Радасным голасам бацька зароў: «Ага, прызнаўся, сукін сын, як дапякло! От я ж цябе зараз адвучу, як чапаць тое, што да цябе не належыць. Я цябе навучу, навучу, рвіцель паршывы, гадзіна!» Юрка калаціўся, дрыжэў і выгінаўся. «Дзе шэрсць падзеў?» «Прадаў». «За колькі прадаў?» «За 8 копеек». «Гавары праўду!» «Каб я так жыў, што за 8». «Дзе грошы?» Я сабе ваксы купіў». «Ваксы! Ха! Ваксы! Яшчэ ваксы захацеў. Няма, каб падзякаваў бацьку за новыя боты, дык яшчэ і ваксы. Ах, смурод жа ты паршывы! Татачка, татачка, я больш ніколі не буду, колькі буду жыць, ніколі не буду нават і ваксы купляць». «Жартуеш, гад!» Мацвеевы вочы гарэлі раптоўнай звярэласцю. Яму хацелася больш усё біць. Трымаючы усё за каўнер Юрку, ён раптам закрычаў: «Дзе гэта ты порткі падраў? Гавары!» Юрка дрыжэў і галасіў: «Гавары!» І зноў пачаў біць. «Ай, ай, не буду больш, не буду, самі парваліся. Ай, ай, тата!» І з немым крыкам ірвануўся, стукнуўся галавою бацьку ў жывот і вырваўся. І зараз кінуўся ўцякаць у агарод. Не бачыў ужо, дзе дзеўся бацька, не чуў нічога. Прабег цераз агарод, ускочыў цераз плот у суседні сад і, не могучы стрымаць моцнага плачу, выбег на вуліцу, прабег усю яе ўпоперак і выбег на паплавы у новых ботах, расшпіленым кажушку і без шапкі. Ветер асушыў на твары яго слёзы. Ён паволі ішоў парыжэлымі паплавамі, плюхаў ботамі па вадзе, моцна гаворачы: «Чорт яго бяры, з ботамі разам. Няхай пляшацца, няхай псуюцца, калі ён гэтакі разумны. Падла гэтая старая, неўдалая, сохлая, трасцы хваробы яму. Будзе некалі ўміраць, папросіць, каб дараваў. Ніколі не дарую. Ён у мяне здохне, як сабака. Тады успомніць. Ён нарочна выбіраў, дзе больш вады, і з усіх сіл пляскаў ботамі. Адчуваў, як тонкі тавар прамок і халодзіць ногі. Так ішоў аж да самых далёкіх кустоў пад рэчкаю. Прыпыніўся на мокрым беразе, прайшоў трохі ўздоўж паўз рэчку. Вады на беразе не было, толькі макрэла з'едзеная, збітая жывёлаю трава. Пакінуў гаварыць. Пайшоў назад, голасна і роўна плачучы. І патроху адчуў, якая гэта вялікая асалода для яго плакаць. Якая вялікая асалода ў тым, што баліць і ные збітае бацькам цела. Асалода ад слёз і болю. Бо быў слабым перад бацькам, бо не мог узяць над ім верх. Голасна ўсё плакаў і плакаў, пасля пачало шкада рабіцца новых спляжаных у вадзе ботаў. Падцягнуў вышэй халявы і пайшоў сушэйшым месцам, і ўжо хацелася яму захварэць. Цяжка мучыцца, лежачы ў пасцелі. І каб гэтая хвароба была якраз ад таго, што бацька біў яго. От ён будзе ляжаць, хворы, пакутаваць, а бацька будзе ведаць, што гэта ад яго збойства, і будзе ўсё старацца як-небудзь загладзіць сваю вінаватасць. Але ён, хворы, будзе адварочвацца ад яго. Ніводнага слова не скажа яму. Пасыходзяцца людзі, будуць глядзець на ўсё гэта, бацька будзе стаяць перад судом усіх, усе будуць гаварыць пра яго зверскі ўчынак. Недалёка было да вечара, калі ён з'явіўся каля сваёй хаты. Ціха прайшоў паўз весніцы, глянуў двор. Пуста было і ціха. Тады ён стаў на прызбу і паглядзеў в акно. Тры сястрычкі яго гулялі ў хаце. Качалі па зямлі два пераспелыя гарбузы. Большая трымала ў руках міску, нешта ела з яе вялікаю лыжкаю. Бацькі не было відаць. Ён ціха ўвайшоў у двор і пакінуў на ўсялякі выпадак адчыненымі весніцы. Пахла на дварэ карою і мокрым дрэвам. З двара глянуў яшчэ раз у акно. Бацькі не было. Увайшоў у сенцы і быў насуплены, як вожык. Адчыніў дзверы ў хату і запытаў: «А дзе бацька?» Большая сястрычка адказала: «Панёс шчацінне на места прадаваць». Ага. Выйшаў на двор і сеў на бервяне пад ігрушаю. Слухаў, як крычаць у агародзе вераб'і, як нудзіцца ў суседзяў цяля. Раптам пачуў, нехта застагнаў у хляве, нечым застукаў. Тады кінуўся ў хлеў, заскрыпеў дзвярыма і ўбачыў: конь ляжаў на гнаі, вышчаранымі зубамі грыз ножку ад жолаба, стагнаў і качаўся. Пярэдняя нага была падкручана. І ён палез пад каня і памог яму выпрастаць нагу. Аднак конь не ўстаў. Юрка закрычаў: «Конь дохне!» і выскачыў з хлява. Угледзеў на вуліцы Юліка Барановіча: «Дядзечка, наш конь дохне!» Барановіч пайшоў за ім. Увайшоў у хлеў, штурхануў каня ў жывот, зайшоў з другога боку, прысеў, уперся ногою ў сцяну, плячом у каня каля спіны і папяўся. Конь страсянуў галавою і пачаў паднімацца. Паднімаючыся разам з ім, Юлік гукаў: «Яшчэ, яшчэ, яшчэ, эх, эх, ну, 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 разам!» І памогшы каню падняцца. Гэта ён, сынку, закаціўся быў, калі б у вас тут гной няроўна неяк. Чаму ты гэтыя ямы не затохціш гноем, узяў бы сахорды, затахціў бы. Вучыся гаспадарыць, сынку, вучыся! І выйшаў на двор. Заткнуў адну ноздру пальцам, чмыхануў другую і, абцёршы нос, пачаў глядзець на суседнюю страху. От, гляджу я на страху. Перакрываць трэба, згніла. Перавёў вочы далей па страсе. А тут яшчэ гады 4 будзе трымаць. Бач, як лебяда і мох пачалі расці, як паўростала, гэта будзе трымацца. Юрка падаў голас. Тут улетку нават 3 калівы жыта расло. Барановіч не звярнуў увагі на гэтую заўвагу малога. Няўдала плюнуў, абцёр бараду рукавом і падаўся на вуліцу. У варотах заўважыў кучу вераб'ёў, крыклівых, рухавых. Прыпыніўся, залажыў пальцы ў рукавы і пачаў глядзець на іх, павольна усміхаючыся. Ого, бач, бач, як жывяцца. Недзе падлы схвацілі у некага з карыта картоплі і дзяўбуць ліха ім. Ха-ха, хватаюць, аж душацца. Эй ж ты! Фу! І радасна расплыўся усмешкаю. А тоўсты які, ха-ха, сыты. Жыў, каб ты здох. Тупнуў хворую нагою, гукнуў. Фрр! Вераб'і раптам прапалі па той бок гумён. Несучы на твары павольную усмешку, Барановіч паклыбаў вуліцаю, разважаючы сам з сабою. Каб яно, Бог даў, згарэла было, на зіму без шчыгла застаўся. Спаткаў кума Вашыновіча. Кум запытаў: «Што ты гаворыш, а?» «Ай, гавару, што не ўдалося нідзе шчыгла злавіць. Няхай бы от спяваў. І каноплі ёсць, еў бы ды і спяваў. Летась дык жа аж 2 шчыглы зімавалі ў мяне. Спявалі ўсю зіму. Ой, аж разлягаліся, бывала, чым-небудзь возьмеш ды пашамечаш сухім зеллем або торбаю з аўсом, ці жонка пачне пасцель перасцілаць ды сінніком зашамеча, дык яны калі заціўкаюць, дык калі і заспяваюць, так, здаецца, хата раскідаецца, а гэта неяк не злавіў. А цяпер позна ўжо. Што ж, дзякуй Богу, зіма на носе. Зіма, адказаў кум. Дзе ты цяпер таго шчыгла зловіш? А чаму? Захацеўшы тымчасове можна. Дзе? О, а у мяне за гумном лопуху чорт ведае, колькі зазімавала, дык як усмаліць холад, дык яны тымчасове паналятаюць ваўчкі кляваць. Можна будзе тады і упляніць з пару якую. Барановіч зацікавіўся. Няўжо? О, дзівак ты! Дык жа і летась гэтае самае было. Хлопцы лавілі. Бачыў ты? Кум змяніў гаворку. Ну, як Ганна, праўда гэта, што зараз развітаецца з табою? Яшчэ, як мае быць, невядома, гэта як Бог дасць. А я чуў, што каморнік зараз з'явіцца па яе. Ліст, кажуць, нейкі быў ад яго, ці што? Гавораць. Эт, пісаў там нешта. Ну, То мусіць жа праўда? Праўда. Ну, дай Божа, час добры. Дай Божа, дай Божа. Няхай сабе жывуць здаровенькія. Отже ж, слаўная дзяўчына Ганна. Гэтакае дзяўчыны адно пашукаць. Ой, гэта дзяўчына, дык дзяўчына. А, так, яна ўдалая дзяўчына. Ды і ён чалавек, можна сказаць, залаты. Здаецца, ніштаваты. І самае важнае, што чыста жыць будуць. Это не то, што ў гаспадарцы гной разбіваць або ў зямлі корпацца. Лягчэйшы хлеб. Смачна тымчасове з'есці, чыста, можна сказаць, сходзіць. Ды будуць неяк жа жыць. Раптам Барановіч разлаваўся. Слухай, я на цябе, браце, нічога не скажу і нічога да цябе не маю. Але што гэта ў людзей за мода умешвацца ў чужыя справы, а? От же ж кроку не ступіш, каб не было усім вядома. Якое каму дело, хто з кім жэніцца ці за каго замуж ідзе? Дык не, усё перагавораць, усё перапытаюць, да ўсяго дакапаюцца. Няма, каб усякі глядзеў свайго, як той казаў. От бо народ, хоць бы яму кол на галаве чашы, усё роўна ты яго не перайначыш. Эй, цёмны народ у нас. Кум згадзіўся. Гэта правільна. Нас тымчасове народ такі. Дзе што якое пачуе, дык адразу усе разам як загавораць, як паднімуць гаворку. Усіх па костачках разбяруць, усіх апалошчуць. З нашым народам кашы тымчасове не зварыш. Барановіч уз'еўся. Тымчасове, тымчасове. А сам ты які? Колькі ты плётак пусціў на маю Ганну, а? Хто ж гэта, як не ты, усё паспытваеш ды усміхаешся ўвесь час хітра мусіць, думаючы, што гэта толькі каморніцкія жарты. Не, кумок, не-не-не, моя дачка не то, што за каморніка, за каго хочаш, можа пайсці. Я выхаваў яе як належыць, я вучыў сваю дачку. Вашуновіч адказаў: ай-яй-яй, твоя дачка, што ж там твоя дачка? А чые дык шо, не дочкі, а? За губернатара, можа, сваю дачку выткнеш. Губернатары на тым свеце. Ну, то, можа, за галоўнакамандуючага якога сваю дачку тымчасове ўсадзіш. Глядзі ты сябе і сваіх дачок. А я і гляжу. Што мне тымчасове трэба? Ну, дык чаго ж ты? А ты чаго? А я прыкрыла, мне ўся гэтая музыка. А хто ж табе вінават? Каб хто яшчэ, а то яшчэ і ты ўсё на нейкія хітрыкі бярэш, усё распытваеш, на чорта табе гэта? Ну я ж па-сваяцку гэта, а табе халера цябе ведае, што табе здаецца. Нічога мне не здаецца, а я гавару так, як яно ёсць. Ну і я гавару так, як яно тымчасове ёсць. Гаворыш ты, гаворыш ты. Пастаялі так адзін напроці аднаго, паглядзелі коса адзін аднаму ў твар і разышліся кожны ў свой бок. Назаўтра ж Сабастыяніха расказвала, што Вашыновіч вельмі заядла пасварыўся з Барановічам, бо зайздросціць, што Барановічава дачка ідзе замуж за каморніка, а да яго дачкі ніхто нават і не сватаецца. І дадавала, што сварка пачалася за тое, што Барановіч нібыта хацеў прысвоіць Вашыновічавы дошкі, якія яны напалавіну рэзалі летась. А калі суседкі пачалі сумнявацца, што ні Барановіч, ні Вашыновіч ніякіх дошчак у гэтай гады, здаецца, не пілавалі, Сабастыяніха стала даводзіць, што гэта такія людзі, што не толькі дошкі пілаваць, а яны табе што хочаш зробяць, і ніхто нічога і ведаць не будзе. Пасля гэтага суседкі, нават не суседкі, падумалі: наўрад ці гэта была праўда, што Вашыновіч з Барановічам сварыліся. Мусіць, гэта выдумала Сабастыяніха. Але, нягледзячы на такую думку, назаўтра яшчэ шпарчэй пайшла погаласка, што Вашыновіч з Барановічам біліся за дзве старыя дошкі, якія некалі Вашыновіч пазычыў Барановіча і не хацеў аддаваць назад. І больш усяго вінавацілі Барановіча, бо ён вельмі ж выявіў сваю нечалавечую зайздрасць. А Юрка ў той дзень доўга сядзеў на прызбе. Балюча і горна было яму. Пасля пайшоў ён у двор, стаяў пад ігрушаю і нудна глядзеў на расцярушаную пад ёю салому. І не заўважыў, як бацька падышоў з агарода. «Што, сукін сын, стаіш?» Юрка адскочыў да весніцы, глядзеў адтуль на бацьку. Бацька яшчэ мармытнуў нешта і пайшоў у сенцы. Юрка пайшоў да Юзіка ў двор, сеў на непілованым дзераве у падпаветцы, сядзеў так і маўчаў. На змроку заўважыў яго там і падышоў да яго Юзік. «Чаго ты сядзіш тут?» «А, так сабе. Хадзі на вуліцу». «Не хачу». «Чаму?» «Ай, так». Юзік падышоў бліжэй. «Чаму цябе твар заплаканы?» «Нічога». «Скажы, чаму?» «Тата біў». «За што?» «За ваксу». «Ну, а твой жа тата сягоння прадаў шчэці, прапіў». «Як ты ведаеш?» «На месцы бачыў яго п'янага, бачыў, як ён і шчэць прадаваў». «Хлусіш, ей-богу, усе бачылі». Юрка вылез з-пад паветкі, шмаргануў па твары рукавом, пайшоў на вуліцу. Юзік не пасмеў ісці за ім. Доўга стаяў Юрка на змрочнай вуліцы, глядзеў, як прабіваліся скрозь хмары ружовыя стужкі захаду, і баяўся ісці у хату. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў, старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Году малой радзімы прысвячаецца. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытае артыстка Маргарыта Захарыя. Ніхто не спадзяваўся, што ўсё гэта будзе так урачыста і што столькі назбіраецца гасцей. Барановічыха пасля гаварыла: здавалася б, што нікога і не будзе, ажно ж то сват, то брат, таго пазваць трэба, а таго не пазваць не можна, дык яно, дзякуй Богу, і назбіралася цэлае застолле. Былі ўсе сваякі. Быў і Вашыновіч з Вашыновічыхаю. Запрашаючы яго, Барановіч гаварыў: «От тады, кумок, мы з табою пасварыліся трохі былі на вуліцы пад вечар. Ну то ліха яго бяры, жывучы, усё бывае». Вашыновіч адказаў: «Яно ж гэтак так, жывучы, усё бывае. Няхай нас, як той казаў, Бог крые, навек тымчасове быць ворагамі. Барані Божа, я таксама такі чалавек. Дык от падыдзі, кумок, з жонкаю». І Вашыновіч прыйшоў з жонкаю і з дачкою. Гасцей назбіралася поўна. Праўда, былі некаторыя нездаволены, што абыходзіцца ўсё не па-людску, без царкоўнага шлюбу, і што ўсё гэта нават і да вяселля не падобна, толькі ўсяго і будзе, што паабедаюць, і маладыя зараз жа паедуць. Але як выпілі, ўсё гэта пачало забывацца, засталіся як вынік гэтага гаворкі. Каб не пакрыўдзіць маладых, Вашыновіч не гаварыў выразна, што хацеў сказаць, а ўсё круціўся з гаворкаю вакол галоўнага. «От даўней я памятаю, як Алеся ў бацька жаніўся, дык 3 дні гулялі. Дзень у маладое і 2 дні ў яго. Я сам за шафера быў, вянец трымаў. А музыка 2 дні была. Скакалі да 7-га поту». Вашыновічыха сказала: «Ат, што там скакалі? Калі Бог дасць усё добра, дык яно і так някепска будзе». Вашыновіч глянуў на яе і міргнуў бок каморніка. Яна змоўкла. Вашыновіч падняў чарку. «Ну, то няхай Бог дасць маладым шчасце і долю, каб яны жылі шчасліва і ў добрым здароўі унукаў прыждалі». Госці адказалі: «Ай, дай жа Бог, Бог, дай Бог». Выпілі. За другою чаркаю Вашыновіч сказаў: «А каб Юлік здароў праўнукаў прычакаў». Выпілі. Барановічыха заўважыла: «Ой, Бог ведае, вельмі ж хваравікаваты ён зрабіўся. Рабіць ніяк не можа, яшчэ нага гэтая яго мучыць». Выпівалі і гаварылі. Маладыя павылазілі з-за стала, каморнік выйшаў у кухню закурыць. Курылі ўдвух з Ганніным братам і гаварылі нешта. Ганна цішком гаварыла са сваёю таварышкаю, Вашыновічаваю дзяўчынаю. «Я ўжо хачу, каб хутчэй выехаць. Ты ведаеш, колькі я паплакала ад усялякіх гэтых гаворак. А то і цяпер усё вачыма колюць, глядзяць, як на нейкае дзіва, а пасля ж таксама яшчэ папагавораць. Далі Бог папагавораць». Дзяўчына усміхнулася. Ой, а колькі ў нас у хаце гаворкі было пра гэта, ты думаеш, я не ведаю? Прыязджай жа хаця сюды часта. Буду прыязджаць. Узяліся за рукі і пайшлі спацыраваць па дварэ і па прыгуменні. Сонца хварэла блеклым святлом. Вашыновіч у кухні падышоў да каморніка. От вы тымчасове ізноў нас. Каморнік усміхнуўся. Ненадоўга. Ну, я ж ведаю. Сягоння паедзеце? Сягоння. А чаго вы так спяшаеце? Пабылі б трохі, пагулялі, пагасцілі б у новых сваякоў. Я ж Ганне даводжуся дзядзькам, можна сказаць, на маіх вачах выгадавалася. Каморнік дастаў папяросы. Вашыновіч не сціхаў. Ай, от дзіўна неяк, калі падумаеш. Што? Ну, от усё. Ай, неяк на свеце тымчасове робіцца. Каморнік глядзеў на яго. От, мералі вы ў нас зямлю. Мералі. Прыехалі, Бог вас ведае адкуль. Ніхто вас не ведаў. І вы, сказаць тымчасове, нікога не ведалі. А гэта усе вас уведалі і вы ўсіх. Нават сваякамі парабіліся. Ганна з маёю дачкою таксама вельмі таварышкавалі заўсёды. Хаця ж прыязджайце ў наш бок часта. Можа, некалі зноў давядзецца мераць тут што, дык мы ж ужо адразу да вас, як да свайго чалавека. Наша дело тымчасове гаспадарскае, наша справа роўная, ціхая. А вы тымчасове надоўга асталяваліся ў нашым горадзе? Не ведаю і сам добра. Ну, дык яно ж і пэўна, служба. А служба не свой брат, хоць і добрая служба, а ўсё ж не свой брат, справа так казённая. Я сам служыў, сам ведаю. Дзе вы служылі? Служыў дзесяцкім, як у дварэ равы капалі, ды яшчэ і раней у салдатах служыў. Ён яшчэ закурыў і захацеў з каморнікам выпіць. Пайшлі да стала. Вашыновічыха памагала гаспадыні падаваць гасцям гарбату. Ганна ўсё хадзіла з таварышкаю па прыгуменні, па мокрай траве. Была рада, што прыйшла яна. Толькі і была яна адна тут з усіх таварышак. Усё знаёмае было вакол. І дзіўна было ёй, што зараз усё гэта яна пакіне, можа, нават ніколі не ўбачыць. А калі і будзе бачыць, дык рэдка, раз у год ці ў 2 гады, хвалявалася радасцю чакання нечага невядомага, блізкага, якое шмат дакляравала, вабіла і афарбоўвала ўсё ў ружовыя колеры. І разам з тым шкада было нават гэтай саломы, яшчэ учора дрэнна падгрэбенай ёю ж самою каля гумна. Шкада абмоклых дрэваў, гэтых паплавоў і агародаў, пратаптаных сцежак цераз паплавы да рэчкі, пасеянага з братам не вельмі даўно жыта, кульгавага і нездаровага бацькі, клапатлівай мацеры. От тут яна стаяла тады, калі апошні раз прыходзіў Алесь, калі яна была заплакала і пабегла ў двор. Раптам ёй страшна сумна і нядобра зрабілася. «Чаго ты такая стала?» – запытала таварышка, трымаючы яе за руку. Не ведаю сама. Каля вачэй у цябе чырвона неяк стала. Ганна абняла яе за шыю і заплакала. Чаго ты? Нічога. Вядома, пакідаеш усё. Таварышка пацалавала яе. Дзякуй, сястрыца. І мацней абняла яе рукамі. Ты адна блізкая мне з таварышак. Абняўшыся, пахадзілі яны яшчэ. Госці пачыналі разыходзіцца, Вышыновічы Вышыновічыха пайшлі, дзяўчына засталася. Кончыўся дзень. Брат рыхтаваўся ехаць, аглядаў воз, высцілаў саломаю. Як усе пайшлі ў сенцах, заплакала маці, пацалавала Ганну каморніка, пацалаваць не адважылася, сказала, глытаючы слёзы: «Жывіце добра». Падышоў бацька. «А як жа, хаця там з кватэраю? Прыедзеце, калі, паглядзіце». Маці выцірала рогам хусткі слёзы. Барановіч адставіў нагу, доўга глядзеў на маладых, раптам твар яго зморшчыўся, барада ад'ехала ўніз, ціха чмыхнуў і не стрымаўся, падышоў, абняў іх абодвух, пацалаваў Ганну твар, зяця ў губы. «Хаця ж нас, старых, не забывайце, бо я не магушчы, стары, і нага ў мяне баліць. Эх, жывіце добра». Зяць паціснуў яму руку. Ганна пацалавала ў нябрыты жорсткі яго твар. Выехалі перад самым змрокам. Трымаючыся за воз, бацька правёў да канца вуліцы. Папробаваў рукою, ці добра прывязаны ззаду укручаныя ў дзяругу падушкі, і пайшоў паволі дадому. Ганна ўзяла пад руку Андрэя, прыціснулася да яго. Брат сядзеў перадку, паволі памахваў лейцамі. Ехалі хутка. Чарнела мяккая дарога, пахла поле жытняю рунню, весялілася поле вячэрнім змрокам. Узнімаліся ў поле дзівосныя сцены далёкіх лясоў, маўчала каля дарогі сухое зелле, у вільгаці зелянілася трава, бялела наперадзе жвірастая дарога. Восень, восень. Якія дарогі у полі ляжаць, якія туманы ўстаюць над зямлёй, неба халоднае і звонкае, як сонечны дзень, вятры дзьмуць пад нагамі. Што гэта? Сонца і мяккая зямля. Што гэта прасторы ветер, і трава, і дрэвы, і паўтоптваны ў зямлю жоўты ліст, па дарогах імчацца, ідуць і паўзуць жывыя істоты. Ці не ад сонца гэта і ветру так востра свецяцца вочы ў чалавека, у чалавечага дзіцяці? Ветер трэпле на ім адзежу, так, як з самага ранку трэпле голлі ліпы бяроз. На ветры кажушок, той усё самы без каўняра пахне тым жа ветрам і воўнаю. Пад барадою у кажушку чорны гузік, на жываце выламаная з веніка цурачка. Так і зашпілены гэты кажушок. Чорныя каравыя пальцы барабаняць у шыбу. Юзік! Юзік! Ветер б'ецца ў дах суседняга свірна, скрыпіць коваратам пад студняю, гойдае яго. Голыя ліпы і клёны шумяць, за шыбамі ў хаце ціха. Дым ідзе з коміна, пахучы, здаецца, хваёвыя лапкі гараць. І скрозь цёмную шыбу Відаць, як трапечацца ў печы агонь, і ніхто не адзываецца. Зноў стук у шыбу і няроўны голас. «Юзік! Юзік!» З хаты чуецца доўгі свіст. «Фіў!» Бразгае клямка ў сенцах. Сенечныя дзверы адчыняюцца, і на ганак выпоўзае малая постаць, цыбаты хлапчук, стрыжаны белагаловы, у новых палатняных галіфе, босы. «Гэта ты, Юрка?» «Гэта я. Чаму ж ты адразу ў хату не ідзеш? А я думаю, што у вас там, што робіць у хаце, дык на што, канешне, замінаць? Думаў, што ты апранешся ды і выйдзеш. А ты снедаў?» «Не яшчэ, а ты?» «Ужо». Баіцца ў хату ісці. От дурны, ідзі. А ідзі ж, я баюся. У хаце пабеленымі дошкамі была адгароджана кухня. Пахла скваркамі і блінцамі. Жанчына клапацілася каля печы. «Ты снедаў, Юрка?» «Снедаў». «Ну і што ж ты снедаў?» «Оте, еў». «Ідзі, ідзі, еш блінцы. А я не хачу. Ідзі, еш. Я пад'еў». Тады Юзік сказаў: «Ідзі, разам будзем есці». Юрка памаўчаў, паглядзеў на стол і сеў на лаву. Жанчына палажыла яму на блінец дзве скваркі. Елі моўчкі, паглядаючы адзін на аднаго. Памаўчаўшы, Юзік сказаў: «Я люблю нядзелю, хаця рабіць нічога не трэба. А ты, Юрка?» «Я таксама». Жанчына засмяялася. «Ах, як вы перадалі лішне з работаю. Паўвярэчваліся небаракі». Юзік апраўдаўся. «А што ж, не лішне мы і гуляем». «От малацы, ой, работнікі!» Юзік пакрыўдзіўся, яшчэ і смяюцца. Моўчкі даядалі. Жанчына адумалася, каб не пакрыўдзіць Юрку, гледзячы на Юзіка, сказала: «От Юрка, дык праўда, што ўсё робіць дома. Ён і на полі ўсё робіць. За восень усё жыта забаранаваў. А ты дык адно кніжак сваіх глядзіш. Добра, што хоць вучыцца, і за гэта маладзец». Юзік пачырванеў, пакрыўдзіўся. Жанчына заўважыла гэта. «От ты ўжо і надзьмуўся немаведама чаго. Еш, еш, ды я ж табе яшчэ скварак падлажу». «Больш не хачу. Дзякуй», сказаў Юрка. Пазашпільваліся, пададзявалі шапкі. Юзік стаў шукаць сваёй палкі. «Я сабе учора вельмі добрую ядлоўцавую палку выразаў». «Дзе?» «У кустах». «Чаго ж ты там быў?» «А коні хадзіў жыта зганяць». А зямля ж умерзла». «Не, добра не ўмерзла, дык выгружваюць. Я стаяў ды і падпільноўваў. Вельмі ж Паўлаў конь, каб ён здох, каб ён. Тут яго выганіш, а ён зноў, а ўсе коні за ім». Жанчына ўмяшалася ў гаворку. Павал адно, як чыё чужое канянё угледзіць, дзе трохі ў шкодзе, дык гвалту наробіць на ўвесь свет. От дурань белабароды, а свайго ніколі не бачыць. От, ну, богаткі чалавек. Стала падмятаць кухню. Саладкавата запахла пылам. У падпечку засакатала курыца, загула муха на асвечанай сонцам шыбе. От, каб яна здохла і халадоны яе няма, абы сонца прыгрэла трохі, дык і загула. Густы быў ветер, сіверам слаўся на стрэхі. Марозная бель ляжала на траве ў садзе. Вада замерзла зверху і не раставала. Сонца залаціла стрэхі і тонкія іголкі лёду. На непапілованай на дровы асіне сярод двара крычалі рухавыя вераб'і. Не варушачыся, каб не спалохаць іх, Юзік сказаў: «А, памерзлі, памерзлі, хадзем, хадзем, Юрка, домой і маўса. Знойдуць і самі. У нас у гумно паналазяць заўсёды па падстрэшу і адно стаўпы гнюсяць». Раптам забыліся на гэтую гаворку сваю, пайшлі ў сад. Паселі за сцяною на старым бервяне. Зацішна было на сонцы, голле гойдалася і шумела пад ветрам, скрыпеў клён каля плоту, расцярушаная салома варушылася каля сцяны. Сядзелі, слухалі ветер, бачылі падмарожаную траву, халодную зямлю, сіняе сонечнае неба і гаварылі. І, мусіць, адчувалі яны ці думалі аб нечым большым, чым гаварылі. Прыпёршыся да сцяны плячыма, Юзік пагойдваў нагамі, бегаў вачыма па траве, платах і сценах і ўсё гаварыў: «От гэтая цётка гаворыць ліха ведае што. Яна хоча, каб я рабіў так, як стары. Я ж вучуся, і нават яшчэ трохі і жыта баранаваў». Дык гэта яна так сабе гаварыла. Але, добра так сабе. От дурны ты. Чаму? Каб яна цябе набіла, дык тады б нядобра было, а то сказала, ён ужо і думае ліха ведае што. Мала што хто скажа. Мяне бацька, як гэта тады набіў, за ваксу быў, дык гэта балела. А што табе? Клопат вялікі, што хто там дзяўкне. Што гэта зашкодзіць, ай, чорт яго бяры. А ты тады доўга плакаў, як бацька набіў? Не. Не. Я ж нават бачыў, як ты назаўтра раніцаю ў гародзе каля сцяны сядзеў і плакаў. Бо балела. Ты думаеш, не балела? Скрыпелі ўсе дрэвы пад ветрам. Жоўты пясок, насыпаны каля сцяны, пылеў, біўся ў салому, абсыпаў яе. Юрка! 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 Цераз плот глядзеў у сад твар. Даўно не голены, укрыўся рудым шчаціннем, шапка ссунута на вочы, зашмальцованы, разарваны, дрэнна сшыты казырок. Чаго вы? Ты ідзі ў хату, парасят накармі, а я пайду на места. Я, можа, там доўга і не буду. Глядзі дому. І пайшоў. Роўна лёгка ступаў нагамі, трымаў рукі ў кішэнях. Ветер кудлачыў нерасчэсаныя валасы, што каля вушэй павылазілі з-пад шапкі, кружыў ветер сухое лісце у садзе і на агародзе. Шаноўныя слухачы, вы слухалі старонкі рамана Кузьмы Чорнага «Зямля». Чытала артыстка Маргарыта Захарыя.